Вітаночки усім, хто прийшов. Ці не прийшов. Сьогодні у нас святочний стрім. Кришечку святочную. Гонор, пятница 13-го. Хі-хі. І не тільки п'ятниця 13-го, але яшчэ і свята, якое мусіць быць заўтра, то бок дня закаханых. І з гэтай нагоды у нас на стріме адзіная гульня, якая, мне здаецца, ідэальна добра, можа і не адзіная, але тая самая гульня, якая ідэальна трапляе у настрой гэтага дня, а менавіта Докі-Докі Literature Club. Так, хвилиночку яшчэ. Здаецца, усё працуе. Як яскрава, пачакайце, я прыберу яскравасць, бо яна мне б'е ў вочы жорстка. Так, дзе там мае налады манітора? Вось так, здаецца, я выжыву нават. О! Ой, дзякуй! Я насамрэч дужа старалася. Я таму спазнілася, стрым мусіў пачацца о 5:00, але о 5:00 я насамрэч яшчэ нават не зрабіла ўсё, што я хацела, але я о 5:00 зразумела, што, я не паспяваю. Вось, і таму крышачку спазнілася з тым, каб давесці ўсё больш-менш да прышпільнага віду. Вось, і я дужа радая, што падабаецца. Вітанкі, очпотити, вітанкі! Що? Повідомлення на телефоні, все, до речі, я ось зараз зрозуміла, що у мене телефон ідеально пасує до гэтага луку. Поглядите. Зараз буде ще лепш. Пу-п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 у. Алло. Алло. Анібел? Анібел, я тут рекламую ваш пераклад. Докі-Докі літаратурны клуб по-беларуску. А ці мне дадуць за гэта грошай? Не? Ну добра. Так, мы гуляем сёння у Докі-Докі Literature Club, які у перакладзе Анібел. Тукі-Тукі літаратурны клуб. Вось, я вельмі спадзяюся, што будзе класна, што мы дабярэмся да крыповай часткі. Дарэчы, там, калі гульню запускаеш, там адразу з'яўляецца папярэджванне, што кшталту... Давайте я вам яго пакажу. Перазапушчу гульню. Што кшталту... Уразлівым людзям і людзям з дэпрэсіяй гэта лепш не гуляць. І я такая... Блин...
Гэта ж я, уразлівы чалавек у дэпрэсіі. Але давайте я вам покажу. Так. Где там Steam? Так, мы будем кринжовать. З усяе моцам. Так, вам показывается? Мне показывается. Так, для цяжарных... Там написано, что гульня не прызначаецца для цяжарных і для людзей з уразлівай псіхікай. Я, конечно, не цяжарная, але псіхіка у мяне уразлівая. Таму вы будзе, на жаль, складана. А, да, добра, для тых, хто прыйшоў раненька, Ouch Potato, я ведаю, ты заўсёды ацэньваеш мои лукі, давай я табе пакажу цалкам, як я выглядаю, таму што, нягледзячы на тое, што я магу сядзець у піжамных штанах, і вы ніколі не даведаецеся, як я рабіла насамрэч некалькі разоў на гэтых стрымах, але я цалкам у вельмі прыгожым, вельмі тэматычным луку, просто вы гэтага не ўбачыце. Таму давай я пакажу табе, паколькі тут сярод першых. Вось. Всё. А хто першы не прыйшоў, той нічога і не ўбачыў. Ха! Амаль. Мне вітанкі, на жаль, у мяне няма адзежы ў такіх жа самых колерах, але я вельмі старалася перадаць настрой. Вось, давайте паглядзім, што ёсць у наладах. Блин, а я спадзяюся, што тэкст дастаткова вялікі будзе, таму што я без акуляраў. Я, канешне, магу быць у акулярах. Вось, акуляры, яны не замінаюць луку. Крыху запэцканыя, вось, але мне здаецца, у іх не відаць тое, як я тут пастаралася з мейкапам. Крышачку... Як вы думаеце, дарэчы? Як акуляры? Добра, пакуль давайте паспрабуем без іх. А як я не змагу зусім аніяк без іх, то буду з акулярамі, вядома. Так, я ў гэту гульню не гуляла ніколі, таму што я ніколі не гуляю у хорары. Блін, калі яны пасуюць, давай, дзе моя сурветачка? Я іх пратру, таму што яны жэсць, якія запэцканыя. Я, напэўна, не магу паказаць, але яны капец замызганыя. Я іх не збіралася юзаць. Ну, яны ружовенькія. Мне тут увесь лук ружовенькі. Просто, мне здаецца, у акулярах не відаць мейку. А я на яго шмат часу вытраціла. На тое, каб выглядаць як аніме-дзяўчынка. Вітанашкі, аргана, вітанкі! Так, у нас, ведаеце, мяне падмывала крыху гэты стрым назваць «Крыпятніца», каб падгарэла у аднаго стрымера, так бы мовіць, ганаровага уладара Даўгунца. Таму што, ну, гэта мой першы хорар-стрым, дарэчы. Ну, на гэтым канале. Як лепш.
буде. Добре. Будемо в окулярах. Наколькі школьніца анімешная я. Конечно, я разумею, што ў маім узросце ўжо ўсё. Я не магу сыходзіць у ніякім разе за анімешную школьніцу, але я вельмі старалася. Падмануць час, сістэму і ўсё астатняе. Як ты, Аргана, спадзяюся, у цябе сёння ўжо няма працы, і ты адпачываеш, чыліш, насалоджваешся пятнічкай. Всё. Уф, так страшна пачынаць. Хаця я ведаю, што там на пачатку нічога такога не будзе. Ага, лацінкай не магу, толькі лацінкай. Значыць, я буду багема. Ну, гэта цудоўна. Цудоўна, я дуже рада за цябе. Мне сінергоз, дарэчы. Можа взяць энергоз адразу? Так, хвіліночку. Я вспомнила, што у меня есть энергоз. І зараз я яго сабе як прынясу, як я яго адкрыю. Вітанкі, Тодар! Той самы стрімер, чью назву для стрима я абсолютно не хотела спиздить. Хвилиночку. Энергосик у мяне не ружовы, які быў на скідосе, такі взяла. Ён са смакам цынамонкі. Зараз покажу. Цынамонавай булачкі. Вельмі цынамонава будзе. Таму расчехляемся. Оу. Смак залежнасці ад простага дофаміна і кафеіна. Дзякуй, дзякуй. Я вельмі старалася. Я не конкретная з дзяўчатак. Я просто анімешная школьніца. Что, домовимся? Я не верю. А як атрымаць файную канцоўку? А якая канцоўка файная? А, у мяне. Ну, слухай, ну... Я тут нічога не могу гарантаваць. Я постараюся. Я ведаю, што ты не дапрайшоў. Я ўсё яшчэ чакаю, калі вы з Эрыкай будзеце дапройдзеце. Блін. Всё, добра, я пачынаю. Гэй!
Насустрач мне бяжыць адна надакучлівая дзяўчына. Яна з усіх сіл маша рукамі, быццам зусім не разумее, што так прыцягвае надта шмат лішняй увагі. Яе завуць Сайоры, яна моя суседка і школьная сяброўка. Яна такі чалавек, з якім ты наўрад ці стала сябраваць, але ўжо неяк так здарылася, што вы ведаеце адна аднаго неведама колькі. Так. Мы заўсёды хадзілі ў школу разам, але калі перайшлі ў старэйшыя класы, яна стала спазняцца ўсё часцей, а мне надакучыла пастаянна яе чакаць. Калі яна так агрэсіўна пераследуе, часам хочацца проста ўцячы. Аднак я толькі ўздыхаю і спыняюся, каб пачакаць яе. Я зноў праспала, але ў гэты раз змагла дагнаць цябе. Вы што, тут спасылаецеся на песню РСП? Магчыма, але толькі... гэта ўжо іншы голас. Магчыма, але толькі таму, што я вырашыў пачакаць цябе. Ух, ты кажаш гэта так, нібыта думаў кінуць мяне. Гэта крыўдна, баема. Ну, ведаеш, калі твае дзіўныя паводзіны прыцягваюць увагу людзей, я не хачу, каб яны думалі, быццам бы мы пара ці нешта такое. Добра. Мяне голас анімэчнай дзяўчынкі я не дужа ўмею, таму я не тое, каб гэта... Я буду вучыцца па ходзе. Мы хлопчык, так. Але ж ты мяне ўсё-такі пачакаў. Думаю, ты занадта добры, каб кагосьці пакрыўдзіць, нават калі паспрабуеш. Табе лепш відаць, Сайоры. Пратаганіст, хлопчык. Так, я хлопчык. Мы пераходзім вуліцу і ідзем далей. Бліжэй да школы вуліцы ўсё больш запаўняюцца іншымі вучнямі, якія ажыццяўляюць свой штодзённы паход у школу. Дарэчы, богема, ты ўжо вырашыў, які клуб уступіш? Клуб? Я ж казаў, што мяне такое не цікавіць. Я і не шукаў нават. Няпраўда! Ты абяцаў мне, што ў гэтым годзе ўступіш у гаўно. Хіба? Гэта, пэўна, адбылося падчас аднаго з нашых шматлікіх аднабаковых дыялогаў, калі я згаджаўся з усімі яе словамі, якія праляталі міма маіх вушэй. Пакуль я марную свае гады на гульні анімэ, Сайоры клапаціцца пра маю будучыню больш, чым я сам. Так! Я турбуюся, што прыйдзе час паступаць ва ўніверсітэт, а ты нават не навучышся мець зносіны ў калектыве. Тваё шчасце, між іншым, для мяне вельмі важна. Я разумею, што пакуль ты усім задаволены, але ж памерці можна ад адной думкі, што праз некалькі гадоў ты станеш хіканом, таму што не ўмееш жыць у рэальным свеце. Ты ж мне верыш, так? Не прымушай мяне хвалявацца пра цябе. Добра. Я пагляджу, якія клубы ў нас ёсць, калі табе стане ад гэтага лягчэй. Але нічога не абяцаю. Ну ты хоць абяцаеш, што пастараешся? Так, думаю, гэта я магу абяцаць. Ура! І чаму я дазволіў гэтай нейкай легкадумнай дзяўчыне бэсціць мяне? І чаму я нарэшце слухаю яе?
Усё ж, калі я бачу, як моцна яна турбуецца пра мяне, то хочацца хоць крыху яе супакоіць, нягледзячы на тое, што яна перабольшвае. Самы звычайны дзень у школе непрыкметна падышоў да канца. Сабраўшы рэчы, я сяджу і гляджу на сцяну перад сабою, надзея адшукаць у сабе хоць кроплю матывацыі. Клубы. Саёра хоча, каб я пацікавіўся клубамі. Думаю, мой адзіны выбар пачаць з клуба аматараў анімэ. Баема? Саёры? Саёра, напэўна, зайшла ў клас, пакуль я лунаў у сваіх думках. Агледзеўшыся, я зразумеў, што акрамя нас тут нікога няма. Я думала, мы сустрэнемся, калі ты выйдзеш з класа, але ўбачыла, як ты сядзіш тут і варон страляеш. Шчыра кажучы, ты часам нават горш за мяне. Я і не ўяўляла. Табе не варта чакаць мяне, калі з-за гэтага ты спознішся ў свой уласны клуб. Ну, я палічыла, што табе патрэбен нейкі стымул, таму я падумала, ну, ведаеш. Ведаю што? Ну, ты бы мог уступіць у наш клуб? Саёры. Так. Я ни за что не уступлю у ваше говно. Злюка! Бака! Саёра, віцэ-прэзідэнтка літаратурнага клуба. Ніколі б не падумаў, што яе цікавіць літаратура. О, да. Намячается. А? Ха? Ха? Ну, я скапіявала гэта. Ага, літаральна. Добра, ігнорым, ігнорым. А паколькі яна была першай, хто зацікавіўся клубам, пасля заснавальніка яна атрымала пасаду віцэ-прэзідэнткі. Увогуле, калі так падумаць, яна цікавіцца літаратурай нават менш за мяне. Ага, я уступаю ў анімэ-клуб. Ну, калі ласка! Чаму для цябе гэта так важна? Я нібы абяцала ім, што прывяду новага члена. Але ў мяне няма члена, Саёры. А Нацукі спекла кексики і ўсё такое. Што? Блін, да слухайце. Яно чамусь у вас не паказваецца. Дзіўна. А што навошта фулскрин? Ихихи. Блін, ну може гульню глядзім. Stop it. Блядь. Мне здаецца, я недастаткова мілая, каб такія штукі праварочваць, я просто не гэта.
добре. Тримався дранічок, літерально. Які? О, миллениальская срачка. Все, засмутил. Не давай абяцанняў, якія не можаш стрымаць. Не разумею, ці то Сайора сапраўды настолькі легкадумная, ці то настолькі хітрая і спецыяльна гэта ўсё спланавала. Я глыбока ўздыхаю. Добра, я зайду дзеля кексаў, акей? Дзеля кексаў. Дзеля кексаў. У якасці новага члена. Так, ходім! Блин, придется придумлять новые голосы для іншых дзяўчатак. Вось гэта праблема. Такім чынам, сённяшні дзень, калі я прадаў душу за сексы. Я разгублена іду за Сайоры па школьных калідорах і лесвіцах. У гэтым крыле, выдзеленым для старэйшых класаў і клубаў, я бываю нечаста. Сайоры, поўная энергія, адчыніла дзверы ў пакой. Вітанкі ўсім! Я прывяла нам новага члена клуба! Вітанкі, так! Я ж прасіў мяне не называць новым членам Сайоры! У мяне ўвогуле няма члена! Я глядзеў пакой. Блин. Сардэчна запрашаем у літаратурны клуб. Прыемна пазнаёміцца. Сайора ўсюды добра адклікалася пра цябе. Сур'ёзна? Ты прывяла хлопца? Блин, я не ведала, што такі голас увогуле ўмею рабіць. Гэта сапсуе тут усю атмасферу. Гэта яшчэ больш высока. Баема, які прыемны сюрпрыз. Сардэчна запрашаем у клуб. У такой ситуации мне просто няма чаго сказаць. Стопудова. Чаталі я, ой. І тут прыходзіць мужик. Не, девки, я не мужик. Я мужик in disguise. Я дзяўчына. Мы можем далей чытаць фанфікі пра мужикоў, якія ябуцца. Ну. Хто ваш байс са Stray Kids? Вось. Будем писать фанфики про их. Слухай, я б не адмовілася ад такога пінжака. У мяне вось пінжак, звычайна, ён без падтрымкі грудзяў, вось. Няма вось. Сексаў няма, кексаў таксама, увогуле адзін наёб суцэльны. У гэтым клубе поўна вельмі прыгожых дзяўчат. Всё, мілата скончылася, блядь. На што утаропіўся? Хочаш нешта сказаць? Гавары! Пуксрэньк, прабачце. Ну, гэта няма пушапу, там няма чаго пушапіць, вы паглядзіце. Нацукі. Дзяўчына з кіслай мінай, чыё імя, наколькі я зразумеў, Нацукі адзіная, каго я не заўважыў. Па ейнай маленькай фігурцы можна было падумаць, што яна толькі што паступіла ў старэйшую школу. А яшчэ, па словах Сайоры, менавіта яна спякла кексы. Дзе кексы? Гадні кексы, жанчына! Калі яна пачынае бурчэць, можаш проста яе ігнараваць.
Шэпча мне на вуха Сайоры і паварочваецца да астатніх дзяўчат. Дык вось, гэта Нацукі, заўсёды поўнай энергіі. А гэта Юры, самая таленавітая дзяўчына ў клубе. Не варта так казаць. У параўнанні з астатнімі Юра выглядае куды больш сталай і, здаецца, ёй цяжка знаходзіцца ў кампаніі такіх людзей, як Нацукі. Прыемна пазнаёміцца з вамі, дзяўчаты. Гучыць так, быццам з Монікай вы ўжо знаёмыя, так? Дакладна. Рада зноў цябе бачыць, Багема. Зноў? Моніка ветліва усміхаецца. Слышны фанфікі. Мы знаёмыя. У мінулым годзе мы вучыліся ў адным класе, але гутарылі не часта. Моніка, напэўна, самая папулярная дзяўчына класа, разумная, прыгожая, спартыўная. Мне здаецца, яна ўжо паспела. Прабачце, так, напішыце, калі ласку, хто ўвогуле цяміць за гэтую гульню, проста я ведаю асноўны замес. І я проста, калі большасць з вас не гуляла, я не буду свае зараз думкі выказваць, каб не псаваць вам інтрыгу. Не гуляў, добра. Нічога не ведаеш пра гульню. Я не гуляла, але гульня, яна легендарная абсалютна. Добра, 0 спойлераў тады. Абсалютна легендарная. Вось. Я пра яе ведаю, у асноўным я ведаю пра што там, якія прыкладныя сюжэты, што мяне чакае наперадзе. Шталту. І я магу сказаць толькі тое, што гульня не такая простая, якой здаецца на першы погляд. У яе ёсць узроўні, так бы мовіць. Увогуле, зусім не мой узровень, кажа пратаганіст. Што ты, Моніка, сексі жанчына. Таму ад яе шчырай усмешкі мне надробіцца крыху няёмка. Я цябе таксама, Моніка. Пуксрэньк. Сядай, Багема, мы вызвалілі для цябе месца, так што можаш сесці побач са мной ці Монікай. Я прынясу кексы. Эй, я іх прыгатавала, я і прынясу. Прабач, я занадта перахвалявалася. Тады, можа, я завару гарбаты? Дзяўчаты зрушваюць парты, каб зрабіць вялікі стол. Як і сказала Сайоры, стол пашырылі так, што з'явілася свабоднае месца побач з Монікай і яшчэ адно побач з Сайоры. Нацукі і Юры накіроўваюцца ў кут пакоя, дзе Нацукі бярэ накрыты абрусам паднос, а Юры накрывае кладоўку. Усё яшчэ адчуваючы сябе не ў сваёй талерцы, я саджуся побач з Сайоры. Нацукі ганарліва крочыць ля стала з падносам у руцэ. Што ты там такое скінуў, Тодар? Дай усяму класу паглядзець. Гэта вось пінжак з падтрымкай. Блін, я сабе такі хачу цяпер. Паглядзіце, які ён. Я ўвогуле люблю, ведаеце, адзенне якое з... Так, карсеты люблю, і вось адзенне якое, ведаеце, структураванае такое. Гэта проста ачмурэнна. Уф, я хачу сабе такі, божа, як бы мне было ахуенна ў ім. Так. Я таму люблю усялякія жакеты, я люблю сукенкі, у якіх убудаваная, вось, вельмі такая ёсць структура карсетная, просто ці калі вось пашыта так, што вось каб яно вось абдымала фігуру ідэальна.
мой улюбёны тып строю. Уф, а я яшчэ і люблю касцюмы. Ох. Шкада, што я не сапраўдная касплеерка, якая можа шыць штукі. Я б сабе такое пашыла, напэўна, хаця хутчэй за ўсё гэта апіздахуительна складана. Нацукі ганарліва крочыць да стала з падносам у руцэ. Ну што, вы гатовыя? Та-да! Ого! Нацукі адкідвае абрус, а пад ёй тузін белых пышных кексаў у форме кацянят? Дзеўкі, слухайце, я была гатова застацца дзеля слэшных фанфікаў, але ў вас кексікі у форме кацянятак? Yes. Як ужо же. Ну, кексікі ў форме кацянятак, гэта не сапраўдныя кацянята. Вось яна, крыпата гэтага стрыма, пятніца 13. Трушная багема ўскрылася. Я ем кацянятак. Вусікі намаляваны глазур'ю, а вушкі з кавалачкам шакаладу. А ведаеце, зараз мы будзем адцягвацца, карацей, на гэтым стрыме, карацей, у Нямецчыне, у Лідлі гэта таксама прадаецца. Ёсць, карацей. Ёсць такі слодыч, называецца кацинзунген. Мажліва, я неправільна гэта зараз прачытала, гэта кацинзунген, але яно называецца, гэта літаральна называецца каціны язычкі. Я вам не падманваю, я вам кажу, такое бачыла ў краме. Гэта каціны язычкі. Калі я ўбачыла гэта ўпершыню, гэта просто шакаладныя такія штучкі. Кавалачкі шакалада. Але я, калі першую не ўбачыла, я расплакалася, тому што я той самы чалавек, які, калі казалі вось пра а потом суп котом і пірашкі з кацятамі, я плакала праз пірашкі з кацятамі. Карацей, і тут гэтыя кацяняты. Але яны такі, божух, на гэтыя іхнія пысачкі, я не магу. Кацинцунген. Окей. Дзякуй вялікі за падказку. Ну вось, карцей. Гэта вось кацинцунген. Кацинцунген. Гэта каціныя язычкі, я іх ела. Таму ўжо пачатак пакладзены, я ем кацянятак. Мне пасля гэтая коробка, яна стаяла. Мне проста гэтыя кацяняткі так падабаюцца, што на мяне стаяла гэтая коробка, я глядзела на гэтых кацянятаў. Ну, кацяняедка атрымліваецца, вось так. Вось так, крыпі стрым. На фогнішча. Чаму фогнішча? Вось гэта маё улюбёнае кацяня з усіх гэтых. Вось, вы паглядзіце на гэтую пысу. Абсалютна. Што не стрым, Тодар, ты хочаш бунт зладзіць? Калі ласка, паважаны Twitch, вось зараз да вас зварот афіцыйны. Калі са мной штосьці здарыцца, я перастану выходзіць онлайн.
знову, то хутчэй за ўсё гэта не, вось гэта вось мужчына з чату вінавата. Вось ён. Бачыце, што ён піша? Бачыце, што вось кажа, што гэта ён мяне з'еў, калі я перастану выходзіць на сувязь і на стрымы. Ён толькі што сам сказаў, што гэта ён, карацей. Усе пытанні да яго. Тым больш ён ведае, дзе я жыву. Карацей, яны мне прапаноўваюць кацэнсунген. Мае ныркі Блін, слухай. Тодар, якая у цябе група крыві? Можа, табе іх трэба не прадаць, а ведаеш, я-то гэта... Мае ныркі даволі ў файным стане. Я даволі зожны лад жыцця веду, прынамсі, апошнія гадоў 5. Вельмі добры. П'ю шмат вадзічкі, не бухаю. Мала лекаў ужываю. Не палю. Таму... Падумай. Навошта прадаваць, калі можна спіздзіць? Ёсць, вядома. Усё ў мяне ёсць. Пакуль што. Па ходзе пакуль што. Ты адразу пазначай групу. Я, дарэчы, казала, мне здаецца, табе, якая ў мяне група крыві. Якая прыгажосць! Ты не ведаеш дакладна, якая ў цябе група крыві? Ты ж нядаўна рабіў гэты аналіз крыві. Там жа мусіць быць напісана. Блин, слухайце, прабачце, карацей, мы адцягваемся, але нармальна трындзім. Вы ведаеце, якая у вас група крыві? Мне проста здавалася, што гэта, такая базавая інфа, якую кожны пра сябе мусіць ведаць. Прынамсі, у маёй школе, у маім класе, вось гэта так прадавалася гэта інфа, як штосьці, вось што ты мусіш ведаць. У мяне нават у дзённіку было асобнае, здаецца, асобнае месца, каб напісаць, якая ў мяне група крыві. Слухайце, вось вам заданне. Баемнае заданне. Просто мне здаецца, гэта важна. Блин. Просто мне здаецца, я, канешне, я спадзяюся, што ніколі не здарыцца з вамі сітуацыя, калі вам, трэба будзе адказаць на гэтае пытанне. Просто вядома, калі з вамі штосьці здарыцца, вы будзеце непрытомныя, у лякарні, вядома, высветляць, якая у вас група крыві, але каб захаваць час, мажліва, калі вы зможаце даць адказ на гэтае пытанне, вось. Не ведаю, можа, сапраўды гэта ўжо не так істотна ведаць, як раней, таму што гэтыя тэсты робяцца даволі хутка адносна хутка на вызначэнне групы крыві. Вось, не так хутка, напэўна, гэта раней рабілася, таму і мне варта было ведаць. У школе мне пра гэта казалі. Карацей, вось вам заданне. Я разумею, што у кожнага розныя мажлівасці і ўсё такое, але самы просты спосаб і бясплатны звычайна высветліць, якая у вас група крыві, калі вы не можаце схадзіць у дзяржаўную лякарню, проста зрабіць аналіз. Што, в залежнасці ад краіны, напэўна, у Беларусі гэта даволі проста можна зрабіць, пайсці і праверыцца. Вось. Яшчэ калі ты робіш, ідзеш даваць кроў як донар, донарка,
робяць бясплатны аналіз крыві. У Польшчы гэта таксама так працуе. Мне здаецца, гэта важна і цікава, напэўна, ведаць, якая ў вас група крыві. Вось. Яшчэ калі вы донар і хочаце даваць сваю кроў, групу крыві даволі важна ведаць, таму што, напрыклад, на сайце майго горада і цэнтра збору крові майго горада ёсць інфармацыя, якой менавіта групы крыві не хапае, тыпу якога і крыві. І, напрыклад, калі я ведаю, я бачу, што маёй групы крыві не хапае, я такая думаю, можна пайсці здаць кроў. Ну, у мяне ў тэлефоне, дарэчы, можна. У мяне ёсць асобная... Карацей, у айфонах дакладна ёсць асобная менюшка, якая называецца экстранная інфармацыя. Можна націснуць там некалькі разоў кнопку... Карацей, кнопку выключэння. Ці гэта, карацей, дзесьці ў меню выключэння можна актываваць інфармацыю вось медыцынскую. Вось гэта якраз на выпадак, калі штосьці са мной здарыцца, ўсё самае важнае адразу высвятляецца, якія лекі я бяру, якія ў мяне ёсць хранічныя захворванні і якая ў мяне група крыві. Вось, вам цікавая інфармацыя. У мяне, калі глядзець па вось звычайнай постсаўковай сістэме, якой мы у Беларусі карыстаемся, у мяне 3 рэзус плюс. То бок 3 рэзус плюс група крыві. Па сістэме заходняй і прынятай у большай частцы свету, гэта, мне здаецца, B у мяне. Мне называецца B+, моя група крыві. Таму, вось, мне здаецца, вам будзе цікава ведаць. Мой варта. РТХ класная штука. Я сама сабе б закупіла дакладна ў гаманец, але грошай няма. Вось дакладна гаманец загубіць самае страшнае. Я б, напэўна, на акуляры яшчэ прычапіла, але яны ўсё ж такі цяжкія РТГі, бо акуляры бываюць, я магу згубіць кудысьці пакласці і забыцца, куды я іх паклала. І без акуляраў мне вельмі цяжка жывецца. На жаль. Мне здаецца, што першае плюс даволі распаўсюджанае, самае рэдкае гэта 4 мінус, то бок як там яна, АБ мінус, як яна там называецца у класіфікацыі іншай. Можа, я перабольшваю значнасць гэтай інфармацыі, вядома, ведаеце, проста мяне навучылі так у дзяцінстве, што гэта рэальна тое, што я мушу ведаць пра сябе, што вось якая ў мяне група крыві. І я ведаю, я гэтае ведаю, несу з сабой праз усё жыццё. Як мне ў дзяцінстве сказалі, што ў мяне 3 плюс, то і я ведаю, што ў мяне 3 плюс. Ну, вось так, рогатна. Айфон купіць змог. Ну, ведаць групу крыві, гэта, ну, прынамсі, без рэзуса гэта ўжо палова інфармацыі, ўжо неблага. Але рэзус гэта таксама важна, таму што калі у цябе рэзус плюс, то гэта, напэўна, не так істотна. А людзі, у якіх рэзус мінус, ім не падыдзе кроў з рэзус плюс. То бок у людзей з мінусавым ім абавязкова менавіта трэба кроў і іншыя часткі усяго, што звязана з крывёй, менавіта мінусавыя, таму што плюс будзе варожа ўспрымацца арганізм. Гэта плюсам похер, похуй плюс паябаць. Добра. Якая прыгажосць! Я не уяўляла, што ты так выдатна гатуеш, Нацукі. Ну, ведаеш. Карацей, спяшайцеся і ешце ўжо.
Перший секс бярэ Сайори. Потым Моніка. Я прытрымліваюся іх прыкладу. Як смачна! Мямліць Сайори за набітым ротом. Яна ўжо паспела выпацкаць твар у глазуры. Я кручу кекс у руках, падшукваючы найбольш удалае месца для укусу. Нацукі заціхла. Я заўважаю, як яна кратком кідае погляд у мой бок. Яна чакае, калі я пакаштую? Нарэшце я крыху адкусваю. Глазур салодка з багатым насычаным смакам. Цікава, ці яна сапраўды сама яе прыгатавала? Насамрэч вельмі смачна. Дзякуй, Нацукі. Чаго ты мне дзякуеш? Не тое, каб я... Дзесьці я гэта ўжо чуў. Прыгатавала гэта для цябе ці нешта такое? Але я думаю, што якраз для мяне ты гэта і зрабіла. Сайори казала... Ну, можа і так. Але недзеля ведаеш цябе, дурань. Як скажаш. Я адступаю перад дзіўнай логікай Нацукі і вырашаю не развіваць гэтую тэму. Юры вяртаецца да стала з чайным сервізам. Яна акуратна расстаўляе перад намі кубкі, а чайнік стаіць побач з талеркай з кексамі. У вас тут ёсць цэлы чайны сервіз? Не хвалюйся, мы атрымалі дазвол ад настаўнікаў. І ўвогуле кубак гарачага чаю, як нішто іншае, дапамагае атрымаць асалоду ад добрай кнігі. Згодзін? Мабыць, лох. Не бянтэжся, так Юры проста спрабуе цябе ўразіць. Я зусім не... Юры пакрыўжана адварочваецца. Я проста хацела сказаць, то бок, я табе веру. Хоць для мяне чытанне не з'яўляецца любімым заняткам, я ніколі не супраць папіць чайку. Я рада... Юры ледзь прыкметна усміхаецца, відавочна адчуўшы палёгку. Моніка здзівілася, а потым усміхнулася мне. Ты к чаму ты вырашыў уступіць у літаратурны клуб? Я баяўся гэтага пытання. Пачакайце, дзеўкі, а вы што, слэшныя фанфікі не чытаеце? Вы тут рэальна літаратурай займаецеся? Нешта мне падказвае, што не варта казаць пра тое, як Сайори лесняй сілай зацягнула мяне сюды слэшнымі фанфікамі і сексамі. Проста я яшчэ не ўступіў ні ў адзін клуб, а Сайори тут так падабаецца, што... Так, правільны адказ, ну, да халеры дзяўчат. Йоу. Усё добра, не саромейся. Мы зробім усё, каб ты адчуваў сябе як дома. Добра? Як прэзідэнтка літаратурнага клуба я абавязана зрабіць яго вясёлым і займальным для ўсіх. Моніка, я насамрэч вельмі здзіўленая. З чаго ты вырашыла стварыць свой клуб? Ты б, напэўна, магла стаць кіраўніком любога буйнога клуба. Хіба не ты узначальвала дыскусійны клуб у мінулым годзе? Ну, ведаеш, шчыра кажучы, я не выношу ўсіх гэтых палітычных інтрыг у буйных клубах. Такое пачуццё, што мы там толькі і рабілі, што спрачаліся пра бюджэты, рэкламу і падрыхтоўку да мерапрыемстваў. А я хацела займацца тым, што мне сапраўды падабаецца, і рабіць гэта нечым асаблівым. А калі я змагу прывіць астатнім любоў да літаратуры, то можна лічыць, моя мара здзейснілася. Моніка сапраўды выдатны кіраўнік. Юры згодна ківае. Тады дзіўна, што ў клубе пакуль так мала людзей. Напэўна, цяжка ствараць новы клуб. Можна і так сказаць. Не шмат хто прагне ўкладваць сілу стварэння чагосьці новага. Асабліва, калі гэта нешта не адразу прыцягвае ўвагу, як літаратура. І табе даводзіцца шмат працаваць, каб данесці да людзей, што яна можа быць вельмі вясёлым заняткам.
Таму школьныя мерапрыемствы, такія як фестывалі, вельмі важныя для развіцця клуба. Я ўпэўнена, што да выпуску мы зможам зрабіць гэты клуб вялікім і папулярным. Мы зробім гэты клуб вялікім зноў. Што думаеце, дзяўчаты? Згодная! Мы зробім усё, што ў нашых сілах. Яшчэ б! Все з энтузіазмам згаджаюцца. Такія розныя дзяўчаты, але ва ўсіх адна мэта. Слышны фанфікі! Моніка, напэўна, прыклала немало намаганняў, каб знайсці гэтую троіцу. Думаю, менавіта яны так узрадаваліся навіне пра папаўненне. Менавіта таму яны так узрадаваліся навіне пра папаўненне клуба. Хоць я да гэтага часу не ўпэўнена, што змагу палюбіць літаратуру гэтак жа моцна, як яны. Ну што, богема, што ты звычайна чытаеш? Ой, Юры, што я чытаю? Ну, улічваючы тое, як мала я чытаў апошнія гады, я не магу адказаць на гэтае пытанне. Братан, у сэнсе ты мала чытаў апошнія гады, ты ў школе вучышся. Гэта самы... Добра, не самы час, каб да халеры чытаць найбольш у сваім жыцці. Вось ва ўніверы я чытала увогуле больш, чым калі-небудзь у сваім жыцці. Але ў школе ж даводзіцца чытаць проста духулярд. Там жа ёсць літаратура. Мангу. Мямлю я, нібы жартуючы. Нацукі раптам рэзка падымае галаву. Відавочна, яна хацела нешта сказаць, але так і не адважылася. Шо, абасраць мяне хацела? Ха? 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 Ты не чытаў нічога ў школе? Ну, можа, і да лепшага. Таму што вось у школе, ну, у беларускай школе... беларускай школе, дзякуй вялікі за кліпчык. У беларускай школе жа ёсць беларуская літаратура, расійская літаратура, і па беларускай літаратуры, шчыра кажучы, мне здаецца, зробленая праграма менавіта такім чынам. Пачакайце, мы што на стрыме па докі-докі літаратурны клуб абмяркоўваем літаратуру? Ну, відаць. Карацей, праграма па беларускай літаратуры, яна складзена нібыта наўмысна такім чынам, каб зрабіць усё, каб табе не падабалася беларуская літаратура, таму што творы вы абраны, вось літаральна, вёсачка і вайна, вёсачка вайна, пиздец. Нібыта ні пра што іншае па-беларуску ўвогуле пісаць нельга. А можна? Я просто вахую. Мажліва, зараз праграма змянілася, але прынамсі у мае гады, калі я была школьніца, што, канешне, было ўжо просто капец як даўно, вось праграма была менавіта такой. Яна складалася менавіта з твораў пра вёсачку і вайну, і як можна палюбіць беларускую літаратуру у такіх умовах, я, шчыра кажучы, у душы не быў. Ну, да дзікага палявання караля Астаха я не дабралася. Вось, у праграме. Толкіна? У вас в школе Толкін? Ну, пра расійскую літаратуру я маўчу, я лічу, што яе не мусіць быць асобным прадметам, я лічу, што замест расійскай літаратуры ў школе мусіць быць замежная літаратура, і калі вывучаліся б творы расійскай літаратуры, то ў межах агульнага літаратурнага, сусветнага літаратурнага, працэсу, таму што шмат чаго напісана ў сусветнай літаратуры, што больш каштоўна, чым чарговая хуйня напісана расійскім класікам. Вось, і... Але я ў школе шмат чытала літаратуры, але, шчыра кажучы, гэта было... Мне проста вельмі падабалася чытаць заўсёды, і менавіта таму я чытала. Але, напрыклад, беларускую літаратуру я полюбіла толькі ва ўніверы. Калі б я не вучылася... Калі б я не вучылася ва ўніверы, менавіта з такім напрамкам, з якім я вучылася, наўрад ці я б, напэўна, полюбіла беларускую мову і літаратуру, як я іх люблю зараз. Вось. Я зараз падумала, што гэта дзіўна атрымліваецца, таму што я, напэўна, таксама
могла бы быть у літаратурным клубе Докі-Докі, тому што у мяне літаральна мой напрамак ва ўнівера называўся літаратурная работа рэдагавання. То бок я, калі хто не ведаў, я па прафесіі літаратурная рэдактарка. І шмат чытала ва ўніверы. Зараз па мне, напэўна, не скажу, што я насамрэч вельмі адукаваная, вельмі начытаная, эрудыраваная вельмі асоба з вялікім бэкграундам культурным і адукацыйным. Ёпта! Вау! У нас такога не было ў школе. Можа, я не упэўнена, што наўрад ці зараз ёсць, але мы не чыталі ў школе ані Шекспіра, ані Уайлда, ані Шоу, ані Толкіна. Бля. Чат, уявіце чытаць Толкіна ў школе па праграме. У Казахстане ахуенна. Гэта же просто вау! Гэта ж зусім іншы погляд на літаратуру, не чытаць блядскага Лермонтова гэтага. Я лічу, што гэта шлак ябаны. І што яго ў школе чытаць дакладна не трэба. Ані Лермонтова, ані Дастаеўскага, ані большую частку блядскай расейскай літаратуры. Што за хуйня? Калі я падлетак, мне нахуй не ўсралася тое, што там напісана. Фу! Нахуй гэтае гаўно, так. Столькі кніжак ачмурэнных можна чытаць, таму што, мне здаецца, тым больш, што літаратуру, мне здаецца, асабліва вось гэта Янка Далты сучасную, яе дэманізуюць у некаторым сэнсе дарослыя людзі, хаця сама даросла ўжо даўно, у тым сэнсе, што гэта ж ахуенна даць чытаць дзецям, не ведаю, галодныя гульні, калі яны падлеткі. Гэта падлеткавая літаратура. Што дрэннага ў тым, каб пачыталі галодныя гульні? У нас і казахская літаратура была... Ага. І гэта добра гучыць, проста класна. Суперскі. Блін, я насамрэч нічога не ведаю пра казахскую літаратуру. Так. Я лічу, што таксама нахуя чытаць у дзяцінстве «Вайну і мір». Што за хуйня? Гэта, па-першае, гэта графаманская хуйня. Усё, што напісаў Толстой, гэта графаманская хуйня, якая ўвогуле больш-менш нармальная, толькі таму, што ягоная жонка была ягонай рэдактаркай, і гэты тэкст насамрэч належыць больш ягонай жонцы, чым яму. Вось гэта я б распавядала вучням пра тое, што ён хуй ябаны, ён долбаёб, ён яе аб'юзіў як мог, і гэты тэкст яму не належыць, і гэта графаманская параша. Фу, блядь. Фу. Всё, я хейтерка расійскай літаратуры. Я не кажу, што там цалкам няма файных тэкстаў, файныя тэксты там ёсць, але іх значна менш, чым пра гэта кажа расійская літаратура ў беларускай школе. Гэта крытычнае нармальнае стаўленне. Я лічу, што Толстой хуйня з-пад каня. Лермонтов хуйня з-пад каня. Дастаеўскі няблага, але не для школьнікаў, блядь. Ты, калі школьнік, ты... Не, ну, можна, канешне, забурацца ў гэтыя ўсе тэмкі, але... Так, ды гэта нудзяціна. Гэта літаральна нудзяціна. Нібыта цябе наўмысна прымушаюць не любіць літаратуру, але беларуская літаратура, яна яшчэ горш у школе, таму што беларуская літаратура ў школе, я кажу, гэта нудзяціна пра вёсачку і вайну, нібыта больш нічога не можа быць напісана па-беларуску, ні пра што, а па-беларуску напісана да халеры ўсяго, ачмурэннага, фэнтэзяціны, блін, міфічнай херні. Так... Карацей, всё, пец. Мой персанальны біф увогуле з сістэмай беларускай адукацыі яшчэ са школьных гадоў, гэта падборка твораў
літаратурных у курсе беларускай літаратуры ў школе, гэта я лічу, гэта вось моя тэорыя змовы, блядь, канспірасі маё улюбёнае у тым, што, мажліва, і ёсць праўда, што праграма складзена менавіта такім чынам, каб ты ненавідзеў нахуй беларускую літаратуру, каб ты лічыў, што гэта самая, сука, нецікавая, самая адарваная ад рэалій і ад сучаснай праблематыкі рэч, якая можа быць, каб калі ўжо па праграме ты дайшоў да чагосьці, даходзіў да чагосьці больш-менш цікавага, як сэрца на далоні, блядь, напрыклад, там, ты ўжо настолькі, сука, расчараваўся, што ты нават не адкрыеш гэтую ябаную кніжку. І гэта пры тым, што, ведаеце, вось пра вёсачку, трейдмарк, можна напісаць ахуенна, напрыклад, як Горват. Я чытала Андруся Горвата, вось, «Радзіва прудок», з такім, блядь, захапленнем, гэта ж напісана проста ахуительна. Гэта весела, смешна, і гэта, такі нон-фікшн модны зараз. Проста што зроблена з іміджам беларускай мовы? Фу. Вось і зараз моя місія як стрымеркі. Чым я зараз займаюся пасля свайго навучання ва ўніверсітэце і пасля таго, як моя прафесійная кар'ера скончылася ўжо, відаць, рэабілітую статус беларускай мовы разам з вамі ў прамым эфіры на Твічы. Лаюся, жартую сумніўныя жарты і гуляю у гульні пра анімешных дзяўчынак. Мой унёсак у развіццё беларускай культуры. Таму, калі вы школьнік, ці нядаўна скончылі школу, ці ўжо даўно скончылі школы, і дагэтуль лічыце, што па-беларуску можна толькі пра вёсачку і пра вайну, вы кшталту не вінаваты. Гэта вось, калі у вас не было адданых вельмі сваёй справе настаўнікаў, заўзятых, хардкорных, якія вельмі хочуць гэта выправіць, і да вас не была данесеная думка, што можна па-іншаму, то вось разам з вами мы зараз выпраўляем гэтую сітуацыю. Па-беларуску можна рабіць усё, што, курва, блядь, заўгодна. Ух ты, круто! Круто. Дядька топчик. Найс. Добра. Буду паціху адцягвацца і на гульню. Але абмяркоўваць мне таксама падабаецца. Дзякуй вялікі, чацік, за тое, што вы са мной. Мабыць, ты не з кнігалюбаў. Гэта можа змяніцца. Галяр сабе, флірт-мастер 2000. Што я нясу? Я сказаў гэта не падумаўшы і ўбачыў смешную усмешку Юры. А што наконт цябе, Юры? Трэба падумаць. Юра праводзіць пальцам па абадку кубка. Больш за ўсё я люблю раманы, у якіх апісваецца складаны фантазійны свет. Майстэрства апісання, творчы размах у іх проста надзвычайныя. Гісторыі, якія адбываюцца ў паралельных сусветах, зацягваюць з галавой і тораць безліч уражанняў. Відаць, з якім запалам Юры расказвае пра свае любімыя кнігі. Спачатку ў мяне склалася ўражанне пра яе як пра сарамлівую і сціплую дзяўчыну, але, бачачы, як гараць яе вочы, я разумею, што ёй куды камфортней сярод кніг, чым сярод людзей. Ой, клас! Клас! Нават намінацыя, ведаеш, нават намінацыя на такую прэмію, гэта ўжо вялікі гонар. Таму што намінаваць на Нобелеўку, не можа, нельга каго заўгодна. Класна. Гэта не самы просты працэс, нельга проста напісаць у інтэрнэце ўсё. Я хачу, каб намінавалі вось яго.
Не, гэта мусяць рабіць толькі, гэта могуць рабіць, мне здаецца, толькі нейкія прафесары пэўных універсітэтаў і ўсё такое, ну то бок гэта непроста нават быць намінаваным. Гэта круто. Класна, калі ў краіне ёсць нейкі такая асоба. Але наогул мне шмат чаго падабаецца. Яшчэ мяне моцна захапляюць глыбокія псіхалагічныя гісторыі. Няўжо не дзіўна, як пісьменнік можна скарыстацца бракам твайго ўяўлення, каб выклікаць цэлую гаму эмоцый. А яшчэ ў апошні час я чытала шмат кніг у жанры жахаў. Ой, я аднойчы чытаў падобнае. У роспачы спрабую хапіцца хоць за нешта, каб падтрымаць размову. Інакш Юра з такім жа поспехам магла б размаўляць са сценкай. Жо за хорар. Сапраўды, ніколі б не падумала, што табе такое падабаецца. Каб такая вытанчанасцю дзяўчына, як ты? Так, магчыма, гэта выглядае незвычайна. Файнага сазвону, Тодар. Ці гэта? Файнага сазвону, Тодар. Але калі гісторыя прымушае задумацца ці выносіць мяне ў іншы свет, я не магу проста пакінуць яе на паліцы. Сюррэалістычны хорар часцяком мяняе твой погляд на свет, хоць гэтыя перамены доўжацца толькі імгнення. Уф, ненавіджу хорары! О? І чаму ж? Ну, я просто... Погляд Нацукі на долю секунду сустракаецца з маім. Забудься. Ну, гэта круто. Я шчыра кажучы, я зайздрошчу. Нават сам той факт, што у праграме ёсць замежная менавіта літаратура. Праўда, зайздрошчу шчыра. Гэта вельмі круто. Я вельмі спадзяюся, што калісьці у беларускіх школах таксама будзе менавіта замежная літаратура, таму што мне здаецца, вельмі важна вывучаць замежны літаратурны працэс, гэтаксама не проста самастойна, хаця, канешне, гэта вельмі крута, але і калі усім, не толькі тым, хто першапачаткова зацікаўлены у літаратуры, усім паказваць, наколькі гэта класная штука, знаёміць там з першакрыніцамі вельмі папулярных твораў. Гэта ж частка масавай культуры, база, якую варта ведаць. Ну, ты ж больш любіш пісаць пра мілыя рэчы, так, Нацукі? Што? З чаго ты гэта ўзяла? Ты пакінула кавалачак мятай паперы пасля першага сходу клуба. Падобна на тое, што ты працуеш над вершам, які называецца... Не кажы гэта ўслых! І аддай мне! Добра. Твои кексики и твои верши, што б ты не рабіла, ўсе выходзяць такім жа міленькім, як і сама Нацукі. Сэра падыходзіць да Нацукі ззаду і абдымае яе за плечы. Юры. Я не миленькая! Нацукі, ты пішаш вершы? А? Ну, часам. А табе якое дело? По-мойму, гэта круто. Прачытаеш мне калі-небудзь? Вось гэта ўжо не! Нацукі адварочваецца, пазбягаючы майго погляду. Яны табе не спадабаюцца. А, значыць, ты яшчэ не ўпэўненая ў сабе пісьменніца? Я разумею, што адчувае Нацукі. Каб падзяліцца такога роду творам, трэба нешта большае, чым проста ўпэўненасць сабе. Праўдзівая форма творчасці, штосьці прысвечанае самому сабе. У цябе павінна быць жаданне адкрыцца свайму чытачу, раскрыць перад ім свае слабасці і самыя патайныя куткі сэрца. У цябе ж таксама ёсць пісьменніцкі досвед, так, Юры? Можа, калі ты падзелішся з намі сваёй працай, то станеш прыкладам для Нацукі і будзе прасцей падзяліцца сваёй.
здаецца, у Юры тая ж праблема. Мне б хацелася пачытаць вершы дзяўчат. На пару секунд у пакоі павісае цішыня. Добра. Ведаеце, а ў мяне ёсць ідэя. Нацукі і Юры пытальна глядзяць на Моніку. Давайце кожны, калі прыйдзе дадому, зладзіць адзін верш. А на наступнай сустрэчы мы зможам падзяліцца імі адно з адным. Так усе будуць у роўных умовах. Так, давайце так і зробім. Да таго ж, калі ў нас з'явіўся новы член, то мне няма члена. Упэўненая, што гэта дапаможа нам ведаць адно аднаго лепей. Баема, ты згодзін? Моніка зноў адорвае мяне цёплай усмешкай. Пастой, ёсць адна невялікая праблема. Якая? Цяпер, калі мы вярнуліся да першапачатковай размовы аб маім уступленні ў клуб, я вырашаю прама выдаць тое, што ўвесь гэты час не давала мне спакою. Урэшце, я яшчэ не вырашыў, што ўступлю ў ваш клуб. Саюра угаварыла мяне зайсці, але я яшчэ не прыняў рашэнне. Я ўсё яшчэ хачу паглядзець іншыя клубы і... Я губляю ход думкі. Усе 4 дзяўчыны глядзяць на мяне разгубленым поглядам. Але... Прабач, я думала... Баема! Вы... Я просто не магу запярэчыць гэтым дзяўчатам. Не халеры яны заманіпулявалі табой. Лох. Як я магу прыняць узважанае рашэнне, калі я бачу іх рэакцыю? У іх проста гэта... Боже, як гэта называецца? Плот-армар. Вось, плот-армар. Плот-армар гэта калі, ведаеце, сюжэтная зброя перакладаецца. Гэта калі немажліва забіць персанажа. Троп такі. Хаця, хутчэй за ўсё, хутчэй гэта негатыўны такі троп. Калі немажліва забіць персанажа, персанаж неўміручы і нічога з ім не здарыцца, проста праз тое, што ён патрэбны сюжэту. Вось. Сюжэтная зброя. Вось у іх сюжэтная зброя. Ауч патэйта. Дзякуй вялікі, дзякуй за кліпы. Да таго ж, калі б напісанне вершаў тая цана, якую трэба заплаціць, каб кожны дзень праводзіць кампанію 4 прыгажунь, ізі. Я, дарэчы, фан-факт, я пісала вершы, калі я была маладая, вучылася ў школе, і у малодшых класах, у сярэдняй школе і ў старэйшых класах я пісала вершы, але яны, ведаеце, такія, зараз я не стала бы лічыць іх вершамі. Гэта вельмі такія... Ну, карацей, гэта не тру літаратура, вядома, зараз гэта так, іў. Я гэта не ўспрымаю як штосьці варта, вось, але тым больш, што мяне ў вершах заўсёды цікавілі менавіта фармальная частка, не сэнсавая, а ў тым, што вось я пісала вершы, ведаеце, у гэтай самай банальнай сілабатонікі, вось калі вы... Гэта стыль напісання вершаў, форма такая. Ведаеце, вось калі вы думаеце пра вершы, хутчэй за ўсё вы думаеце пра сілаботанічныя вершы. Гэта вось з ямбамі, харэямі, амфібрахіямі і гэтак далей. Вось я такое пісала. Вось, мне здаецца, у мяне нават улюбёны памер быў. Мне здаецца, гэта быў ямб 2:3. 3-4, ну, карацей, штось такое, неважна. Вось, мне просто падабалася менавіта форма, я эксперыментавала з рознымі формамі літаратурнымі, ну, вось, паэтычнымі. І мне заўсёды была цікава менавіта эксперымент вонкавы, а не сэнсавы. Вось, таму і вершы мае, яны так сабе, я б не стала іх зараз увогуле, я іх не ўспрымаю як штосьці вартае, вось, але мне здаецца, што гэта па шчырасці і вызначыла, яшчэ да таго, як я зразумела, што я больш рэдактарка, чым аўтарка, вось гэты падыход, ён якраз, напэўна, тлумачыць, чаму я лепш менавіта рэдактарка, чым аўтарка тэкстаў, таму што мне падабаецца вось менавіта прыводзіць да парадку. Мае вершы, яны заўсёды былі выдрачаныя вось па форме, проста выпістанаваныя, выдрачаныя, каб яны былі ідэальна, каб
рытм быў ідэальны, каб усё просто адскоквала і ўсё просто вось і таму я не пісьменніца, я рэдактарка. Вітанкі, Марк, і бачыш, у нас такія высокія, вельмі інтэлектуальныя размовы. Добра, я вырашыў. Вось рэп я не пісала, можа мне трэба пісаць рэпчык. Але я, дарэчы, па-беларуску, мне здаецца, толькі адзін верш, які напісала. Я пісала на расейскай, потому што моя першая мова расейская, моя асноўная. Асноўная мова расейская была большую частку жыцця. Я толькі вось апошнія гады у мяне ўсё больш становіцца беларускай. Я, дарэчы, нядаўна для сябе высветліла, заўважыла некалькі месяцаў таму ўжо, што я ў жыцці вось зараз я вельмі мала размаўляю па-расейску, толькі з некаторымі са сваіх сяброў, з мамай, вось, з братам. А так я збольшага карыстаюся беларускай, і мне, шчыра кажучы, так хочацца, каб гэта так і заставалася. Вядома, я зараз шукаю працу, і я не ведаю, на якой мове ў мяне будзе праца, калі я яе знайду. Але так, ведаеце, хочацца вось заставацца ў гэтым зараз бабле пузыры, дзе я карыстаюся збольшага менавіта беларускай мовай, мне так падабаецца. Вось, я нават у размове нядаўна, некалькі дзён таму я сустракалася са сваёй сябровачкай, мы з ёй размаўляем па-расейску, ўжо так прызвычаіліся, хаця яна беларуска. Я пасярод размовы ў нейкі момант я задумалася, і я пераключылася на беларускую, я нават не заўважыла. Пасля я у працэсе заўважыла і стала перад ёй выбачацца, і яна мне наадварот сказала, што давай проста размаўляць па-беларуску, таму што мне няма з кім. У мяне ўсе навокал размаўляць па-расейску, а я хоць з табой па-беларуску буду размаўляць. Карацей, адны плюсы. Так не хочацца, ведаеце, пазбаўляцца зараз гэтага, што ў мяне большая частка майго жыцця зараз па-беларуску, просто капец. Так, ёсць. Ёсць такое. Всё, я уступлю ў літаратурны клуб. У гаўно ваше я уступаю. А я вось не ўпэўнена у мяне. Я ж заўсёды казала, што я не размаўляю па-беларуску, я размаўляю на трасянцы з кэжуалам. Кэжуал трасянка з украпленнямі англіцызмаў і паланізмаў. То бок, я не заўсёды адсочваю, на якой мове я думаю. Збольшага зараз я думаю па-беларуску, але я думаю адначасова яшчэ і па-расійску і па-ангельску. Вось. І мне складана. Вось. Але, мне здаецца, адсотак беларускай мовы ў маіх думак значна вырас за апошні год, прынамсі, дакладна. Флекс, жорсткі флекс. На тварах дзяўчат з'яўляюцца усмешкі. Ура! Я такая радая! Саюра абдымае мяне і пачынае скакаць ад радасці. Блин, чому я вас не гляджу на Саюры, мне так не падабаецца, тому што мы з ёй падобныя, курва. У некаторых сэнсах мне я паводжу сябе як Саюра, я не хачу, яна тут апісваецца як annoying, я не хачу быць annoying. Ты сапраўды на секунду напалохаў мяне. Калі б ты прыйшоў толькі дзеля кексаў, было б супер дурна. Блядь, я прыйшла дзеля кексаў. Рэалі, калі ты інстынктыўна прыстасоўваешся да асяроддзя, пры гэтым хочаш быць шчаслівым. Так. Я афіцыйна аб'яўляю цябе нашым новым членам. У мяне няма члена, але окей, тут нікога няма члена, дзеўкі. З 22-го года абарваў усе звязкі з расіянамі, нават з тымі сябрамі, што у КЗ, Казахстане, напэўна. Тому што асноўная інфраструктура украінская, работа ангельская, мне падабаецца гучыць беларуска, польска, чэшска. Так. Чэшская ачмурэнная.
ведаеце, я амбасадарка чэшскай мовы. Па-першае, чэшскую проста вучыць, таму што беларуская лацінка была спісаная часткова з чэшскай, а гэта значыць, што калі ты ведаеш беларускую лацінку, то ты аўтаматычна умееш чытаць чэшскую мову. Па-другое, чэшская вельмі проста зробленая, вельмі зразумелая, проста кайфую з яе. У адрозненне ад польскай яна значна прасцейшая, проста... Вось вам галоўны, у мяне нават стрым быў. Глядзіце, дарэчы, валасы. У мяне нават стрым быў па Kingdom Come Deliverance, 2 стрыма, дзе я запускала гульню менавіта на чэшскай мове, на мове арыгінала, і мы вучылі чэшскую мову. Мажліва, Infinite, хочаш, мы можам паўтарыць. Я магу яшчэ зрабіць такі стрым, дзе мы будзем вучыць чэшскую мову. Так, беларуская лацінка гэта асобная, ну вось, прапісаная з правіламі форма напісання, трушная. Файны сабачка, ты забылася? Годны клук. Годны пейсак яшчэ. Клук гэта хлопчык, а пейсак пёсік. Так, у нас 2 сістэмы лацінкі, традыцыйная і новая. Я за традыцыйную, мне яна больш падабаецца. Блін, а у вас няма зараз пралага? Мне нешта ў стрымлапсе ёсць пралаг. А не, здаецца, ўжо ўсё пафіксілася. Хочаце стрым? Добра. Разбярэмся. Мажліва, на наступным тыдні ці праз тыдзень зробім. Будзем далей вучыць чэшскую. Я вельмі люблю просто. Карацей, годны клук. Арыгана. Годны пейсак. Это добры пёсік. Файны пёсік. Вось, яшчэ важная інфармацыя пра чэшскую мову. Котка гэта кочка. Кацяра. Коцур. Не, кацоур. Коцур гэта кацоур. Кацянятка гэта коцятко. Вось самая важная інфармацыя, якую вы можете атрымаць пра чэшскую мову. Ну, а піва будзе піва. Неверагодна, правда? А яшчэ там, калі ты хочаш прывітацца з кімсьці, ты кажаш ахой. І мне гэта так падабаецца. Ты такі пірат ходзіш, ахой! Йоу! Ой! Сидела сабе ногі. Карацей. Люблю чэшскую. Яна такая кайфовая. Будзем. З украінскай прасцей. Па-першае, украінцаў больш, па-другое, пасля 14 расейская пачала выкідвацца з адукацыі, па-трэцяе, з-за таго, што банальна нацыя вялікая, ёсць больш людзей, якія стваралі б кантэнтам, і перайсці на чыста украінскую сваю нацыянальную значна прасцей, чым у нашым выпадку. Так, ох, Маркі, гэта так. Я ў гэтым сэнсе вельмі зайздрошчу украінцам, таму што калі ты украінец расійскамоўны, які вырашыў перайсці на украінскую, у цябе уже першапачаткова кантэнту і інфапрастора значна больш распрацаваная, цікавая, вялікая. У цябе ўсё ёсць, у цябе ўжо створаная цалкам гэта інфраструктура. І яна цалкам самапатрымліваецца. Там ёсць грошы, там ёсць людзі, аўдыторыя. Мы, на жаль, знаходзімся ў больш хардкорных, умовах. Мы літаральна, у нас рэжым, выжывання, здохні ці памры штодзённа. Вось. Таму людзі, якія робяць кантэнт па-беларуску, часцей за ўсё, яны альбо робяць гэта бясплатна, альбо за капейкі. Гэта ўсё, ведаеце, крышачку, ну
не заўсёды вядома, ёсць там праекты, якія камерцыйныя, але іх вельмі няшмат. Вось, і людзей у прасторы мала, і патэнцыйная мэтавая аўдыторыя значна менш. Ну, карацей, у нас супер хардкорныя умовы. Ну, хтосьці мусіць, але гэта круто, што беларускіх стрымераў становіцца ўсе больш. На жаль, аўдыторыя у нас больш не становіцца. Вось, але пакуль не здохлі, неяк штосьці робім. Добра. Мяне аб'явілі новым членам, нягледзячы на тое, што гэта клуб без членаў. Сардэчна запрашаем у літаратурны клуб. Дзякуй, напэўна, братан. Выдатна! Мяркую, сёння на гэтай выдатнай ноце мы можам афіцыйна завяршыць нашу сустрэчу. І не забывайце пра сённяшняе заданне. Напісаць верш да нашай наступнай сустрэчы, каб мы ўсе маглі адно з адным падзяліцца. Моніка звяртаецца да мяне. Багема, я з нецярпеннем чакаю твайго творчага самавыяўлення. Хі-хі. Ці магу ўразіць зорку класа Моніку сваімі пасрэднымі пісьменніцкімі навыкамі? Зараз усё павырашаем. Я так і адчуваю, што ў мяне нарастае неспакой. Дзяўчаты тым часам працягваюць балбатаць, а Юры з Нацукі прыбіраюць са стала. Слухай, Багема, калі мы абое выходзім, можа пойдзем дадому разам? Сапраўды, мы з Саёрай перасталі хадзіць дадому разам, таму што яна ўступіла ў клуб. Вядома, пойдзем. Ура! І вось мы пакідаем клуб і ідзем дадому. Усю дарогу мае думкі круцяцца вакол 4 дзяўчат. Саёры, Нацукі, Юры і, зразумела, Монікі. Ці буду я шчаслівы, праводзячы кожны дзень пасля школы ў літаратурным клубе? Можа, у мяне нават будзе шанец зблізіцца з адной з іх? Добра. Мне проста трэба скарыстацца сітуацыяй, якая склалася, і я ўпэўнены, мне абавязкова усміхнецца поспех. А, божухна, я не адпавяла. Маркі. Так, кніжкі чытаю. Так, добра. Давайте я гэта... Ох, блин, ну я паскуда такая, взяла і не адказала. Я па шчырасці учора, гэта пасля стрыма, ледзь не адразу пайшла спаць. І сёння шмат па хаце чаго рабіла, і мне з галавы абсалютна вылецела. Таму пакуль я нават нічога не пісала, блин, прабач, калі ласка, Маркі, я, напэўна, заўтра у нармальныя гадзіны напішу. Вось, таму што сёння займалася усякай побытавай хератой і вылецела з галавы. Ну да, ёсць на што раўняцца, але пры гэтым я не тое, каб... Мне не падабаецца, ведаеце, ідэя, каб калі штосьці робіш, менавіта глядзець, рабіць штосьці па прыкладзе кагосьці. Разумееце? Напэўна, можа, не так сваю думку неяк выражаю. У тым сэнсе, што я, калі раблю свой контент, я намагаюся рабіць яго менавіта па-свойму. Мажліва, гэта шлях, які мяне абракае на памылкі і на тое, што я буду даўжэй штосьці ствараць, і мне нічога не атрымаецца, але, ну, мне занадта проста па жыцці прыстасоўвацца і капіяваць, таму я проста не гляджу ні на кога і хуяру, як ёсць. Дзякуй.
Больш за тое, я, напэўна, распавядала такое ўжо і не раз. Калі я прыйшла на Twitch, я не ведала, я падазравала, што ёсць нейкія іншыя стрымеры, якія стрымяць па-беларуску, але я наўмысна не чэкала і не глядзела, хто яшчэ ёсць акрамя мяне, і гэта добра, што я гэта не зрабіла, таму што калі б я ўбачыла, што ўжо ёсць стрымеры, якія стрымяць па-беларуску, іх было значна менш, я хутчэй за ўсё б спужалася і так бы і не пачала, таму што я не лічу сябе нейкай... Мне прыемна, што вы лічыце мяне класнай, цікавай, унікальнай, але я сябе не лічу нейкай супер-мега вартай, і я хутчэй за ўсё спужалася б і такая падумала, блін, не, всё, не. Я лепш нават і спрабаваць не буду, бо атрымаецца ўсё адно нейкі крынж. Вось, і я б так і не пачала. І добра, што я ўжо пасля таго, як пастрыміла, там даведалася пра існаванне Рудзі, я даведалася пра існаванне Малатка і Інвель, і Гомзіка. Гомзік там літаральна за тыдзень да мяне пачаў стрыміць ці нешта такое. І добра, што я даведалася ўжо пасля свайго першага стрыма. І даведалася проста вось, што яны такія, ўсё, ты з намі ў тусе. Вось, і мне гэта было вельмі прыемна і ўжо не так страшна. Я ўжо паспела пачаць, мне няма было куды падзецца. Ох, лепш косплей стрым быў у Тодора. Прабачце, я сімперка Тодора. У мяне топ маіх улюбёных стрымераў Тодар, Маркі і Малаточак. Не магу. Усе лепшыя. Добра, яшчэ Эрыка. Эрыка мала вельмі стрыміла. Гэта крымінальна, я лічу з ейнага боку. Насамрэч, Арыгана, насамрэч, гэта яго звычайнае адзенне для дранікаў. Я ўжо не адзін раз была ў яго гасцях на драніках, і я табе скажу, што ён заўсёды ў гэтым касцюме робіць дранікі. І гэта заўсёды таксама ахуенна, як было на стрыме. Ох. Гэтая спадніца. Уф. Гэтая пакаёчка. Ну, на стрыме гэта было першы раз, таму што для стрыма вось Эрыка пашыла яму гэты касцюм, і я ёй дапамагала напрыканцы крышачку, каб нарэшце стрым адбыўся. Ой, Эрыка проста лепшая гульня абірала. Вось пра Кэндзі з гэтай гульні абсалютна ебанутыя. Я так сумую па ейных стрымах. Просто Тодар і Эрыка... Дзякуй за вадзічку. Power Couple — лепшыя стрымеры Белтвіча. Да я просто даведалася пра гэтую ідэю, і я з вас не злезла. Можа і быць. Гэта цалкам верагодна, што проста не хапае файных гульняў, каб Эрыка стрыміла. Але так хочацца. Вось бачыце, я, напэўна, псіхічна нешта са мной не так, што я сумую па стрымерах, па тых, якіх ужо з намі няма, ну пакуль што. По Тодору, по Марке, Эрыке. Дайце мне вось іх, дайце. Вось у нас ёсць іншыя стрымеры, якія стрымяць, а мне вось іх давайце іх. Іх усіх дайце, каля ласка. Мне трэба. Ты рэальна будзеш праз тыдзень? Праўда? Ты, Маркі, адпачуваеш, але мы аднойчы, я ўпэўнена. Адзін раз стрымер, заўсёды стрымер. Аднойчы ты уступіў гэты клуб, і ўсё.
Ты цяпер з намі назаўсёды. Можа, ведаеце, што? Можа, мне проста трэба зладзіць калабу на ўсіх, каб у вас не было мажлівасці адпіздзецца. Штосьці, ведаеце, заўсёды ж прыемна, калі не ты робіш у АБС ўсе складаныя штучкі, а ты проста прыходзіш, сядзіш, пердзіш перад камерай, і хтосьці іншы ўсё робіць. Можа быць, мне проста трэба зрабіць усё складанае, а вы проста ўключаеце свае камеры і мікрафончыкі, і так, супольнасць мёртвых стрымераў, так. Всё, дамовіліся, стрым на радаўніцу. А? Як вам ідэя? Стрым на радаўніцу, суполка тых стрымераў, якія зараз сышлі у рэал, але іх трэба выцягваць. Не, ну на заўтра я ўжо ўсё, у меня на заўтра планы ёсць. Драіць хату. Я цэлы тыдзень драю хату, мне трэба дадраіць хату. Вось, дзе стрымы? Ну, я хату драю ўвогуле. Можа і будзе, можа не будзе. У мяне план. Пакуль... Дзяўчына можа смець і не пакідаць, але хто сказаў, што я дзяўчына. Добра. Я проста... Па-першае, у мяне накапілася вельмі шмат усяго, што можна і вынесці, прадаць, выкінуць. Вось, па-другое... У мяне я дзяўчына у дэпрэсіі, у якой гэта абразаваліся некаторыя завалы ў хаце. Гэта вось тая частка абшар, які вы зараз бачыце, вось ён зараз чысты, да? Вы ж не ведаеце, што ў мяне адбываецца у іншых частках хаты? Вы не ведаеце, а я ведаю. Ну там зараз ужо больш-менш прыстойна, таму што я з панядзелка драю хату, з аўторка дакладна. І выношу смецці, і вельмі файна там ўсё выдрайваю. Вось, мне падабаецца, гэта вельмі супакойваючы занятак. Да стрыма я прачынаюся, я драю хату, я стрымлю, я іду спаць. Мой расклад. Спачатку я 6 гадзін драю хату, пасля я 6 гадзін стрымлю, пасля яшчэ крыху існую гадзіны 2-3 і спаць. Што ж ты там скінуў такое? Што гэта? Адзін твар, адна постаць, кажа Тодар. Я? А хто гэта? Ну-ка. Чорныя банты? Ну, глядзі, у мяне ёсць адзін чорны бант. Для прыкладу. А? Гэта хлопчык? Блін. Ну, блін, прабачце. На жаль, я вымушаная вас расчараваць. Струка у мяне няма. Я ведаю, гэта вельмі сумная навіна. Але так склалася. Так склалася, што я нарадзілася з маціцай. Даруйце, хлопчыкі.
прырода, яна вось такая несправядлівая. Але спачатку варта напісаць верш. Прыйшоў час напісаць вершык! Ура! Абярыце словы, якія, на ваш погляд, падыдуць любай вам дзяўчыне. З той дзяўчынай, якой больш за ўсё спадабаецца верш, у вас можа адбыцца штосьці добрае. А чаму я не магу абраць штосьці для Монікі? Блин. Ну, чему вечерина? Что такое вечерина? Вечерина, ё-моё. Тучи, рассутость. Тучи, это ж хмары. Все, гон на Анібел. Экстремальный ложек. О, да. Да, добра. Каго з дзяўчынак мы романсім? Пытанне, нарэшце важныя пытанні, сур'ёзныя. Каго романсім? Ці хто ежу прынёс? Ну, згодная. Нацукі прынесла ежу. Хто пакарміў багему, той і трапляю ў ейнае сэрцайка. Усё проста. Парфе гэта ежа. Коўдра. Ну што? Добра. Я не ведаю. Давайте... Важно не слово, а дзеянне. Так. Давайте... Парфе, ваниль... Поцелунок, солодкие, шоколад, цукерки, мары, осолода, молоко. Потом вырашается. Мне орегано уже подказала. Веселье, трус, утульность, пригожость. Утульность. Леденец. Бурбалки. Пижама. Ружа, веселка. Веселка. Мотик. Поехали. Теплыня, обдымки. Блин. Обдымки няхай. У нас неяк больш гэтай сайоры атрымліваецца. Ліпкі, надзея, інферно. Лёс громкий, светлячок, сукар, трускавки. Это трускавки? Ажиотаж, облоки, марок, кропли. Добрый денёк, богема. Я рада, что ты от нас не утёк. Ха-ха-ха. Не турбуйся. Можа, гэта гучыць дзіўна, але я трымаю сваё слово. Ніхуя сабе дзіўна. Это дэфолт. Мінімум. Базавы мінімум. І вось я зноў у літаратурным клубе. Я прыйшоў апошнім, таму што ў клубе ва ўсю моц бурліць дзейнасць. Дзякуй, што стрымала сваё абяцанне, богема. Спадзяюся, для цябе гэта невялікі цяжар. Бо так адразу акунуцца з галавой літаратуру, калі ты да яе яшчэ не прызвычаіўся.
Пиво принес. Ну, до речі, є пиво у лядовні. Я принесла, тільки это мне. Ой, да кинь ты з ім нянчиться. Сайори сказала, што ты наогул не збіраўся ўступаць у ніякі клуб у гэтым годзе. Не ружовая. Ды ў мінулым таксама. Не ведаю, можа ты ўвогуле прыйшоў сюды дурня валяць. Але калі не будзеш успрымаць нас сур'ёзна, можаш адразу сыходзіць. Нацукі, ты занадта шмат гаворыш для той, хто забіла ўсе паліцы ў кладоўцы мангай. Так, мы прыйшлі на кексікі, Нацукі. Табе нешта, блядь, не падабаецца? Кексікі. Здаецца, Нацукі затрымалася дзесьці паміж словамі Моніка і манга. Манга таксама літаратура! Згодная. Жожа, увогуле, гэта літаратурная... Яхонт, блядь. Алмаз, брыльянт, дыямант. Знішчана адной рэплікай, Нацукі панура плюхаецца на сваё крэсла. Не хвалюйцеся, дзяўчаты! Багема заўсёды паказвае сябе з лепшага боку. Ён часта дапамагае мне з цяжкай працы, нават калі я не прашу. Ён гатаваў, прыбіраўся ў маім пакоі. Які клапатлівы. Сайора, гэта ўсё толькі таму, што ў тваім пакоі вечна вэрхал, і мяне гэта раздражняе. А, гэта манга-фанфікі? І наогул, ты аднойчы ледзь не спаліла свой дом. Сапраўды? Хе-хе-хе. Вы насамрэч вельмі блізкія сябры, так? Я нават трохі зайздрошчу. Чаму? Ты і Багема таксама можаце стаць сябрамі. Сайоры... Як звычайна, Сайора зусім не ўцям, якую няёмкую сітуацыю яна мяне зноў загнала. О, дарэчы, Юрыя табе сёння нешта прынесла. Пастой, Сайоры. А? Мне? Не зусім. Ну што ты, не саромейся! Сапраўды, нічога такога. Шо там, паказвай. Проста забудься. Сайоры з камара коня робіць. Што зрабіць? Даруй, Юрый, я не подумала. Мабыць, мне трэба ратаваць становішча. Слухай, не турбуйся так наконт гэтага. Я ж нічога і не чакаў. Так што любы сяброўскі жэст твайго боку гэта прыемны сюрпрыз. Што б ты не падрыхтавала, я буду гэтаму вельмі рада. Вось як. Ну я не стану надаваць гэтаму вялікае значэнне, калі табе так лепей. Добра. Што ж, тады вось. Юра выцягвае са сваёй сумкі кнігу. Я не хацела, каб ты адчуваў сябе пакінутым. Так што я брала кнігу, якая, на мой погляд, табе спадабаецца. Яна даволі кароткая, так што нават калі ты чытаеш нечаста, я думаю, што цябе захопіць. І мы маглі б, ведаеш, абмеркаваць яе, калі хочаш. Гэта... Як у гэтай дзяўчыны атрымліваецца быць настолькі мілай? Яна нават падабрала кнігу, якая можа мне спадабацца, хоць я амаль не чытаю. Дзякуй, вялікі Юрый, я абавязкова яе прачытаю. Я з энтузіазмам бяру кнігу. Не трэба спяшацца, чытай яе ў сваім тэмпе. Я буду з нецярпеннем чакаць твайго меркавання. Я чакаў, што пасля таго, як усе рассядуцца, Моніка пойдзе па плане мерапрыемстваў клуба, але відавочна памыліўся. Моніка і Сайоры сядзяць у куце і пра нешта гутараць. Юра з галавой пакрузілася ў чытанне. У яе такі засяроджаны выраз твару, быццам яна ўвесь дзень гэтага чакала. Нацукі капаецца ў кладоўцы. Так, пачакайце, я вось не зрабіла вельмі класную штуку, якую магла б зрабіць. Я ж магу даць спасылку на гэты пераклад. Пачакайце, зараз.
Што ж гэта я-то? Ну-ка, ну-ка. Оп, оп. Не-не-не, ўсё добра. Абмяркоўвайце. Я вельмі радая, што вы тут нешта абмяркоўваеце ў чаце. Оп. Ну, згодна, Тодар. Я толькі за. Які могу быць супраць актыўнасці ў чаце. Вы толькі казіначы не рэкламуйце, і ўсё будзе добра. Ой, дзякуй за вадзічку. Хто абмяжоўвае моткі? Лепус? Ці хто? А, окей. Вы ўвогуле можете з чатам гуляцца як хочаце. У мяне вось, напрыклад, з эмотак пірамідкі можна збіраць. Мне здаецца, я падключала у бота гэтую мажлівасць. Ведаеце, калі там спачатку одну эмотку, пасля дзве такія ж эмоткі, пасля 3 такія ж эмоткі, і калі ніхто іх не разабе, то можна вось рабіць пірамідкі. Мне можна сраць у чаце, колькі захочаце. Я не супраць. З каморкі даносіцца злосны ўздых Нацукі. Здаецца, яна чымсьці незадаволеная колькасцю мангі. Я падыходжу да яе, каб дапамагчы. Ну-ка, Арыгана. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ну-ка, оу, 4 паверхі. Яшчэ. Галоўнае, яшчэ закрыць трэба. 5 каточкаў. 6 каточкаў. 6 ниблс. Всё. Модер я насраў, прыбяры. О, вось бачыце? 6 комбо. Закрываць не трэба ўсё ж таки, добра. Это на Новый год. Тодар, дзякуй вялікі, што стрымаўся. Ты штосьці шукаеш? Каб цябе, Моніка! Яна ніколі не вяртае мае рэчы на месца! Навошта раскладваць усю калекцыю па парадку, калі нехта можа прыйсці і ўсё сапсаваць? Нацукі зрушвае пару кніг і скрынь па паліцы. Манга? Ты ж чытаеш мангу, так? Часам. Манга — адна з тых рэчаў, пра любоў да якіх лепш прызнавацца да таго часу, пакуль не высветліш, як да гэтага ставіцца. Але адкуль ты ведаеш, бля, бро, нам ужо спалілі ўсё. Ты неяк пра гэта згадаў? А я пачула. Акрамя таго, у цябе на твары напісана. Пра што гэта яна? Ясна. На краі адной паліцы сярод мноства кніг розных жанраў прытуліўся самотны томік мангі. Я зацікавіўся і выцягваю яго. Вось дзе ён! Нацукі выхоплівае яго з маіх рук, пасля чаго паварочваецца да скрыні з манга і запіхвае том паміж астатнімі. Так значна лепш! Бачыць зборнік без адной кнігі
Проста вока рэжа. Мне знаёмае гэтае пачуццё. Я прыглядваюся да зборніка, якім яна любуецца. Ванільныя дзяўчаткі? Ніколі не чуў пра гэтую мангу. Гэта можа азначаць, што яна альбо не для майго ўзросту, альбо яна проста жудасная. Калі ты збіраешся мяне асуджаць, можаш рабіць гэта вон за тымі дзвярыма. Яна паказвае пальцам на дзверы класа, проста... Гэй, я нікога не асуджаю. Я і слова не сказаў. Тон твайго голасу! Але я нешта табе скажу, баема. Блядь, скажы, давай. Лічы гэта урокам ад літаратурнага клуба. Не судзі кнігу па вокладцы. А наогул... Нацукі выцягвае том ванільных дзяўчатак з скрынкі. Я пакажу табе, чаму. Яна запіхвае кнігу прама мне ў рукі. Я гляджу на вокладку. На ёй 4 дзяўчыны ў яркіх вопратках і характэрных дзявочых позах. Выглядае надзвычай моечна. Што гэта значыць? Не стой, як балван! Воу. Нацукі хапае мяне за руку і выцягвае з каморкі. Пасля яна сядае ля сцяны пад вакном. Яна паляпвае рукой па падлозе, каб я сеў побач. Хіба на крэслах незручней? Я саджуся побач з Нацукі. Крэслы не падыйдуць! Мы так не зможам чытаць разам. Чаму гэта? Бля, бро. Ну, калі ты хочаш замуціць з нейкай дзяўчынай... Моэ тыпаж дзяўчыны звычайна цацастенькая ціхацянка ў акулярах. Нязграбная нялоўка. Блядь, гэта я! Толькі ў мяне цыцак няма. Мяне не завезлі. Блин. Оу, щит. Галоўная душа, да, галоўная душа. Не, реально не завезли, мне толькі... Мне нажалі такая... Это конфигурация тела, что не тое, каб дужа. Я толькі, яны ў мяне ёсць, ведаеце, толькі калі я набіраю вагу, а я не люблю набіраць вагу, тому што ў мяне з гэтым звязаныя вялікія комплексы, траўмы. І вось я вельмі баюся набіраць вагу, і праз гэта ў мяне тут нічога і няма асабліва. Вось, калі я набіраю вагу, то, канешне, там адразу буб-джоб. Так, ведаеце, затое мне CPR проста прасцей рабіць. Там асабліва нічога няма, што перашкаджала. Але да, ну слухай, Арыгана, вось я наелася дранікаў якраз у гасцях у Эрыкі і Тодара, і я набрала вагу, і тут з'явіўся контент, які не толькі тут, у розных месцах таксама контент з'явіўся, і мне цяпер, ну, добра, што я гэта зараз у стане актыўнай беднасці, і асабліва не абжэрцеся, вось, таму яно, па ходзе, будзе паціху сыходзіць натуральным чынам. Блин, Арыгана, гэта разумееш? По факту. Так і ёсць. Так і ёсць. Комба. На 8 бонькаў. Віншую, Тодар. Всё, добра. Што я гэта... Ну і тэму я перайшла. Так будзе прасцей сесці бліжэй да аднаго.
Тема цицок не... Тут нема чого розкривати, розумієте? Все, ось, тема цицок. Що тут розкривати? Нічого, нема тут чого розкривати. Культ цицок нав'язаний поп-культурою. Так. Увогуле, вось, хлопцы пра гэта, напэўна, і не ведаюць, адкуль ім ведаць, але чым больш цыцкі, тым менш зручна жыць увогуле. Вось я зараз набрала вагу, у мяне з'явілася тут нешта, і я ўспомніла, як же курва нязручна ляжаць на баку. Мне трэба падкладаць увесь час, ведаеце, руку вось. Хлопцы, бля, вы нават не ўяўляеце, як гэта незручна. Трэба вось, ты ляжыш, ты не можаш нармальна ляжаць на баку, таму што вось гэтая частка твайго цела хоча падлезці пад корпус, заціснуцца неяк нязручна, балюча, і прыходзіцца падкладаць руку. Я не магу нармальна легчы на бок, мне цяпер трэба знову падкладаць руку, як раней было, калі я важыла больш. Вось, таму гэта капец нязручна. Бегаць нязручна яшчэ. Шмат чаго рабіць, блядь, нязручна. Таму такое сабе. Я ўвогуле шчыра, я не ўяўляю, як жывуць жанчыны, якія зрабілі сабе вось тут аперацыю з імплантамі, таму што гэта ж капздец. Мне з тым, што ў мяне ўжо зараз ёсць, менш зручна стала жыць. Я не ўяўляю, вось калі ты сабе робіш тут цыцарні такія, як з імі існаваць. Гэта ж цэлы вось такі абшар у цябе. Павялічваецца, курва, хітбокс, і ты можаш зрабіць сабе нязручна, непрыемна яшчэ большай колькасцю чынаў. Ну, на пляжы не паляжаць. А як ляжаць увогуле? Я на жываце ніколі не сплю, таму што галоўна, не ў твітары не пішы. Докімакура? А, гэта вось, гэта вялікая падушка, так? У мяне ёсць такая вялікая... Я зараз пакажу. У мяне ёсць вялікая котка такая. Зараз. О. І... Вось такая у меня есть подушечка. Ну вось з ёй крыху зручней спаць, гэта праўда. Як кажуць, за плотамі бяспечней. А? Ну да. Вось для тых, хто рана прыйшоў на стрым, той мог паглядзець вельмі уважліва і шмат на спадніцу і на панчохі. А вось хто прыйшоў пазней, таму ўсё. Паспелі паглядзець і паспелі. Всё, коты. Я пастаўлю на фон. А, не відаць. Добра. Добра, всё. Хопіць мяне засмучваць. Добра, працягвайце. Не говори так! Ты примушаешь меня отчувать себя неёмко! Нацуки крыжуе руки і трохи ад мяне адсоўваецца на некалькі сантыметраў. Прабач.
Хоць я не збіраўся садзіцца так блізка да яе, аднак не магу сказаць, што ў гэтым ёсць штосьці дрэннае. Я адкрываю кнігу. Праз усяго некалькі секунд Нацукі зноў падсоўваецца да мяне, спадзяваючыся, што я не заўважу. Спадзяючыся, напэўна, больш правільна. Калі яна зазірае мне праз плячо, я разумею, што яна хоча пачаць чытаць нават больш, чым я. Ого, колькі часу прайшло пасля таго, як я чытала першы том. Хіба ты часам не прагортваеш ужо прачытаныя тамы? Ды не. Хіба што пасля таго, як я прачытаю ўсё да канца. Гей, ты уважліва чытаеш? З-за таго, што ў сюжэце не адбываецца нічога цікавага, я магу чытаць і размаўляць адначасова. Манга апавядае пра групу сябровак, якія вучацца ў старэйшай школе. Тыповая штодзённасць. Я ўсё ж такі ўжо вырас такога, таму што багацце малюнкаў не кампенсуе брак сюжэту. Блін, чал, да не для таго мангу чытаюць пра школьніц. Не для таго. Нават я пра гэта ведаю. А маглі бы чытаць дзікае паляванне караля Стаха. Ну, замест мангі лепш чытаць Караткевіча. А уявіце мангу па Караткевічу. Уявіце мангу па дыямантавым горадзе Караткевіча. Про Мстиславу, блядь. Можна, не трэба. Так мовіць, у нас ёсць манга про Мстиславу дома. Сральнік на вуліцы. Ну, гэта лепш. Гэта лепш, Тодар. Згодная. Так, было б хуенна. Дык вось. Што мне да гэтага чакаць? Тут будзе сюжэт? Ну ты гаўно. Зразумела, будзе. Думаеш, мне б спадабалася штосьці без сюжэту? Я хочу сказаць... Добра, я зразумела, пра што ты. Пралог пачынаецца з простых рэчаў. Напрыклад, там ёсць пацешная глава, дзе яны апантаныя хлопцам у краме марожанага. Але гэта толькі дапамагае лепш даведацца пра персанажаў. Ды і навогул, гэта яшчэ і цікава. Але потым там пачнуцца розныя драматычныя падзеі. Напрыклад, калі сюжэт перарываецца апавяданнем пра іх мінулае, ці калі пачынаюцца рамантычныя адносіны. Напрыклад, што робіць гэтую мангу... вось што робіць гэтую мангу настолькі захапляльнай. Таксама там хапае кранальных момантаў. Вось як. Просто, ведаеце, мем з котом. Вось як. Мабыць, ты сапраўды ведаеш, пра што кажаш. Магчыма, я недацэню цябе. Хе-хе-хе. Гей! Што гэта значыць? Любоўні герой. Нацукі лёгенька штурхае мяне. Я проста меў на ўвазе, што мне яшчэ не даводзілася бачыць сябе такой. Выкруціўся. А ў гэтым раздзеле, здаецца, гаворка ідзе пра выпечку. Мне здаецца, ці ў гэтай манзе даволі шмат выпечкі. Нацукі на імгненне змаўкае, нібыта не хоча гэта прызнаваць. Хіба гэта важна? Ды не, проста цікава. Табе ж таксама падабаецца выпечка, так? Гэта проста супадзенне. Так здарылася, што я пачала выпякаць якраз, калі мне ў рукі трапіла гэтая манга. Быццам я стала займацца чымсьці толькі таму, што там пра гэта напісана. Спачуваю тым, хто такі выразлівы. Ха-ха-ха. Гэта дакладна не супадзенне. Чаго маркі? «13». Ну, пятница 13 сёння. Ёсць такое. Так, а завтра дзень закаханых. Які дзень страшнейшы, а?
Ці як гэта у Тодара ў коміксах было? Дзень перакорнутых срачак ці штосьці так? Ці дзень, калі стаюць разыходзіцца з сябрамі. Гэта які дзень? 13? Плюшавыя дубкі. О, да. Плюшавыя дубкі. До рэчы, конт дубак. У мяне тут не бачна ні халеры, але ў мяне яшчэ гэта крыштальчыкі ў форме дубак перагорнутых. Вось тут такая. І я іх так наклеіла, і зараз нават шкада, што іх не бачна. Ось, бачыце? Хоць зараз пакажу, каб не дарма было. Слухай, эканомна. Добра, што мяне ніхто так не кідаў. Прынамсі, пакуль што. Вось. Дзень перакуленых дубак. О. Я падабайку не паставіла. Так. Падабайку паставіла. Добра, яшчэ паставлю. Кінулі амаль перад Новым годам, калі ўжо замовіў падарунак, не ведаюць. О, слухай, гэта, мне здаецца, не лепш, абсалютна не. Блін, мне так шкада маркі. Я дуже спачуваю. Мне было б крыўдна, калі б я ўжо замовіла падарунак і мяне кінулі. Я зараз успамінаю, ці ў мяне штосьці такое было. Не, напэўна, не было, на шчасце. Ну, добра, што ты перажыў гэтую сітуацыю, таму што гучыць супер крыўдна. Было такое, што працаваў у Новы год у іншым горадзе, і дзяўчына кінула тупа, таму што няма з кім сустракаць Новы год. Проста кінула. Ведаеш, мне здаецца, што гэта была проста зручная нагода, таму што... Bluetooth-навушнікі з эльфійскім вухам, блін! Я памятаю, я накапіла сабе крыху грошыкаў, я сабе купіла, і яны мне не прыйшлі. Мне дагэтуль крыўдна, але, блін, тэма, гэта адшмурэнная. Навушнікі, я вельмі радая, што ты іх сам пачаў насіць. А пасля яна намагалася вярнуцца. Блін, ну... Ну, гэта вельмі непрыгожа. Я не буду судзіць гэта. Але гэта супер непрыгожа, я лічу.
Гэта супер непрыгожы учынак. Ну добра, што яны табе спатрэбіліся ў рэшце рэшт. Это, прынамсі, не так крыўдна, як магло быць, напэўна. Я, ведаеш, вось наконт падарунка, я падумала, мне, напэўна, дратавала пэўны час сітуацыя, карацей, аднаму былому, ужо вельмі шмат год таму, калі выйшла GTA 5 на PC, я купіла яму перадзамову, купіла яму гульню, а мы тады яшчэ былі студэнтамі беднымі, і а гульня каштавала, ну, не тое, каб мала, гэта зараз яна на распродажы лічы бясплатная. А тады гэта былі, ну, грошыкі. Вось. І я памятаю, што я вось купіла яму гульню, падарыла, і ён мяне не адразу кінуў, напэўна, 10 праз год, але ўсё адно, ведаеце, мне было так крыўдна, таму што я яшчэ пасля бачыла, як ён у Steam'е гуляе ў гэтую гульню, у GTA 5, я думала, вось паскуда, блядь, я столькі грошай патраціла, ты мяне кідануў, і ўсё яшчэ гуляеш у GTA 5, сука, аддай грошы, аддай гульню, падла. Вось. Таму, ну, у мяне вось такая сітуацыя была. У мяне дагэтуль няма GTA 5, не той, каб я яе хачу пагуляць, але я ўспамінаю, колькі... Гэта была вялікая для мяне растрата. Ну, растрата. Гэта мне выдаткаваць прыйшлося, ну, дастаткова шмат грошай для мяне тады. І мне праз гэта было шмат часу крыўдна, што паскуда ўсё яшчэ гуляю, блядь, у GTA 5 і кінуў мяне. Эпічна. Што там? О! Што Тодар скінуў? Блін. Ну, вось яны, вось я такія сабе замаўляла. Як мне паскуды не прыйшлі. Класныя вушы. Ну, у мяне ўжо ёсць гэта... Я адгаравала той факт, што яны не прыйшлі. Ці яны прыйшлі проста не на той адрас, ці хтосьці іх забраў, таму што тады жыла ў інтэрнаце. Ну, пагаравала і забылася. Ну, калі былі такія трымалкі для AirPods'аў, было пачмурэнна, таму што зараз у мяне AirPods'ы, я іх не хачу мяняць ні на што іншае, можа, толькі на больш новыя AirPods'ы, таму што у AirPods'аў ёсць шумадаў, і мажліва, у мяне, калі не аўтызм, ёсць некаторыя пытанні з усялякімі, ну, звязаныя з сэнсарнай перагрузкай, таму што я зразумела, што мне трэба калі я з шумадавам іду ў люднае месца, маё жыццё становіцца значна лепшым. Я звычайна ў людных месцах, я проста сижу такая і не магу ні з кім, ну, я магу з кімсьці размаўляць, калі я ўжо ведаю ўсіх людзей там, але часцей за ўсё, вядома, калі я, напрыклад, іду ў нейкае публічнае месца, я не ведаю там усіх людзей, і мне вельмі стрэсова і страшна, і, карацей, з шумадавам, ой, клас, і як яны, вітаначкі, дарэчы. О, шкада, што згарэў, бо вушы выглядаюць вельмі класна. Так, зараз я зап'ю вадзічкай і буду далей чытаць. Я боюся, што мы не дойдзем да крыпаты сёння. Аднак сярод тых, што сустракаюцца мангей, гэтае захапленне, безумоўна, адно з найлепшых.
Не кажучы ўжо пра тое, што яе сапраўды добра атрымліваецца. Дык чаго мне яе асуджаць? Ты хочаш яе асуджаць за тое, што яна захапляецца выпечкай? Ты нармальна, блин, чал? Бясплатнае печыва, ўсё жыццё, калі ты гэта пасябруеш з гэтай дзяўчынай, ці яна ў цябе закахаецца, просто ідэальна. Мы чытаем разам ужо некалькі хвілін. За гэты час я прачытаў яшчэ пару глаў. Табе не нудна? Не нудна. Не гледзячы на тое, што ты проста глядзіш, як я чытаю? Но мне гэтага дастаткова. Ну, як скажаш. Напэўна, гэта весела дзеліцца з кімсьці любімымі рэчамі. Ну, гэта сапраўды весела. Я заўсёды трохі хвалююся, калі пераконваю каго-небудзь з сваіх сяброў пачытаць улюбёную мангу. Разумееш, пра што я? Не разумееш? Гэта не... Ну, мне ж адкуль ведаць. У сэнсе? Хіба ты не дзелішся мангамі са сваімі сябрамі? Можаш не сыпаць соль на раны? Блин. Ой, прабач. Быццам бы мои сябры пагадзіліся гэта пачытаць. Яны лічаць, што манга для дзяцей. Варта мне толькі завесці пра гэта гаворку, як яны такія. Ты яшчэ не вырасла з гэтага ўсяго? Як урэзала б. Я ведаю такіх людзей. Шчыра кажучы, складана знайсці тых, хто б не асуджваў цябе за гэта, і ты больш сам захапляўся. Шчыра кажучы, я, напэўна, ужо жыву проста ў нейкім пузыры, таму што сярод маіх сяброў і знаёмых гэта людзі, якія гуляюць у гульні, любяць ці нармальна ставяцца, прынамсі, да анімэ і мангі. Ой, дзякуй вялікі за вадзічку. Вось, і мне, шчыра кажучы, забываюся, што, ну, гэта, напэўна, сярод нармальных нормісаў, нармальных людзей, звычайна. Гэта менш распаўсюджанае хобі і менш распаўсюджанае стаўленне, ну, пазітыўнае да гэтага. Можа, гэта ўжо змянілася. Мне здаецца, што стаўленне да мангі і анімэ, яно і коміксаў, і ўвогуле захаплення гэтым усім, яно значна змянілася за апошніх гадоў 15. Яшчэ гадоў 15 таму гэта было сапраўды штосьці для дзяцей, штосьці, над чым смяяліся, вось, штосьці, што было нібыта крынж. Мне здаецца, гэта ўжо даўно не крынж, гэта нармальная частка масавай культуры, да якой, ну, якую ніхто не зневажае, але, знову ж, мажліва, гэта проста мой пузыр з маіх сяброў і знаёмых, якія проста цікавяцца такімі рэчамі, гуляюць у гульні, глядзяць анімэ, чытаюць коміксы, мангу і не бачаць у гэтым нічога такога. Лайттоп Samsung на андроіде, лаптоп у анімэ? Што? Раскладушачку? О, я сабе таксама хацела б такую раскладушачку. Вось гэта фліп. Так. Samsung Galaxy Flip. Блин. Я калі сабе купляла новы тэлефон 2 гады таму, я вось абірала. Мне, па-першае, галоўнае, у мяне было, каб была файная камера, таму што я ўсё ж такі раблю кантэнты і люблю фотачкі рабіць. Я у выніку, каб была камера і каб быў тэлефон маленькі, каб мне ў руку мясціўся, таму што ў мяне, ну, нармальнага памеру, даволі вялікія рукі, але ўсё адно я не магу трымаць гэтыя рыдлёўкі, якія ўжо робяць больш масавыя, там, на 7 амаль дзюймаў, гэта ж пісец. Гэта капец, і гэта немажліва ў руцэ трымаць. І ў выніку мой выбар, ён
Ну і плюс у мяне не было бясконцы бюджэт, і у мой бюджэт, на жаль, Samsung вось Fold серыя, яны фліп, Fold гэта іншае. Фліп гэтыя фоны, яны не ўваходзілі, таму што яны дарагія. Мне iPhone аказалася купіць значна танней, чым фліп-фон. І не гледзячы на тое, што я зараз задаволеная тэлефонам, якім я карыстаюся, але часам я гляджу на гэтыя фліп Samsung, і я ўсё адно пускаю сліну, таму што яны вось робяць вось так. Ты знайшоў? А іх можна? Ці іх гэта можна раздрукаваць? Калі іх можна раздрукаваць на прынтары, я нават ведаю, каго можна раздрукаваць. Ох. Блін. Ну да. Сапраўды. Яны ж сілікона мусіць быць. Блін, ну... Стопудова на Etsy хтосьці прадае. Так, Folder 2. Так, пачакай. Ох, які. Божачкі. Глядзіце, які. Прыгажунства-то якое. Вось гэта тэлефон. Файны. Я цалкам згодная. У пэўным сэнсе я неудачнік. Так. Ох, да. Гучыць просто суперскі, шчыра. У якудзе ж гэта... Боже, у якой гэта частцы? Такі тэлефон. Так. Мне і так гэта... Мне толькі вісюлькі не хапае на маім зараз тэлефоне. Я паказвала. Што заўгодна робім, а толькі бы ў гульню не гуляць. Вось у мяне чахол зараз для тэлефона так выглядае. Глядзі, як ён робіць. Гэта люстэрка. Зручна. Тут кнопачкі. Вельмі класна. Абажаю гэты чахол. О, класна. Сапраўды файны варыянт. Так, вельмі прадугледжана. У пэўным сэнсе я неудачнік, таму з часам абзавёўся такімі ж сябрамі-няўдачнікамі. Ну ты пра сваіх сяброў, канешне, такое кажаш, ну ты і лох. Можа, сапраўды неудачнік. Але, мама, для такой, як ты, ўсё значна складаней. Маеш рацыю. Пастойчы менавіта. Я нават не магу захоўваць мангу ў сябе дома. Нават не ведаю, што б зрабіў мой тата, калі б знайшоў гэта. Ну, хоць у клубе можна спакойна яе чытаць. Хіба што Моніка часам гундзіць. Ух, весь свет супраць мяне. Ну, гэта было варта таго, так? У сэнсе, вось я сиджу, чытаю разам з табою. На жаль, гэта не вырашыць мае праблемы. Але зараз жа табе весела, так? Боже, досыць ужо! Ты чытаць будзеш ці як? Буду. Я перагортваю старонку. Раптам Нацукі пачынае смяяцца. Я
зусім пра гэта забылася. Нацукі паказвае пальцам у адзін малюнак. Міноры мой любімы персанаж. Яе весь час трошки шкада, бо яна такая няўдалая. Але ўсё становіцца зусім дрэнна, калі... Рана пра гэта казаць. Спойлеры уже кидает, писец. Тоже мне, блин, сяброка по книжкам. Альтмайм, фолдер, гэта раскладушка, якая выйшла нядаўна ў Карэі, але нібы як для ўнутранага рынка, так Android і падтрымлівае 13.0. Так. Блин, такая она такая миленькая раскладушечка гэтая. Давайте я вам так само покажу. Так. Як особенно просто фоточку поглядеть. Оп. Так. О, глядите, якая. Так само миленькая. Я б хотела такое. Целевая аудитория, моя твоя аудитория, люди ва ўзросце. Ну, я так само ва ўзросце. Пэўным. Ой, не туды. Просто дачытай главу. Голас Нацукі іскрыцца ад хвалявання. Гэта рэзка кантрастуе з яе звычайным тонам. Але калі яна не прывыкла з кімсьці абмяркоўваць любімую мангу, я яе цалкам разумею. Ну да... Блін, у Карэі столькі ўсяго, ну... Гэта, канечне, не толькі пра Карэю сітуацыю. Японія таксама шмат чаго прышпільнага выходзіць толькі выключна для ўнутранага рынку. Але стопудова з Карэі хтосьці вывезе гэта. Ну, можа, гэта будзе не масавая гісторыя, але дастаць-то, напэўна, можна. Праз шэры імпорт. Цяжка перадаць словамі тое пачуццё, калі знаходзіш роднасную душу. І тым больш, калі гаворка ідзе пра Нацукі, для якой гэта зусім ужо рэдкі досвед. Я усміхаюся ад гэтай думкі. Ну што, сябры? Вы напісалі свае вершы? Блядь. Дамашку не зрабіла. Хатнее заданне не зрабіла. Блін, што рабіць? Ды кінь ты! Так не своечасова. Даруй. Я просто хочу пераканацца, што нам хопіць часу. Вы там утульна уладкаваліся? Нацукі раптам заўважыла, як блізка са мною яна сядзіць. Яна паспешліва адсоўваецца ад мяне на добрыя паўметры. Добра, я думаю, спынюся на гэтым месцы. Я закрываю кнігу і перадаю яе Нацукі. Ты просто вяртаеш яе мне? Хіба табе не цікава, што там будзе далей? Цікава, але... Моніка ж сказала... Не дуры! Просто возьми яе дадому! А можна? Я спытаў таму, што не планаваў марнаваць свой час на чытанне, ну ты і хуй. Ну, вядома! Тут ты яе вечнасць будзеш чытаць. Просто скончы яе за сёння, каб мы маглі чытаць далей. І калі ты яе памнеш, я цябе заб'ю. Да заўтра. Я толькі пачаў чытаць гэты томік, братан. Просто не ведаю. Паеш тофу з грыбамі і гарохам. І у тебя будзе час на чытанне гэтай кнігі. Я табе гарантую. Яшчэ наверх кавусі. Нормально. Нормально. Все будзе. Я магу прапусціць свае любімыя перадачы з-за гэтага. Але думаю, гэта неабходная ахвяра для таго, каб убачыць захоплены твар Нацукі. Ты хочаш... Братан, ты хочаш з дзяўчатамі муціць? Ці ты хочаш перадачу глядзець? Ты расстаў свае прыярытэты і ад гэтага адштурхоўвайся. Ці я больш баюся таго, што адбудзецца, калі я не дачытаю. Ты не помні толькі. Што ж, добра, я ўстаю. Я падыходжу да сваіх рэчаў і акуратна кладу кнігу ў сумку. Дарэчы, ніхто не забыўся учора напісаць верш? Я забылася! За 247 баксов можна замовіць нібы ў Беларусь. Цікава, ці дойдзе. Цікава.
Ну, гарантыі ты, напэўна, няма. Не. З гэтымі словамі хвіліны майго спакою скончыліся. Я не магу паверыць, што пагадзіўся зрабіць нешта настолькі бянтэжнае. Я не быў натхнёны, бо раней ніколі такім не займаўся. Калі ўсе гатовы, давайце дзяліцца адно з адным вершамі. Чакаю, не дачакаюся! Саёра і Моніка поўны энтузіязму дастаюць свае вершы. Верш Саёры напісаная на мятай паперцы, выдраны з нататніка. У супрацьлегласць Моніка яна напісала сваю сшытку для твораў. Са свайго месца я ўжо бачу бездакорны почерк Монікі. Нацукі з Юры неахвотна пагаджаюцца і лезуць у партфелі. Ну, а ніякага спакою. Я прытрымліваюся іх прыкладу. Каму мне варта паказаць свой верш у першую чаргу? Ну, слухайце, давайте, калі мы ўжо муцім. Это з Юры? Давайте покажем ёй. Раз у нас уже так складывается. Мы за ежу. Мы тут за ежу. Мы деля кексиков с котиками. Юра выглядае самай дасведчанай, таму мне варта пачаць з яе. Я шчыра магу давяраць яе меркаванню. Блин, я не то выбрала! Блядь, гэта Нацукі была! Блядь! Ну, поздно, мы обосраліся. Юра глядзіць на верш. Мінула ўжо хвіліна, гэтага больш чым дастаткова, каб скончыць чытанне. Ой, прабач. Сэнсе не позна. Ладавацца? Вы ж не захоўваліся. Прабач. Я забылася пачаць гаварыць. Гэта нармальна, не хвалюйся. Да не. Я проста не ведаю, як выказваць свае думкі словамі. Пачакай. Так. Гэта твой першы раз, калі ты напісаў верш. Ну, я брала словы не для яе. Там больш для Саёры і для Нацукі. Так. А чаму ты пытаешся? Проста я ў гэтым упэўненая. Я здагадалася пра гэта пасля чытання. Якая яна ветлівая. Яна замест таго, каб сказаць, напісаў гаўно ябаны. Кажа, ты, напэўна, першы раз напісаў верш. Значыць, усё настолькі дрэнна. Не, я толькі што павысіла на цябе голас. О, прабач, калі ласка. Юры закрыла рукамі твар. Я не мог не заўважыць, што прайшло некалькі хвілін, і так нічога не адбылося. Магчыма, Юры патрабуецца прывыкаць да новых людзей. Усё ў парадку, я сапраўды нічога не заўважыў. Што ты сказала? Проста існуюць спецыфічныя асаблівасці, характэрныя для новых пісьменнікаў. І прайшоўшы праз гэта, я навучылася іх распазнаваць. Я думаю, што самая прыкметная рэч, якую я знаходжу ў новых пісьменнікаў, заключаецца ў тым, што яны імкнуцца зрабіць свой стыль вельмі прадуманым. Іншымі словамі, яны, як правіла, выбіраюць стыль асобныя тэмы і потым збіраюць усё разам. У выніку атрымліваецца, што і стыль слабы, і напісана не вельмі выразна. Ну, напісала на пахабнасці, ну, напісала. Ну і што? Написала. Я написала слэшны верш-фік про Марки и Локи. С такими похабностями, что просто пиздец. Про іх вольныя стасункі іхнія. Як толькі Юра збіраецца з думкамі, яе паводзіны цалкам змяняюцца. Яна не заікаецца і размаўляе нібы эксперт. Вядома, гэта не тое, аб чым трэба моцна турбавацца. Існуе так шмат розных навыкаў прыёмаў, якія можна выкарыстоўваць нават у простых вершах. Не толькі знайсці і пабудаваць іх у патрэбным парадку, але і зрабіць усё складным, што даволі цяжка. Гэта зойме некаторы час, але ўсё прыходзіць з досведам, вучэннем і спрабаваннем новага. І я спадзяюся, што астатнія ў клубе дадуць табе слушныя водгукі. Нацукі можа быць трохі неаб'ектыўнай, але... Неаб'ектыўнай? Як? Так... Не бяры ў галаву. Я не можу гаварыць аб людзях такое.
Даруй. Все добра. Я не упэўнена, ці прасіла прабачэння Юры ў сябе, альбо у мяне, або ў Нацускі. Нічога, калі я зараз прачытаю твой верш. Добра. Я б хацела падзяліцца сваімі думкамі. Юры летуценна усміхаецца, быццам ёй рэдка выдаецца такая магчымасць. Што выглядала пацешна. Урэшце рэшт, гэта ж літаратурны клуб. Прывіт у святле. Пасмы моих валасоў свецяцца пад бурштынавым святлом. Купаюся, пэўна, гэта ён. Апошні вулічны ліхтар, што добра выстаяў праверку часам. І нават ён, апошні, будзе зменены сіне-зялёнай нудотай будучыні. Я купаюся ў спакоі і удыхаю паветра сучаснага, але жыву ў мінулым. Міргае святло, я міргаю адказ. Даруй, у мяне такі жудасны почерк. Што? Я і не думаў пра гэта. Але ты доўга яго чытаў. Я просто чытаць не ўмею. Ну, я просто не часта чытаю нешта напісанае ад рукі. Мне здаецца, у цябе прыгожы почерк. Ну, гэта суцяшальна. Да таго ж мне спадабаўся верш. Ён вельмі асаблівы, хоць і кароткі. Ці не занадта кароткі? Звычайна я пішу больш доўгія. Юры, Сонейка, памер не галоўнае. Галоўнае, як карыстацца, як напісана. Каўбаска. Не занадта. Я вельмі рада, што табе спадабалася. Буду шчырай, мы паказваем іх аднаму ўпершыню, таму я хацела напісаць нешта простое. Нешта простое для ўспрымання, мабыць. Табе падабаюцца прывіды, Юры? Беляш! Вітаначкі, Беляш, вітаначкі, кацяняткі, Беляш. Вітаю, вітаю на стрыме. Дзякуй вялікі за скрыначку з кацяняткамі. Як прайшоў ваш стрым? Ва што гулялі, чаго рабілі? Мы вось зараз... Так умее. Мы зараз вось гуляем у Докі-Докі літаратурны клуб. Так, давайте я шатаут зраблю, як дарослая стрімерка, сама. Шатаут. Мне атрымалася, я дала рады, я дарослая стрімерка. О. Ну што? Чакаеш Death Stranding 2 на ПК? Мне там, здаецца, гэта галоўны анонс быў, прынамсі для мяне. Ці там штосьці яшчэ было? Я ўжо забылася. Я проста запомніла пра Death Stranding 2. Ага. А, так, Кено. Так. Гэта добра. Першая гульня была вельмі добрая. Я не гуляла, я хацела. Новы Silent Hill. Окей. Чуеш, Тодар? Новы Silent Hill завязуць. Знову. Вядома, ты ведаеш. Як я магла у цябе сумнявацца?
Як давно не було його знову, правда. Такі новини про тебе обов'язково пройдуть. У сенсі, ти їх зауважиш. Виглядає дивно. Слухай, ну мені здається, у день релізу на ПК може і будуть знижки. От першої особи? Га? Наглядяться на всіляких Resident Evil і починають робити гульню від першої особи. А як же ідентичність серії? Зараз. Гэта ось я не чула. Але добре. Маркі узяв і принес у катіну сім'ю Біляш. Дякую, великі Маркі. Мур-мур-мур. Вітаю катіни сім'ї Біляш. Так, гулю по Джону Віку я бачила трейлер. Виглядає доволі пришпільно. Вельмі можливо, буде файно. У нас стрим про їжу, я зрозуміла. Маркі принес нам біляшика поїсти. Дякую, великі Маркі. Бестиш мене, протягуєш бестить. Жах. Дякую, великі. Дякую. Хі-хі. Насамрэч, гісторыя зусім не пра прывідах, не па прывідах богема. Сапраўды? Мабыць, я цалкам згубіў сэнс, я не літаратурны кусок гаўна. Што ж, відавочна, ты прагледзеў яго бегла. Не забываў пра тое, што паэты ў сваіх працах выказваюць думкі, пачуцці і перажыванні. Звычайна, гэта нешта значна большае за проста гісторыю або вобраз. Ну тут шмат кацянятаў. Маркі прынёс проста колькі? 42, дарэчы, цудоўная лічба. Дзякуй. 42 кацяняткі ў гэты месяц у котка сям'ю. 42! Увага! Тут вельмі цёпла, вельмі шмат кацянятак, аб якіх можна грэцца, мяўкаць, увогуле жэсць. Хто б мог маляваць мне гэты эмоут? Адна вельмі класная стрымерка, якая малявала эмоуты яшчэ аднаму стрымеру, вельмі класнаму, вельмі шкада, што ён не стрыміць. Ён вельмі сексі казаў гарбата, словам. Каслванія з пратаганісткай, вось гэта кайфова, гэта топчык. Так, гэта Курысу мне на дзень нараджэння намалявала. Вельмі прыгожа. Я напэўна, думаю ўсё, што трэба паставіць сабе замест юзерпіка, таму што вельмі падабаецца гэтая карцінка, не магу. Можа. Я не магу дазволіць сабе ейныя малюнкі, таму што я не хачу... Ну, кшталту, я хачу яе за грошы, каб яна калі мне штосьці малявала. Кот агонь. Так. Ведаеш, гэта як у постмадэрне аўтар памёр, і ты сама вырашаеш, што значыць кожны замотак. Я малявала гэта як котку, якая ў вагні, але калі хочацца сказаць штосьці пазітыўнае, то можна і пазітыўнае гэтым казаць. За чыі грошы? Ну да. Сказаў галоўны данацер гэтага месяца.
Мне ніколі ніхто столькі падарункавых сабак увогуле не дарыў мне. Я в ахуе, шчыра. My honest reaction, пиздец. А що рабіць? А як? Што? Куды? Што на каля? Ну да, про гарбату. Ну мне здаецца, мне тады столькі не было. Мне здаецца, мне столькі тады сабак не кідалі. Можа, я ўжо забылася. Это даўно было. Мне апошні калядны стрым быў, гэта калі мы гулялі у Амогус. Блин, гэта было так даўно. Жесть. Файны быў стрым. Ну, мне вось новы Бонд, не глядзячы на то, што вельмі цікава паглядзець, што там атрымаецца. Я не могу сказаць, што я такое хочу пагуляць. Крыху не маё. Хаця авантурысты гэта, канешне, вельмі цікава і файна. Шум... У мяне сум у вачах. Я ведаю, што не апошні, просто... Я успамінаю сябе такую больш рэсурсную, баявую, і мне, я просто разумею, што зараз я крыху менш рэсурсная і баявая, хаця я значна лепш сябе адчуваю, чым, напрыклад, год таму. Вось, але просто шкада, што столькі часу у мяне адабрала мая дэпрэсія і мой крызісны стан. Вось, таму што столькі ўсяго я магла б зрабіць, але ў мяне не было сіл і мажлівасці. Вельмі спадзяюся, што ў мяне атрымаецца яшчэ зрабіць нейкія класныя калабарацыі, таму што гэта тое, што мне дужа падабалася рабіць. Можа, сапраўды зробім, так бы мовіць, стрым на радаўніцу, ці не абавязкова на саму радаўніцу, але мне ідэя падабаецца. DLC Данева. Я вось, дарэчы, так і не пагуляла ў гэтую гульню, але крута, што для яе яшчэ контент выходзіць. Заўсёды радуюся. Так, ох, просто я боюся просто, что как боюсь. Я подозреваю, что гэта все одно ведаеце, все одно жыццё зараз не тое, каб спрыяе таму, каб я была шчаслівая, беззаботная, бесклопатная. Вось, але яшчэ ведаеце, што самае сумнае ў дэпрэсіі. Я пастараюся згарнуць гэтую тэму, таму што гэта ўсё сумна і трывожна. Вось. У тым сэнсе, што ты ўсё адно ж не можаш стаць тым жа чалавекам, якім ты быў да вось гэтай крызіснай і цяжкай дэпрэсіі, вось гэтага крызіснага эпізоду. Таму што я разумею, што я ўжо не тая, што тое, што са мной адбылося, яно паўплывала на тое, якая я ёсць. Незалежна ад таго, пазітыўна гэта было ці негатыўна, я ўжо ўсё адно іншы чалавек, я іншая асоба. І гэта крыху сумна, таму што я разумею, што мажліва, я нават яшчэ не да канца навучылася жыць з тым, як па-новаму мне трэба працаваць і жыць самой сабой, з тым, як я сябе адчуваю і як я ўспрымаю гэты свет. Вось. Таму гэта самае сумнае, таму што здаецца, што вось калі ты трапляеш, што лекаванне і рэабілітацыя пасля такога гэта штосьці, што ты вяртаеш сябе у стане да.
Але па факце гэта як са зламанай рукой. Рука зламалася, але яна ніколі можа не вярнуцца да 100% гнуткасці. Яна можа вярнуцца да 98, да 97, да 99, але ўсё адно яна не вернецца да таго ж стану, і цяжкі дэпрэсіўны стан. Мне здаецца, людзі, якія такое перажывалі, яны разумеюць, што ты, ці калі якія перажылі нейкі траўматычны досвед, ты ўсё адно ўжо не будзеш тым жа самым чалавекам. І табе трэба вучыцца жыць з тым, якім ты новым чалавекам стаў. І гэта таксама можа забіраць пэўны час і вельмі фрустраваць часам. Вітанкі, Мокакэт, дзякуй вялікі, мне вельмі прыемна, калі гэта заўважаюць і на гэта засяроджваюць увагу. Дзякуй вялікі. Я вось пастаралася сёння зрабіць лук анімешнай школьніцы. Такі скам. Каго мяне? Джекбокс ёсць рэжым пабачання монстраў, мне падабаецца. А гэта ў якім з джекбоксаў? Добра. Напэўна, трэба зварочваць тэму, звязаную з дэпрэсіяй. Напэўна, можа, гэта для кагосьці было важна пачуць і штосьці новае вы даведаліся. Проста можа і файна, што пра гэта трэба размаўляць. Проста я баюся забурацца ў гэтыя думкі. Вось. І ў нейкія непрыемныя перажыванні, таму што часам гэта бывае няпроста. Вось. І нават калі здаецца, што я лёгка пра гэта размаўляю і так проста ўсё аналізую, на жаль, мой стан не настолькі файны, як мне б хацелася. Дзякуй. Але мне здаецца, што зараз мы, на жаль, жывем у свеце, які не дужа спрыяе стабільнаму эмацыйнаму стану. Вось. Эх. Падабаецца. Я як галоўная шыперка усяго Белтвіча. Усіх пажаню, усіх зашыперу. Такая проста любіцес, кахаецес. Ну я. У гэтым выпадку... Ой, божа, не той голас. У гэтым выпадку, магчыма, герой нібы сімвалічна параўноўваецца з прывідам, якія знемагаюць в звыклых месцах, не маючы магчымасці адпусціць мінулае. І неўзабаве застаецца ні з чым. Выходзіць значна змрочней... выходзіць значна мрочнай сцюрнёзей, калі паглядзець так. Я нават не думаў пра гэта. Гэта ўражвае. Нічога такога насамрэч. Што ж, я радая, што ты так думаеш. Проста памятай, што хутка і ў цябе можа атрымацца такое. Так, напэўна, ты маеш рацыю. Я лічу, што мне варта працягваць спрабаваць. Я разлічваю на цябе. Так. Абсалютна так, Маркі. Так, каму мне варта паказаць свой верш далей? Давайте пакажам Нацукі. Пачакайце, нават. Вось гэты гук. Я успомніла, што мне саундборд ёсць, між іншым. Добра, пачнем з таго, што мне не спадабалася. Па-першае, Нацукі перапечытвае мой верш. Няважна, мне не хочацца дзяліцца сваім меркаваннем. Ну ты паскуда.
Такі, які так сенс показваць іх адзін аднаму. Я пісаў яго, хаця мог бы заняцца чымсьці іншым. Насамрэч, памятаеш, я казаў, што хачу чытаць твае вершы. Пра гэта я і думаў, калі пісаў гэта. Я хачу дапамагчы табе супакоіцца, каб ты паказала свой. Як сказала Моніка. Ну, я думаю, што мне было б лягчэй паказаць свой верш, калі б твой быў дрэнным. Табе варта было паказаць мне нейкі дурны верш і прымусіць мяне сказаць нешта накшталт «Ён не вельмі добры, давай я пакажу табе, што такое сапраўдная літаратура». А ты ўсё сапсаваў. Спадзяюся, ты давольны. То бок, іначай кажучы, табе спадабалася? Нацукі падавілася фразай. Ты такі! Ты просто... Ты нічога не зразумеў, так? Я ж сказала, што табе не трэба аб'яўляць на весь свет, нібы ты такі важны. Упэўнены, што ты гэтага не казала. Сказаў я збольшага самому сабе. Нацукі, напэўна, ненавідзяць мяне, ці нешта на кшталт таго. Ніяк не зразумею. Гэта... Пачакайце, як гэты... архетып, гэта цундэры? Ці сайоры цундэры? Я не дужа, ведаеце, цямлю за гэтыя архетыпы анімешныя. Гэта цундэры. Ведаеце, такая з ебансой. Ёсць знаўцы ў чаце. Ніяк не зразумею, добра гэта ці дрэнна, што я спадабаўся мой верш. У любым выпадку, табе ўсё яшчэ трэба паказваць мне свой, так? Добра, напэўна. Толькі таму, што мне прымусіць Моніка, калі я не пакажу сама. Арлы могуць лётаць. Малпачкі могуць лазаць, цвыркуны могуць скакаць, коні могуць катаць, совы могуць шукаць, гепарды умеюць бегаць, арлы могуць лётаць, людзі могуць спрабаваць, але на гэтым усё. Сумна. Ну, я, канечне, разумею, што гэта не сілабатоніка, але рыфма, пабудаваная на падабенстве формаў, і тым больш інфінітыўная, гэта... Я не ведаю, што за гаўно мы напісалі. Гэта самае лянівае, што можна зрабіць. Я ж казала, што табе не спадабаецца. Ну не спадабалася, і што? У мяне высокія стандарты. Мне спадабалася. Фуксрэньк. Што? А калі шчыра? Я кажу шчыра. Чаму ты лічыш, што мне павінна не спадабацца? Ну, таму што. У школе ўсе лічаць, што стыль мусіць быць вытанчаным і ўсё такое. Таму мае творы нават сур'ёзна не ўспрымаюць. Це нормальны твор, божухна. А хіба сэнс верша не ў магчымасці самавыяўлення? Твой стыль не робіць думку менш важнай. Вось, праўда! Я люблю, калі лёгка чытаць, але б'е прама ў сэрца. Як у гэтым вершы. Бачыць, як усе вакол цябе робяць сур'ёзныя рэчы, можна засмучаць. Таму я пастанавіла пра гэта напісаць. Ага, я зразумеў. Ну я яўна комплекс, гэта праўда. А яшчэ адзін плюс простага стылю гэта тое, што гульня слоў становіцца больш значнай. Нормально. Ну лянівая рыфма, але затое сэнс на месцы, праўда? Хто я такая? Накшталт таго, як я зрабіла ўсё ў рыфму, але ў канцы спецыяльна яе абарвала. Ёсць такое. Гэта дапамагло раскрыць пачуцці ў апошнім радку. То бок, ты, мяркую, ты ўклала сюды больш пачуццяў, чым я чакаў. Вось што значыць быць прафесіяналам. Я радая, што ты даведаўся чагосьці новага. Не чакаў падобнага ад самай малодшай, так? Ага, мабыць, не. Як кажуць, комплексаў няма толькі ў трупа. Ну, ведаеш, я думаю, што зенітна-ракетныя комплексы маюцца ў аднаго трупа на троне. Ха-ха-ха-ха! Ерась у чаце.
Я падумаў падыграць ёй. Мяне не вельмі хвалюе, каму колькі гадоў, але калі для Нацукі гэта нагода ганарыцца, я не буду перашкаджаць. Каму варта паказаць свой верш далей? Ну, давайте Моніка з Юры нас абсірала, таму не буду. Вітаю, багема! Добра бавіш час? Ага. Бомбардаванне жартамі, як легіёны імперыі бомбардуюць хасітаў. Добра, радая чуць. Дарэчы, так, ты ж новенькі і ўсё такое. Калі ў цябе ёсць якія-небудзь прапановы для клуба на кшталт новых заняткаў або рэчаў, якія мы можам рабіць лепш, я заўсёды слухаю. Не бойся прапановаць штосьці, добра? Зразумела, я запомню гэта. Вядома ж, я не збіраюся рабіць нічога падобнага. Мне значна прыемней проста плыць з цячэннем таго часу, пакуль я не звыкнуся. У любым выпадку, хочаш паказаць мне свой верш? Гэта крыху бянтэжыць, але, напэўна, я мушу. Не бойся, багема. Ты ведаеш, нам усім трохі няёмка сёння. Але гэта той бар'ер, які мы ўсе разам хутка навучымся пераадольваць. Так, гэта праўда. Я перадаў Моніцы свой верш. Мне спадабалася, багема. Праўду? Значна мілейшы, чым я меркавала. О, боже. Не. Здаецца, што нешта падобнае магла напісаць Нацукі. І яна таксама вельмі добры пісьменнік. Так што прымі гэта за камплімент. Калі ты так лічыш... Ага. Ты чытаў што-небудзь Шэлла Сільверстайна? Можа быць, вельмі даўно. Ён вядомы тым, што можа лаканічна напісаць любую гісторыю. Яго вершы могуць быць вясёлыя, мілыя і нават сумныя. І часам у яго ўсяго некалькі радкоў. У іх усяго некалькі радкоў. Здаецца, што іх пісалі для дзяцей. Але калі больш уважліва ўчытацца, яны могуць выказваць погляды, якія адносяцца да любога. Зразумела. Хочаш сказаць, што Нацукі піша так? Накшталт таго. А яна яшчэ не зусім эксперт, але яе вершы заўсёды вельмі змястоўныя. Іх можа быць лёгка пісаць, але дабрацца да сэнсу бывае суперскладана. Цяпер зразумела, чаму ты вырашыў паглыбіцца ў гэты стыль. Упэўнены, што скончу з перабіраннем разнастайных стыляў. Пройдзе час, перш чым я вызначуся з тым, што мне больш за ўсё па душы. Гэта нармальна. Люблю глядзець, як ты спрабуеш новае. Гэта найлепшы спосаб знайсці стыль, які пасуе табе лепш за ўсё. Здаецца, усе трохі прыхільныя да стыляў, падобных да свайго. Але я заўсёды дапамагу знайсці той, які больш за ўсё спадабаецца табе. Так што не прымушай сябе пісаць так, як гэтага хочуць іншыя. Не трэба спрабаваць іх уразіць ці накшталт таго. Яна нешта ведае. Хочаш цяпер прачытаць мой? Не бойся, у мяне не тое, каб вельмі добра атрымлівалася. Ты гучыш даволі ўпэўнена у сябе для чалавека, які так кажа. Ну, гэта таму, што я павінна здавацца ўпэўненай сабе. Гэта азначае, што я не заўсёды такая, ясна? Зразумела. Ну, тады і прачытаем яго. Дзіра ў сцяне. Гэта не магла зрабіць я. Бачыш, у гэты бок выступае шпаклёўка. Шумны сусед, злы хлопец. Я ніколі не даведаюся. Мяне не было дома. Я ўглядаюся ўсярэдзіну па разгадку. Не! Я не аслепла. Нібы фотастужка, якую пакінулі на сонца, але ўжо позна. У мяне на сятчатцы назаўжды выпалілася копія бессэнсоўнай карціны. Проста невялікая дзірачка. Не вельмі яркая, занадта глыбокая. Яна назаўжды уцягвала у сябе ўсё. Дзіра бясконцых выбараў. Цяпер я разумею, што глядзела не ўсярэдзіну, я глядзела вонкі. А ён, той, што на тым баку, глядзеў усярэдзіну. Окей. Дзіра ў сцяне. Маркі! Боньк!
Бонькніце яго хто-небудзь у чаце. Дзіраўс ці не. Ау. Ну, што думаеш? Яна вельмі свабоднай формы, ці як там правільна казаць? Прабач, я не зусім той чалавек, ад якога чакаюць крытыкі. Усё добра. Так, гэты стыль набыў папулярнасці нашы дні. У многіх такіх творах робяць акцэнт на рытмічнасці слоў і радкоў. Калі дэкламуеш услых, гучыць магутна. Што цябе натхніла на яго напісанне? Ну, не ведаю, як правільна сказаць, але можаш лічыць, што нядаўна на мяне спусцілася прасвятленне. І гэта крыху паўплывала на мае вершы. Прасвятленне? Ага, накшталт таго. Мне крыху не па сабе казаць аб такіх глыбокіх рэчах, таму што мы так рэзка пачалі. Магчыма, працягнем калі-небудзь, калі усе пасябруемся мацней. Так ці інакш. Вось табе пісьменніцкая парада дня ад Монікі. Часам, калі ты пішаш паэзію або прозу, твой мозг можа занадта моцна зацыкліцца на нечым. І калі ты занадта доўга будзеш спрабаваць зрабіць лепш, ты зусім нікуды не зрухнешся. Тады прымусь сябе напісаць хоць штосьці, а потым адрэагуй. Можна сказаць і так. Калі трымаць асадку на адным месцы занадта доўга, то на паперы ў цябе трымаецца толькі чарнільная лужыца. Таму проста не стой на месцы, а плыві па плыні. Гэта моя парада на сёння. Файная парада, дарэчы. Гэта страх першага белага пустога ліста, ці як ён называўся. Ну, вось ведаеце, гэта насамрэч добрая штука. Дзякуй за кліп, Маркі. Напад. Насамрэч файная парада, таму што людзі, якія пішуць тэксты, яны, мне здаецца, часта перажываюць гэты страх белага чыстага ліста. І я памятаю, што калі я працавала журналісткай, корэспандэнткай, і мне трэба было пісаць тэксты, ну і калі капірайціла, карацей, заўсёды, калі мне па працы трэба было пісаць тэксты, я вось ведаю, што гэты страх, ён мяне пераследаваў, і дагэтуль, напэўна, пераследую, ну, вось ведаеце, вось ты не можаш пачаць. І я проста прызвычаілася, што я адразу пачынаю накідваць такія больш шкілет. Ну, кшталту, вось, напрыклад, я пішу артыкул, ну, напрыклад, гэта нейкая навіна. Я ведаю, як пісаць навіну. У любой навіны, у журналісцкага тэкста ёсць пэўная структура, і я накідваю адразу вось словы нейкія, словазлучэнні, якія я хачу, каб былі ў гэтым тэксце. Просто накідваю вось гэты шкілет. І пасля ён абрастае мясам. І ўжо калі я накідала хоць штосьці, нейкія урыўкі сказаў, урыўкі словазлучэнняў, гэтая папера, гэты ліст, ён аркуш не белы. Ён на ім штосьці ёсць, і тады ўжо не так страшна. Ужо пачатак ёсць, і я магу працягваць працаваць, таму што штосьці ўжо напісана. Вось. Таму Моніка тут дае даволі слушную параду, якая мне вельмі дапамагала. Нават калі я вось нядаўна пісала тэкст для тик-тока, вось я таксама. Я спачатку накідваю, а пасля ўсё гэта з гэтага раблю штосьці нармальнае. Ну, мне здаецца, гэта працоўна. Вось першы куплет напісаў, і калі вершы я пісала, мне здаецца, у мяне такая ж тэма была, што я магу вось кавалкі таго, што далей накідаць, а ўжо пасля з гэтага можна штосьці зляпіць. Вось. Ну, для мяне гэта вельмі файна працуе.
што заўсёды, калі мне трэба вось згенерыць, ну як напісаць нейкі тэкст, я не карыстаюся LLM-камі для генерацыі тэкстаў, таму што навошта, калі ў мяне ёсць вось гэтая штука у чэрапе, вось, то я карыстаюся менавіта такім метадам. Я накідываю свае ідэі, а пасля раблю з іх нешта. Дзякуй за ўвагу! Гэта нармальна. Я заўсёды, калі пераглядаю свае стрымы, я крышачку крынжую не так дужа, як раней. Але гэта нармальна, мне здаецца. Таму што гэта ўсё прыкмета самакрытыкі. Самакрытыка можа быць неаб'ектыўнай і занадта жорсткай. Мажліва, гэта ўсё прыкмета занадта жорсткай самакрытыкі маркі. А не таго, што твае тэксты дрэнныя. Ну шо, мне Сайоры засталася. Шо, кінеш на мяне абідку за тое, што я да цябе прыйшла апошняя? Добры верш, Багема. Ты сапраўды раней не пісаў? Не пісаў. Я ўжо забылася, які ў яе голас. Не сказаў бы, што ён такі добры. Хіба падобна на чалавека, які ў вольны час піша вершы. Мабыць, ты маеш рацыю. Але вось чаму мяне гэта так уразіла? Ну, шчыра кажучы, я баялася, што ты не ўспрымеш гэта сур'ёзна. Ці што ты зусім не будзеш яго пісаць. Я сапраўды радая, што ты напісаў яго. Гэта нагадвае мне пра тое, што цяпер ты сапраўдная частка клуба. Так. То бок ёй наогул пляваць на тое, што я стою права перад ёй у клубным пакоі. Ну, вядома, я яшчэ не зусім у тэме, але гэта не значыць, што я не стрымаю слова. Бачыш, усё, як я і казала раней, Багема. Ведаеш, у глыбіні душы ты не эгаіст. Рабіць нешта для іншых, так паступаюць толькі сапраўдныя добрыя людзі. Дзякуй, Сайоры. Не ўпэўнена, што Сайоры цалкам разумее дакладна, што мяне матывуе. Што мяне матывуе. Але зноў жа, не магу адмаўляць, што яна адна з прычын, чаму я тут. І калі ўлічыць, як шмат мяне матывуе жрачка. Як шмат гэта значыць для яе, ўсё такое. Ага. Я абавязкова прысачу за тым, каб ты тут добра павесяліўся, добра? Так і збіраюся аддзячыць табе. Добра, тады я зраблю тое самае для цябе. Ура! Цяпер прачытаеш мой верш? Не хвалюйся, у мяне таксама не тое, каб добра атрымлівалася. Эхе-хе. Ну, добра, паглядзім. Дарагое сонейка, тое, як ты ўранку свеціш праз мае жалюзі, прымушае мяне думаць, што ты па мне сумавала. Ты цалуеш мяне ў лобік, каб памагчы устаць з ложка. З твоей дапамогай я сціраю санлівасць з мачэй. Хочаш, каб я выйшла пагуляць? Думаеш, што хмаркі разагнаць змагу? Гляджу ўгару, сіней нябёсам не стаць. Я табе таксама веру. Па сакрэце скажу. Калі б не ты, я магла б спаць яшчэ бясконца. Але я не злуюся. Хачу паесці. Relatable. Мне падабаецца, я такая. Хачу паесці. Сайоры, гэта проста здагадка, але ты напісала гэты верш сёння раніцай? Не! Ёсць трохі. Нельга адказваць, ёсць трохі на пытанне, якое перадугледжвае адказ, так ці не. Я забылася напісаць яго ўчора ўвечары. Ну, прынамсі, гэта крыху падымае маю самаацэнку. Не будь шкодзінай! Я старалася! Так... Я не меў на ўвазе, што верш дрэнны. Ён атрымаўся мілым, або, як жа сказаць, вельмі падобна на цябе. Праўда? Праўда. Асабліва гэты апошні радок. Я прыгатавала яйкі і тост. Нягледзячы на тое, што ты спазнялася ў школу, нельга прапускаць сняданак. Я раблюся капрызнай. Ты не, гэта, мне здаецца, пераклад чалавечы.
Бадай, тут няма чого спрачацца. У любым выпадку дзякуй, што падзялілася са мной. Было весело. У Монікі выйшла лепш за ўсіх. Ага. Але ў наступны раз я не забудуся. І напишу самы лепшы верш на свеце. Блін, прабач, не зразумела жарт. Чакаю з нецярпеннем. Уф, здаецца, мы скончылі. Oh shit, I'm sorry. Я обвожу поглядом пакой. Ну да, слухай, ведаеш, наконт шыі я... Блін, а чаму яно не показалася? Зараз... Ведаеш, я вось гляджу на арты, я ж ведаю, што яны былі зроблены да таго, як увогуле з'явілася вось гэта кансюмерскія версіі карацей, як можна было ўвогуле згенераваць такія выявы. Але ўсё адно думачка праслізнула. Гэта было больш напружанае, гэта было напружана нават больш, чым я сабе уяўляў. Быццам усе асуджаюць мяне за недобрыя пісьменніцкія здольнасці. Нават калі яны гэтага не паказваюць, мае вершы ні за што не дасягнуць іхняга ўзроўню. Усё ж такі гэта літаратурны клуб. Я глыбока ўздыхаю. Што ж, я сам сабе ў гэта ўцягнуў. Побач весела балбочуцца Юры з Монікай. Мой погляд спыняецца на Юры з Нацукі. Дзяўчаты не смела абменьваюцца вершамі. Калі яны пачынаюць чытаць, я з цікаўнасцю назіраю, як змяняюцца выразы іх твараў. Нацукі незадаволена хмурыць бровы. У той жа час Юры сумна усміхаецца. Што гэта за стыль такі? Ты нешта сказала? О, не, нічога. Нацукі грэбліва адной рукой кладзе сшытак з вершам на стол. Мабыць, можна сказаць, што верш выйшаў даволі вытанчаны. Дзякуй. А твой мілым? Мілым? Ты што, навогул не заўважыла ў ім сімвалізму? Ён жа прасякнуты пачуццем безвыходнасці. Як такое можна назваць мілым? Я гэта зразумела. Я мела на ўвазе вершаваны склад, напэўна. Я просто хацела сказаць што-небудзь добрае. То бок табе прыйшлося напружыцца, каб выціснуць сабе штосьці добрае? Дзякуй, вядома, але ў выніку нічога дрэнна добрага не атрымалася. Па праўдзе, я маю параду. Калі б мне было патрэбна парада, я запыталася таго, каму мой верш спадабаўся. І такія людзі, дарэчы, ёсць. Ён спадабаўся Саёры. Багема таксама яго пахваліў. І калі у мяне ўжо такі поспех, я з задавальненнем сама дам табе парачку парадаў. Перш за ўсё. Прабач, я цаню твою прапанову, але я ўжо доўгі час удасканаліваю свой уласны стыль. Я не збіраюся ў бліжэйшы час яго мяняць, хіба што мне на вочы трапіцца нешта цікавае. Але пакуль гэтага не здарылася. І Багема мой верш таксама пахваліў, дазволь заўважыць. Ён нават сказаў, што ўражаны. Нацукі рэзка ўстае. О, праўда? Я і не ўяўляла, што ты так заклапочана тым, каб уразіць нашага новага члена, Юры. Няма ў мяне члена, супакойцеся, дзеўкі. Гэта зусім не тое, што я... Ты проста... Юры таксама падымаецца з крэсла. Можа, ты проста зайздросціш, што Багема шануе мае парады больш за твае? Няўжо? З чаго гэта ты вырашыла, што ён мае? Што мае ён шануе менш? Ты настолькі самаўлюблёная? Я? Не. Калі б я была такой, я б сапраўды вантробы рвала, каб рабіць усё Саладжава мілым.
Може, ёсць, може, ёсць. Я ж не буду все вам распавядаць тут чат. Може, ёсць. У вас усе ў парадку? Нагоўгул, ведаеш што? Гэта не ў мяне цыцкі дзіўным чынам выраслі на адзін памер з таго часу, як Баема уступіў у наш клуб. Што? Нацукі! Нацукі, гэта крыху... Вас гэта не тычыцца! Я не люблю сварак, дзяўчаты! Раптам абедзве дзяўчыны рэзка паварочваюцца да мяне, нібы толькі што заўважыўшы мяне. Баема! Яна проста выстаўляе мяне на пасмешышча. Хлусня! Гэта яна пачала! Калі б яна адолела сваю упартасць і ацаніла перавагі простага стылю, у тваім выпадку спрачацца наогул няма было пра што. Навошта рабіць свае вершы такімі заплытанымі? У іх сэнс павінен быць адразу зразумелы чытачу, а не прымушаць яго лезці ў слоўнік. Баема, дапамагчы мне растлумачыць ёй гэта. Хвіліначку. Зразумела, у нашай мове не проста так існуе так шмат глыбокіх і смачных слоў. Гэта адзіны спосаб эфектыўна перадаць складаныя пачуцці і вобразы. Мы толькі абмяжоўваем сябе, пазбягаючы іх, і многае губляем. Ты ж мяне разумееш, Баема? Ну? Як мяне субіла ў гэта ляпіцца. Я ж увогуле не разбіраюся ў паэзіі, але якусь дзяўчат я б не падтрымаў, я ж адразу заслужу яе сімпатыю. Кому мы падтрымаем? Так, гаспадарства, блядь, што рабіць? Мы можам у гэта ўклініць Сайоры, каб яна за нас разабралася. Я лічу, што Нацукі ахуела. Шчыра. Але мы тут намагаемся, Арагана кажа, што нам трэба за ежу. Я б зараз зрабіў, як то друкульце. Пайшоў усіх піздзіць? Напіўся б і праваліўся ў пекла. Нармальная тэма. Я напэўна, я хачу таксама так зрабіць. Напіцца і праваліцца ў пекла. Нармальны план, ведаеш? Калі не ведаеш, што рабіць, ты проста напіваешся і правальваешся ў пекла. Выклікалі, канешне, Тодар. Ты нам заўсёды патрэбны. Як ваша пятнічка 13? Святкуеце? Спадзяюся. Тодар не мог стрымаць гвалту і праваліўся пекла. Можа, ён там гэта пачыліць хацеў, са знаёмымі паразмаўляць. Добра. Ну што? Што мы робім? Я не ведаю. Я нічога не хачу вырашаць. Нацукі ахуела. Ну, я згодна. Няхай Сайора разбіраецца. Да бацькоў ездзіў з візітам ветлівасці. У пекла? Ну да, згодна. Ну што ж ты так пра яе? Файная жанчына, што ты кажаш такое? Всё, Сайоры. Нацукі. Вось ейная сабака, можа, не дуже файная, але файная. Просто я не так люблю сабакаў, як коцікаў. Сабакі, яны занадта актыўныя. Ну так я не думаю, што... Ну ведаеш, навошта табе быць у Парыжы летам? Летом табе трэба быць на закшувку ў Кракаве.
Нацуки глядзіць на мяне так, што словы высыхаюць на языку перш, чым я паспяваю нешта сказаць. Но я не думаю, што я сама буду ў Кракаве летам, таму... Тады я звяртаю погляд на Юры. Юры? Але ў Юры такі выраз твару, што я не магу прымусіць сабе нешта ёй сказаць. Сайоры. Ага. Так. Вы сварыцеся, а праз гэта Сайоры адчувае сябе няўтульна. Ну ніхуя сабе я перавела стрэлкі. Нормально. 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 Кайфуе. Як вы можете працягваць гэта, калі бачыце, які стан прывялі сваю сяброўку? Багема... Што ж, гэта праблема Сайоры. І наогул, гэта яе не датычыцца. Я згодна. Несправядліва, што іншыя перамешваюць свае пачуцці ў наш канфлікт. Сапраўды, калі толькі Сайора не хоча паказаць Юры, што тая цяпер паводзіць сябе як упартая ідыётка. Яна б ніколі так не сказала. Наогул, я хутчэй засмуціла твая няспеласць. Прабачце? Ты сябе чуеш? Вось менавіта таму ніхто і не любіць. Спыніцеся! Нацукі, Юры! Вы ж мае добрыя сяброўкі! Я просто хочу, каб вы ладзілі і былі шчаслівыя. Мае сябры цудоўныя людзі, і я люблю вас менавіта за вашы адрозненні. Вершы Нацукі, яны надзвычайныя, бо яна імі можа перадаць столькі розных пачуццяў, усяго некалькімі простымі словамі. А вершы Юры надзвычайныя, бо яны здольныя ствараць у вашай галаве цудоўную карціну. Вы ўсе такія таленавітыя. І чаму мы толькі сварымся? Таму што... І яшчэ... Нацукі мілая, і нічога ганебнага ў гэтым няма. А цыцкі Юры такія самыя, якімі заўсёды былі. Вялікія і прыгожыя. Ну, добра. Вось слова сапраўднай сяброўкі. Непагана. Сайора трыумфальна ўзвышаецца пасярод класа. Ззаду ад яе стаіць ашаломленая Моніка. Я пайду завару гарбаты. Тодар. Вось все, тэма цэцак раскрыта атрымліваецца. Бачыце, мне нічога нават рабіць не трэба. Тэма цэцак раскрытая. Ну да, яны дзеці, сапраўды. Праўда. Пачакайце, у мяне гэта штатыў раскруціўся. Ну да, цыцкі дарослай жанчыны, гэта... Уф. Юра сыходзіць. Нацукі з пустым выразам твару садзіцца за парту, ей на погляд накіраваны ў нікуды. А, дык вось чаму Сайора віцэ-прэзідэнт... вось чаму Сайора віцэ-прэзідэнтка клуба. Шапчуе Моніцы. Я і цябе, і сябе, усіх. Маркі можна таксама за кампанію, таму што, ну, гэтым чаце таксама. Всім боньк. Гэта бонь для ўсіх. Вось. Вось зараз. Будзе бонь для ўсіх.
Боньк. Яна киває адказ. Шчыра кажучы, можа, здаецца, быццам бы я добры лідар і магу арганізаваць тое сёе, але я не зусім добра ладжу з людзьмі. Я нават не змагла прымусіць сябе ўмяшацца. Мне, як прэзідэнту клуба, сорамна за гэты выпадак. Ну, я не магу цябе вінаваціць. Я ж таксама не змог нічога зрабіць. Нашы саёры па-свойму дзіўныя, так? Мабыць, так. Магчыма, у яе вецер у галаве, але часам нават дзіўна ж, яна добра ведае, што трэба зрабіць або сказаць. Ясна. Беражы яе, добра? Я не хацела б бачыць яе боль. І не толькі ты. Можаш на мяне разлічваць. Моніка так міла усміхаецца мне, што ў мяне перахапляе дыханне. Такі шчыры чалавек сапраўды добры прэзідэнт, што б яна не казала. А яшчэ лепшая прэзідэнтка. Калі б толькі мне выдаўся шанец больш з ёй пагутарыць. Ну што, сябры, напэўна, пара разыходзіцца. Як вам спадабаўся абмен вершамі? Было вельмі весела. Могу сказаць, што каштоўны вопыт. Было нядрэнна. Збольшага. Богема, а што ты думаеш? Так, я з усімі згодная. Гэта выдатная тэма для сумеснага абмеркавання. Выдатна? У такім выпадку заўтра зробім тое ж самае. Магчыма, вы даведаліся нешта карысна ад сваіх сяброў. Так што вашы вершы з гэтага часу стануць яшчэ лепш. Я задумваюся. Я сапраўды даведаўся, якія вершы падабаюцца кожнай з дзяўчат. Крыху ўдачы, я ўпэўнены, што мне ўдасца ўразіць дзяўчыну, якая цікавіць мяне. Выяўшыўшы такую перспектыўную магчымасць, я ківаю сам сабе. Богема! Пойдзем дадому? Канешне, ідзем. Саёра адорвае мяне прамяністай усмешкай. Мы з Саёрай і праўда даўно не праводзілі столькі часу разам. І я пакрыўлю душой, калі скажу, што мне не падабаецца. Саёры, наконт таго, што здарылася, ты пра што? Ну, наконт Юры з Нацукі. Часта у вас такое? Не-не-не. Па праўдзе, сёння ўпершыню убачыла, як яны так шапіліся. Я запэўніваю, яны выдатныя людзі. Ты ж не ненавідзіш іх? Не, нічога такого. Я просто хацеў паслухаць твоё меркаванне. Цяпер я разумею, чаму вы пасябравалі. Ведаеш, Богема, добра, што я магу праводзіць час разам з табой у клубе. Але тое, як ты добра паладзіў з усімі, робіць мяне па-сапраўднаму шчаслівай. А яшчэ я думаю, што ты ўсім вельмі спадабаўся. Ды ну цябе! Кожны дзень цяпер будзе такім вясёлым. Думаецца, мне Саёра яшчэ не ўцяміла, у якой сітуацыі я апынуўся. Вядома, прыгожа з усімі сябраваць, але ці варта спыняцца на гэтым? Мы паглядзім, што чакае нас у будучыні Саёры. Я паляпаў Саёры па плячы. Гэта былі хутчэй думкі ўслых, але Саёры часам зручна было выкарыстоўваць для свайго ўнутранага маналогу. Вядома! Так, усё ў маіх руках. О, Валянцінка, няхай будзе. Пусть заўтра дзень святога Валянціна. Зефір. Трускалкі. Ружовы. Цукеркі. Ледзянец. Дэпрэсія. Ваніль. Чароўны. Салодкі.
Кохання. Миленькі. Парфе. Блін, напевно, те ж слово обираю, гэта дрэнна. Шчанюк. Скарпетки. Утульнасць. Бліскучы. Цукар. Успамін. Шоколад. Перо. Бантик. Бурбалки. У мяне абмежаваны вокабуляр. Падыходзіць да канца яшчэ адзін вучэбны дзень, і вось уже прыйшоў час для яшчэ адной сустрэчы клубу. Слухайце, можа я сабе зраблю гарбаткі пакуль, таму што я занадта шмат трынжу. Напэўна, варта піць чагосьці гараченькага, пакуль я гэта не зламалася. Давайте зробім невялічкі перапыначак. Вы таксама зрабіце сабе гарбатку, калі хочаце, вось якраз будзе час. Я, канечне, разумею, што гэта ў фоне, што падобна маглі сабе 100 разоў рабіць гарбатку, а вось мне... Я адысці не магу, гэта мой стрым, гэта я тут балбачу. Таму давайте я адыду і вернемся да гульні. Вось вам котка. Яна будзе за мяне. Не крыўдзіце яе, калі ласка. Что кажешь, котка? Не. За такое осуждаю. Такое нельга казаць на твічы, котка.
Все, я вернулась. Уф. Карбатка готовая. Зараз криху поп'ю і можна вертатися на трансляцію. А то я відчуваю, як у мене і так голос не той, як у найлепшому стані. Я відчуваю, який він напружений зараз. Добре, кришечку випила, буду в фоні допивати. Подходит до конца еще один учебный день, и вось уже прийшов час для ще одной сустрэчы клубу. За апошнія некалькі дзён я звыкся і цяпер адчуваю сябе больш упэўненым. На ўваходзе ў клас мяне сустракае звычная сцэна. Вітаю, богема! Вітаю, Сайоры. У кагосьці сёння добры настрой. Напэўна, рэч у тым, што яшчэ не прывыкла бачыць цябе ў клубе. Зразумела. Вось жа, як мала трэба для твайго добрага настрою. Але мусіць радасць простым рэчам твая унікальная рыса. Дарэчы, пра простыя рэчы. Я, здаецца, прагаладалася. Разумею, Сайоры, я крышачку таксама. Давай ці разам сходзім, купім што-небудзь пад'есці. Не, дзякуй. Гэта зусім на цябе не падобна. У мяне на гэта свае прычыны. Я не напісала верш. Чаму б нам не зазірнуць у твой кашалёк з Сайоры? А чаго ты так нечакана? Ды просто так. Раптам захацелася на яго паглядзець. Яна звычайна разводзіць на пажэрці. Тарэлачніца. Добра, я таксама, атрымліваецца, зараз тарэлачніца, у тым сэнсе, што я твічоўская садзіржанка. Таму што калі б не донаты, не падтрымка, шчыра, мне было б не было б чаго есці. Таму... Ясна. Сайора, хвалючыся, дастае кашалёк. Тармосіць клямку і адчыняе яго. Затым яна пераварочвае яго дагары нагамі і вытрасае з месціва на парту. Вывальваецца ўсяго некалькі манет. Так і знаў. Я бачу цябе наскрозь, Сайоры. Так нечэсна. Як ты здагадаўся? Элементарна, Ватсон. Было б у цябе дастаткова грошай, ты б прынесла ежу з сабой у клас. Значыць, або ты не галодная, і гэта было повадам, каб прагуляцца, або ты планавала ў апошні момант згадаць, што ўсё згубіла і вымагала грошы ад мяне. Але адно я пра цябе ведаю дакладна. Ты заўжды галодная. Выходзіць, застаецца адзін варыянт. Я здаюся! Не вымушай мяне адчуваць сябе вінаватай! Калі адчуваеш віну, значыць, ты гэта заслужыла. Ну, гэта не заўсёды так. Напэўна. Юра нечакана пачынае хіхікаць. Я не заўважыў, што яна нас падслухвае. Яна, як заўжды, уткнулася носам у кнігу. Я не падслухвала.
Я просто прочитала у книзі твоє сьоє забавне. Юрий, скажи йому, нехай богема позичить мені грошей. Мені нема грошей, Сайори, я сама, бляха, без грошей сижу. Сижу на твічовських донатах. Не утягвай мяне ў гэта, Сайоры. Да гэтага ж табе трэба набываць толькі тое, што ты можаш сабе дазволіць. Кайзерку за 25 грошай у жабцы. Хто мяне тут бонькае? Не ведаю. Шчыра кажучы, пасля такой гарэзнай выхадкі твае пакуты цалкам заслужаныя. А не, што гэта я? Я зусім не тое хацела сказаць. Я вельмі захапілася кнігай. Я так люблю, калі ты кажаш тое, што ў цябе на розуму, Юры. Такое здараецца час ад часу, але гэта твая цікавая рыса. Гэта... Не складана поверить, что ты кажешь сур'ёзна. Аднак ты маеш рацыю. Я поступила не вельмі добра, і мне прыйдзецца прыняць аплату. Расплату. Дакладна. Яшчэ ж не чакала пачуць гэта ад цябе, Сайоры. Мусіць, у кожным з нас сядзіць маленькая чарціня, правда? Хе-хе-хе. А, ты пайшоў мыцца? Ну ідзі мыся. Ці гэтыя мушы, як гэтыя крыповыя мужыкі? А чаму без мяне? Ідзі мыся. Ідзі мый футра. Дзякуй, дзякуй. Хе-хе-хе. Не дазваляю пусціць табе пыл у вочы. Сайора цудоўна асведамляе, што робіць. Не забывайся, яна сказала вам, што прывядзе новага члена клуба, не спытаўшы майго меркавання. Але ты б не прыйшоў, калі б не кексікі. Так што мне нават прыйшлося ўгаворваць нацукі іх прыгатаваць. Вось толькі не трэба з мяне рабіць меркантыльнага брыдкага чалавека, якім я з'яўляюся. Шлёп? Чат. Не, гэта мне. Гэта мне. Адкуль не вазьміся, штосьці плескачом трапляе ў твар Сайоры і падае на парту. Гэта пасрацца. Гэта пасрацца. Ай! Што гэта? Пячэнька? І сапраўды, гэта загорнута ў поліэтылен велізарнае печыва. Сайора аглядаецца. Няўжо гэта цуд? Таму што я заплаціла аддзякаванне. Адзяку. Трэба ж амаль спрацавала. Я якраз збіралася аддаць яго табе. А затым пачала твою балбатню пра кексы. Але ў выніку твая рэакцыя была проста бясцэнная. Нацукі! Гэта так міла з твайго боку. Уябашыць печывам у твар? Я такая шчаслівая. Сайора притуляе печыва да грудзей. Блін, проста з'есі яго. Галя адмена скасоўвае. Ну, міла, да. Блін, калі б хтосьці мне даў здаравеннае печыва, пажадана з бульбы, пажадана без мукі. Я б таксама была такая удзячная. Сайора хутка раздзірае пакет і адкусвае вялікі кавалак. Так смачна! Раптам Сайора рэзка прыкрывае рот рукамі. Я прыкусу мой язык. Выклікалі. Сидзі.
Эхе-хе. Раз якие терни ты готова пройти дзеля одного печива? Нацуки надкусыває своє печиво. А, твоє так само виглядає апетитно, Нацуки. Можна почастоваться? Блин. Не будь ласа на чужие колбасы. Але у тебе з шоколадом. Вядома, а чому, по-твоєму, я дала тобі інше печиво? Ладно. Що на кубку намальовано. Ось що намальовано на кубку. Веселка. Ви з гэтых, ну ми з гэтых. Веселковых. Веселковых поней. Rainbow Dash, да, ну я. І все равно я вельми удячна, що ти со мною поділилася. Хе-хе-хе. Сейру встає з кресла, підходить ззаду на Нацуки і обнімає її. Боже, я зрозуміла. Все ще тримаючи печиво у руці, вона спробує штурхнути від себе Сайори. Сайора просто хоче печиво спіздити. Темне пиво. Я люблю темне пиво. Ось. І колись мені подобалося більш світле, але після того, як я зацінила темне, яно значно лепше. Лепше тільки пшеничне за темне пиво. Тому вельми зайздрошчу. Смачно попіть. Будьмо. Так, темная One Love. Вечер в Бруге. Вечер в Бруге. Уф. Что про портер? Я, до речі, не упевнена, що я колись каштувала портер. Дуже складно знайти некі незвичайні гатунки пива безалкогольні. Я ж п'ю безалкогольні. Вітаю вас, Светка Ліцкага. Давайте розмовляємо про пиве. Ліцкая пшеничка. Цудоўная. Але вечер у Бругі гэта моё улюбёнае пиво ever в огуле. Вітаночки знову, Орегане! Вітаночки! Рада тебе знову бачить. Вітаночки, Могильщик. Вітаю аж 16 котяняток Могильщика. Дякую велике за те, що завітали до мене. Вітанки. 20 драників. Чому менавіта 20? Що відбувається? Мені колись подобався дуже златий базант ягодний, вельми смачний був. Але збітень, ось що саме лепше, збітень. Уф, збітень. Добре. Ух, так. Збітень просто ачмуренны. Вось што сумна у эміграцыі, гэта то, што тут збітень не робяць, не п'юць. Цябе быў кукін-стрым з дранікамі? Блін, я ўсё прапусціла? Капздец! Я ж так хацела паглядзець. Капздец! Так шкада.
Ніндзя забараніла магільчику крынаць дранікі, 20 разоў скарыстала ўзнагароду, не шапаць. Слухай, ну гэта жорстка, вельмі, вельмі жорстка. Вельмі, дуже. Дуже бясконца жорсткасць. Слухай, а калі я нарэшце да вас прыеду ў госці, можа тады таксама зладзіць кукінг-стрым? Я дасведчаная, я ўжо адзін такі стрым, кукінг-стрым, ладзіла рэжысуру прамога этэру, калі я была ў Тодара зэркай. Так бы мовіць, магу прывесці сваю камеру. Плюс у меня телефон ёсць, гэта яшчэ адна камера. Я тады прывозіла з сабой камеру, памятаю. Прывозіла камеру, прывозіла сваё святло, кейлайт, і прывозіла свой пульт, в сэнсе стрім-дэк. І такое пачуццё было, калі я запаковывала все свои шмотки, просто чемодан з тэхнікай. І я думала, блин, куды я еду? Я постараюся. Трэба паглядзець з планамі, што ў мяне на праз тыдзень. Вось. Будзе залежаць ад таго, ці не з'явіцца ў мяне праца. Мажліва, я завітаю да вас праз тыдзень на некалькі дзён, прынамсі. Паглядзім. Так, камандзіроўка рэпарцёрская. Ну, яна рэальна выглядала, я нібыта альбо рэпарцёрка, якая едзе, альбо я не ведаю, парнуху еду здымаць. Таму што, пра парнуху я адразу падумала, таму што ў мяне ж яшчэ і гэты строй быў. Костюм а-ля пакаёвачны, я думала, блин, капздец. Выглядае так, нібыта я еду здымаць зусім не стрым, зусім. Добра. Всё, далей гуляем. Все яшчэ трымаючы печыва ў руцэ. Я, до рэчы, тут жартавала пра дранікі. Тут толькі што персанажцы прыляцела у твар здаравеннае печыва, і я пажартавала пра тое, што трэба, каб мне прыляцела здаравеннае печыва без мукі з бульбай у твар. А тут вы з кукінг-стрыма. Спрабуюць штурхнуць ад сябе Сайоры. Сайора нечакана цягаецца ўперад і адкусвае печыва нацкі. Я так і думала, яна просто хацела спіздзіць печыва. Эй! Ты сур'ёзна гэта зрабіла? Іу. Хі-хі-хі-хі. З поўным ротам Сайора хуценька адыходзіць на бяспечную адлегласць. Мы з Юрай таксама пачынаем смяяцца. А чаму, Рэд, ты часам такое дзіця? Моніка, хоць ты яе абразум? Нацукі абводзіць поглядам пакой. Монікі няма. А куды дзелася Моніка? Добрае пытанне. Яна каго-небудзь папярэджвала, што сёння затрымаецца? Мне яна не казала. Мне тым больш. Як дзіўна. Спадзяюся, у яе ўсё добра. Вядома, яна ў парадку. Напэўна, проста занятая. Так, яна таксама жрэ дзесьці печыва. Урэшце рэшт, яна даволі папулярная. Дык ты думаеш, у яе ёсць? Я б не здзівілася. Упэўненая, у ёй больш прыгажосці, чым ва ўсіх нас разам узятых. Твоя праўда. Даруйце? Раптам дзверы з плескачом расхінаюцца. Прабачце, я вельмі вінаватая. Вось і ты. Вось і ты. Я не хацела спазняцца. Спадзяюся, вы, ребята, за мяне не хваляваліся.
Усё ж між сустрэчай клуба і сустрэчай з хлопцем Моніка выбрала першае. Якая сіла волі! Хлопцам? Ты пра што кажаш? Моніка на мяне глядзіць з неразуменнем. Не звяртай увагі. Так што цябе затрымала? Проста на апошнім занятку у нас было самастойнае навучанне. І калі шчыра, я там страціла лік часу. Лухта нейкая! Ты прынамсі пачула званок. Я, напэўна, не пачула праз тое, што практыкавалася ў гульні на піяніна. Піяніна? Я не ведала, што ты яшчэ і музыкай займаешся. Ды не, я зусім нядаўна пачала. Я заўсёды хацела навучыцца граць на піяніна. Як цудоўна! Моніка, ты проста абавязаная зграць для нас. Моніка глядзіць на мяне. Можа быць, калі я стану лепш у гэтым. Ура! Было б выдатна. Чакаю з нецярпеннем. Сапраўды? У такім выпадку я цябе не расчарую, баема. Моніка ветліва усміхаецца. Толькі не падумай, што я хацеў цябе гнесці. Не хвалюйся. У апошні час я шмат практыкавалася. І я буду рада, калі выдасца шанец паказаць сябе. Ясна. Раз так, то зычу поспехаў. Дзякую. Так, я ж нічого не прапусціла? Ды не, здаецца. Я рашаю не згадваць гарэзныя выхадкі Сайоры. У любым выпадку Нацукі, напэўна, на яе паскардзяцца. Усе расселіся. Сайора неяк змагла ўжо зжэрці сваё велізарнае печыва. Паважаю. Так, трум-тум-тум-тум. Юры зноў глядзіць у кнігу, а Нацукі знікла ў кладоўцы. Праз нейкі час да мяне падыходзіць Нацукі, відавочна чагосьці чакаючы. Так, не хвалюйся, я стрымаў слова. Я выцягваю са сваёй сумкі першы том ванільных дзяўчатак. Нацукі бярэ яго, пасля чаго хутка аглядае, верагодна, каб праверыць, ці не пагнуў я яго. Нас абяцала забіць, калі мы гэта зробім. Гэй, не настолькі неасцярожная. Я ўжо даўно чытаю мангу, ведаеш? Я толькі хацела пераканацца. Ты ж не думаеш, што я параноік? Проста я не кожны дзень даю камусьці сваю мангу. Я зразумела. І я цябе не вінавачу. Як бы там ні было, Том адпраўляецца назад на паліцу. Я возьму наступны, добра? Нацукі ідзе да кладоўкі. Я за ёй. Ты ж раскажаш, што пра яе думаеш? Ты ж раскажаш, што пра яе думаеш? На чым скончыўся гэты Том? Я забылася. Глава скончылася, калі Міноры і Аліса зайшлі. Моніка! Голас Нацукі рэзка праносіцца па пакоі. Я зазіраў унутр. Усе кнігі Нацукі ляжаць на верхняй паліцы. Ты зноў прыбрала маю мангу? Прабач. Ну, мусіць быць, Арыгана, але мы яшчэ не дабраліся. Колькі зараз ужо стрым ідзе? Мы пачалі... Дайце я пагляджу. Я, напэўна, буду як Тодар і Эрыка, якія не дажылі да хорарнай часткі. Ну, вось, 4 амаль з паловай гадзіны. Ну, я шмат адцягваюся, размаўляю. Вось, але 4:20. Карацей, я шмат адцягваюся, мажліва, не дацягнем да гэтай часткі, але я спадзяюся, я буду старацца. Мажліва, я скончу стрым значна пазней. Прабач, Маркі. Я буду, карацей, сёння я наладжаная на тое, каб дайсці далей. Я дайсці далей за Тодара і Эрыку. На іх папярэднім стрыме. Яны, дарэчы, мне здаецца, гэта стрымілі таксама дзесьці каля Дня Святога Валянціна. Здаецца. Мажліва, я не памятаю. Але гэта было гады 2 таму. Ці год. Блін, всё. У мяне таймлайн у галаве. Нічога, Маркі, нічога я не казала, ўсё. Настаўнік раззлаваўся з-за таго, што мы занялі столькі месца ў кладоўцы. Таму мне давялося крыху ўсё пераставіць і прыбрацца. Усё там проста я крыху іх упарадкавала. Верхняя паліца нашмат вышэй галавы Нацукі.
Яна падскоквае, беспаспяхова спрабуючы дасягнуцца да сваёй мангі. Блін, гэта так нязручна. Я зноў перастаўлю ўсё назад. На гэтых паліцах поўна месца. Ды і наогул, яны ж так прыгожа выглядаюць, калі вось так стаяць. Навошта хаваць такую прыгажосць на верхнюю паліцу? Нацукі, там з сцяны стаіць услончык. У кладоўцы ёсць невялікі складаны услончык для ног. Калі хочаш, давай я туды залезу і ўсё табе перадам. Я і сама магу. Нацукі раскладвае услончык. Ты думаеш, я вельмі нізкая, ці што? Я меў на ўвазе... Я ведаю. Ведаеш што? Глядзі і вучыся. Нацукі заскоквае на услончык і тут жа пачынае хадзіць ходырам. Ай, Асцярожна. я ведаю, што раблю. Нават стоячы на лаўцы, Нацукі дацягваецца да верхняй паліцы толькі кончыкамі пальцаў. Я б на гэтым услончыку ўсё дастаў, але Нацукі, як звычайна, упарціцца. Пальцы Нацукі намацваюць адну з невялікіх коробак на самым краі паліцы. Бачыш? Скрынка раптам перакульваецца. У апошні момант Нацукі ловіць яе. Услончык разгойдваецца ўсё мацней. Блядь, што я? Чым я займаюся? Всё? Анібел, возьміце мяне на агучку нейкай хуйні. Ой, я, дарэчы, не паслухала гэтую песню. Давайте паслухаем. Пу-пу. А, у тебе завис? Ой. Зараз я паслухаем крышачку песню. Так, давайте я захаваюся. Хуйня. Ну, добре, что я не зависла, ж правда? Так, кулась класная. Мне падабаюцца ягоныя песні. Іх не тое, каб шмат. Але я спадзяюся, будзе значна больш далей. Ну-ка. А то я вам рекламавала, а сама не паслухала. Оп. Ды вось гэта ўсё. Так, а дзе? А дзе? Незразумела. А дзе? Дзе? Так, нас падманулі. Ці не, вось, сінгл. Всё, нормально. Вось ён. Твой теплый подых за спиной, солодкий вечер с дождем. Я просто стану весной и застанусь с тобой. Что с тобой, что с мной, усім вядома. Тут каханне, не любовь. Давай наново. И твое фото на скрылок у гаманцы и на столе. Заховай до беспамятства у памяти каждый день. Занятую твой алгоритм. Я это невыносная столько травень 23. Твой теплый подых за спиной.
вельмі файная, мілая песенька. Вельмі круто атрымалася. Дадала сабе. І вось гэта другая ягоная песня. Там контент не той, каб шмат. Але зато які. Привіт, дякую за добре. Все мої справи у нормі, суму в очах, тебе здалося. Просто за окнами осінь, а праз 2 дні зима. Заберу все тепло, забере яна, а праз 2 дні зима. Обожаю гэту песню. Заберу все тепло, забере яна. И застанутся только кэш, клиптечки. Разрывали на ковалки сердечки. Без перезарядок и чистых сторонок. Бой без патрона. И застанутся только кэш, клиптечки. Разрывали на ковалки сердечки. Без перезарядок и чистых сторонок. Бой без патрона. Насамрэч, Уладзь, ён вялікі перфекцыяніст. Ён увогуле, акрамя музыкі, ён жа увогуле займаецца монтажом. Ён каларыст і монтажор, і аператар яшчэ. Вось, ён вялікі перфекцыяніст у жыцці, таму ўсё вельмі якасна зроблена. Але зараз, на жаль, п'ємо особним шляхом, сумним одінням, веселі успомини. Як ми не спали. А, да, ён жа ще і стрімер цяпер. Я была ў яго ў гасцях нават на стріме. Вучыла яго, як алёрты ставіць. Заберу все тепло, забере яна, а праз 2 дні зима. Заберу все тепло, забере яна. И застанутся только кэш, клиптечки. Разрывали на ковалки сердечки. Без перезарядок и чистых сторонок. Бой без патрона. И застанутся только кэш, клиптечки. Разрывали на ковалки сердечки. Без перезарядок и чистых сторонок. Бой без Так, ну ён вельмі дзейны хлопец. Вось, стрыміць ён ужо вельмі даўно хацеў пачаць, і ён вось літаральна толькі распачаў. Яго там не тое, каб шмат было трансляцый. Я згодная. Я калі пачынала стрыміць, я прыкладна так і падыходзіла. Пасля я крыху падгарэла. Я вельмі хочацца верыць, што ў яго атрымаецца тое, што не атрымалася ў мяне. З тым, што ён гэтаксама, як і я, ён верыць, што на Twitch у Твіча вялізны патэнцыял у плане аўдыторыі, мажлівасцяў, калабарацыі, супрацы, у тым сэнсе, што гэта вельмі... З гэтага можна рабіць вельмі шмат класных рэчаў. Мы з ім у гэтым вельмі салідарныя. Праблема ў тым, што я крыху стамілася і выйграла, і ўвогуле жыццё здарылася, а ён зараз толькі пачынае, і мне вельмі хочацца спадзявацца, што ў яго вось якраз атрымаецца ўсё, што у яго атрымаецца тое, за што я ўзялася 3 гады таму, што за колькі? 4, і не дала рады, на жаль. Ну, можна вось паглядзець, колькі ўсяго ён робіць, і ён вельмі таленавіты хлопец. Я упэўненая, што у яго ёсць усе мажлівасці, каб зрабіць Белтвіч вялікім, супермедыйным і класным. Гэта не значыцца, што мы нейкія не такія. Я лічу, што мы ўсе вельмі класныя, крутыя, але ў яго вось ёсць нейкія прафесійныя навыкі, якія могуць дапамагчы нам як кам'юніці. Мы шукаем добра, мы шукаем кохання. Ну, мажліва. У мяне ёсць тэндэнцыя зняцэньваць сябе. Мажліва. Мне просто, ведаеш, я крышачку
мне крышачку хочацца рабіць лепш. Я таксама ў некаторым сэнсе перфекцыяністка. Напэўна, не такая, як Уладзь, але мне вельмі хочацца, я вось адчуваю гэтую некаторую стагнацыю на сваім канале і звязаную са стрымамі, у тым сэнсе, што мне хочацца павышаць, напрыклад, узровень якасны таго, як усё выглядае, як усё ну, вось, глядзіцца, чуецца, працуе, але я раблю ўсё, што ў маіх мажлівасцях, але, вядома, тэхнічна, мне здаецца, я у пэўныя моманты выціскаю максімум з таго, што ў мяне ёсць. І з кампа, і з маіх уласных мажлівасцяў як чалавека. Вось. А хочацца больш. У мяне да сябе вельмі вялікая планка. І мне здаецца, што я раблю, магла б рабіць больш і лепш, а у выніку не раблю нічога. Добра. Я спадзяюся. Може, і будзе. Разобраться в себе, бо стратила ту часточку тебе, якую ты Добра. захочешь и Да, у нас святочны стрым. А спіраліцца я магу і па-за стрымом. Гэта я ўмею, я прафесійна гэта раблю. тухне полымя. Добра. Паслухалі, цудоўная песня атрымалася ва ўладзе. Трэба будзе яе ў гэтых у сторках у інстаграме запусціць. Так. Дарэчы, пра біч. Памятаеце, я некалькі стрымоў таму распавядала вось пра сваю сяброўку, якая робіць усялякія скураныя штучкі. Пу-пу-пу. І пры тое, што яна мне на Новы год у мінулым годзе падарыла, я знайшла. Вось, глядзіце. Вось такую штуку яна мне падарыла. Вельмі прыгожая, паглядзіце на гэта. Ружовенькая. Ну, яна ведае, што мне дарыць. Калі ўжо штосьці дарыць, то ружовенькае. Маркі кажа, Тодар падстаўляю дупу. Маркі. Чуў? Чуў. Але штучка прышпільная яна. Ау. Табе бачок? Да, гэта для чацерсаў, якія сябе дрэнна паводзяць. Цікава, вам чутно, як яна вось гэта лязгае? Чулі? Цікава. ASMR, нечаканы ASMR. Хі-хі-хі-хі. Мне не хапае досведу гэтым карыстацца. Мне на палічцы ляжыць. Карацей, ўсё. Гэта будзе для чаціка. Арыгана б'е лыжкай, я б'ю іншымі прыладамі. Чакайце, бліжэй да мікрафона гэта зраблю. Ау. Так, пугай. Ну, она ружовенькая, маленькая. Ну, гук файны. Ну, гэта... Яно не дуже балючае. Мне просто... Калі некалькі разоў запар, то тады, канешне, яно адчуваецца. А калі вось ляснуць просто, тут размяркоўваецца ціск ад гэтай штукі, гэта не балюча. Зусім крышачку. Напэўна, калі гэта вялізныя такія пугі, то ад іх імпакт значна вялікшы. Давайце яшчэ разок, каб вы сябе добра паводзілі, чацік.
Все, будзе вось пуга, а яна ляжыць вось тут. Побач з маім сетапам. Да, вось гэты кліп трэба па-за кантэкстам кідаць у TikTok. Каб людзі на мяне прыходзілі, падпісваліся, а пасля аказвалася, што у мяне тут не нейкія секси-стрымы, а я ўвогуле хуйнёй займаюся нейкай. Так. А ты сябе дрэнна сёння паводзіў? Наколькі дрэнна ты сябе паводзіў? Што ж ты такое рабіў? Мне здаецца, рабіў мне кліп, вельмі сябе добра паводзіў. Ці ты быў дрэнным хлопчыкам? Бляха, твіч не бань, толькі калі ласка. І за такое твіч баніць? Вельмі дрэнным хлопчыкам? Ну, калі ты быў вельмі дрэнным хлопчыкам... Калі ты быў вельмі дрэнным хлопчыкам, то прыйдзецца цябе наказаць. Рыхтуй сраку. Все, наказаны. Перадумаў? Быў добрым хлопчыкам? Не скажем нікому. На наступны дзень моя мама тэліць мне і такая: гэта што за хуйня была? Што за кліпы мне скідваюць? Блин, я спадзяюся, што гэты кліп зараз не глядзіць моя мама, таму што моя мама і мой брат часам глядзяць мае кліпы, это стрым. Часам глядзяць мае стрымы. Бляха, бро, калі ты зараз на стрыме, дай мне знак, я спынюся. Каб не закопваць сябе яшчэ глыбей. Ведаеце, добра, гэта, напэўна, яшчэ не самы крынж. У мяне проста ёсць моя ўжо даволі дарослая пляменніца. Здаецца, ёй 20 у гэтым годзе. Вось, і... Добра, я дрэнная цётка, мы не дужа з ёй стасуемся. Вось, але я баюся, што калі яна убачыць гэты момант, вось яна дакладна памрэ ад крынжу. Вось, каб як забіць чалавека ад крынжа, пакажыце яго на цётку, ці ейную цётку, якая вось гэта робіць на стрыме. У ружовай парыку, вось гэта ўсё. Я баюся, што гэта instant death. Што, ауч, патэйт, ты ўжо добры хлопчык? Я спадзяюся, што ты добры хлопчык. Ужо і не крынж? Не ведаю. Мне здаецца, што калі б я ўбачыла сваю цётку, хаця, напэўна, зараз я ўжо гэта я прыняла крынж у сабе, і я адзіная з крынжом. Напэўна. Усё ж такі я бабка ўжо. Вядома, я гляджу на ўсё праз сваю міленіальска-зеленіальскую прызму. Страціўшы раўнавагу, Нацукі саскоквае з яго, з табурэта, як што, а не з чагосьці іншага. Ну,
атрымліваецца артхаус. Вельмі артхаусна па-беларуску стрым рабіць. На шчасце, яна ўтрымалася на нагах. З пераможным выглядам яна паказвае мне скрынку. Вось! Нацукі, якая ледзь не звалілася, трохі трасецца. Ну ты даеш. Зусім не абавязкова каму-небудзь штосьці даказваць. Ды ўзяць больш вялікія скрыні вось так у цябе не выйдзе. Я бы мог зняць іх, так што... Я сказала, што сама спраўлюся. Мне не патрэбна твоя дапамога, ясна? Я возьму крэсла, так што проста пачакай. Штуркнуўшы мяне, Нацукі выходзіць з каморы. Ну-ка, Крэслы і парты класа ўяўляюць сабой адзінае цэлае, так што ў кладоўку іх наўрад ці можна перасунуць. ага, Нацукі накіроўваецца да стала настаўніка, побач з якім стаіць звычайнае офіснае крэсла. Яна коціць яго да кладоўкі. Задума даволі небяспечная. Крэсла круціцца і катаецца на колах. Але я засвоіў урок, таму вырашыў прамаўчаць. Нацукі залазіць на крэсла, а пасля балансуючы выпроствае ногі. Ад маёй дапамогі яна адмовілася, таму я саджуся ля сцяны побач з дзвярыма і назіраю. вось так. Крынж цячэ ўва мне, і я адзіная з крынжом. І я не ведаю страху, бо ўсё пад уладай вялікага крынжу. Амінь, сістер. Бачыш? Прасцей простага. Нацухі бярэ скрыню з манга і нахіляецца, каб перакласці яе на ніжнюю паліцу. Так, адразу. Гэта дзеці. Дзеці. Крэсла паварочваецца. Нацукі хапаецца за палку. Што ты робіш? Можаш патрымаць крэсла, а не проста глядзець і гультаяваць. Гультаяваць. А хто нядаўна казаў, што не мае патрэбы ў маёй дапамозе? Так, зараз. Я трымаю крэсла, а Нацукі зноў спрабую дацягнуцца да скрынак. Я амаль магу зазірнуць ёй пад спадніцу? Не. Ух. Я прымушаю сябе адвярнуцца. Правільны выбар. Нацукі ніяк не падумала пра гэта. Калі яна зразумее, я мярцвяк. Нацукі бярэ скрыню з поўным выданнем ванільных дзяўчатак. Ух, цяжкая. Эй, баема. Баюся, я ўпаду, калі нахілюся. Згодная. Словы сапраўднага мужчыны. Навошта зазіраць пад чыюсь спадніцу, калі ёсць свая спадніца? Пачакайце. Ну, я зазірнула. Нормально. Хутчэй, возьмі яе. Гык на месцы, як што. Струк ляжыць, адпачывае. Але мне тады давядзецца адпусціць крэсла. Нічога страшнага. Гэта ж толькі на секунду. Давай хутчэй. Добра. Толькі ўстану. Я адпускаю крэсла. Што значыць устану? Нацукі глядзіць на мяне зверху ўніз. Чаму ты там унізе? Не, я нічога там не раблю ўнізе. Ок.
Нацукі выглядае так, быццам нешта зразумела, але калі зрушыцца з места, страціць раўнавагу. Нацукі, скрыня! Ты на что торопился? Ты, блядь, ни на что! Ты что, спробовал поглядеть на мое? Яе ноги пачынаюць дрыжаць. Не, я просто... Нацукі, не варушыся! Просто дай мне скрыню! Ты вычвар! Ты все подстроил! Пошел прочь! Але... Я сама все зроблю! Нечакана крэсла под ногами Нацукі паварочваецца. Нацукі! Праз секунду вакол пануе хаос. Крэсла вылетае з-пад ног Нацукі. Я адчайна спрабую яе злавіць. Яна выпускае скрыню з рук, і ўсё разлятаецца ў розныя бакі. Лаўлю! Всё? F? Я падаю разом з Нацукі. На мяне обваливается гора книг. Все, смерть. Гук смерти з Dark Souls. І мы везем дзяўчыну ў шпіталь. Так, вельмі, вельмі романтычна. Ой-ой-ой. Нацукі спрабуе закрыцца руками, падаючы мне на грудзі. Да куды на грудзі? Не падай мне на грудзі. Ведаеш, як гэта балюча, калі хтосьці упадзе мне на грудзі? Гэта даволі чулівае месца. Пісец. Падай на штосьці іншае, напрыклад, на падлогу. Уф. Асноўны удар прыйшоўся на мою правую руку і спіну. Блядь, толькі не на правую руку і не на спіну. Па-першае, я ўжо не юная дзяўчына, і спіна гэта вельмі важна. Я трэба берагчы. А правая рука ў мяне была зламаная 2 гады таму. Цыцкі не чапаць! Не чапаць! Ух! Блядь. Там дзіцячыя цыцкі. Да я пра свае! Мне похуй на ейныя цыцкі. Похуй абсолютно. Мае цыцкі няхай не чапай. Няхай не падай, блядь, мне на мае цыцкі. Нацукі павольна праходзіць у сябе. Гэта мае гукі. Яна адштурхваецца ад мяне, каб падняцца. Здаецца, яна зразумела, што пад ёй не падлога. Дарма. Што ж яшчэ чапаць? Трэба больш дранікаў. Каб было больш цыцак, я мяркую. Ох, бредота, мерзота! Я атрымліваю кулачком у грудзі. Якой, блядь, кулачком у грудзі? Ты паскуда ябучая. Не! Не чапай мои грудзі, ок? Фу, боже. Сама мерзота, вычварэнка. Фу. Хто ж так робіць-то? Затым Нацукі падымаецца на ногі. Аб чым ты толькі думаў? Блядь, каб ты мяне па цыцкам не біла, калі ласка. Псіх! З вами ўсё ў парадку? Добрай ночы. Не романсім. Дарэчы, даражэнькія, з днём перагорнутых срачак. Тыя, хто па беларускім часе жыве. Вось вам перагорнутая срачка. Вось яна. Бачыце? І вось яшчэ перагорнутая срачка. В Украіне так. Я павіншую тых, хто жыве па ўкраінскім часе пазней. Зараз я віншую тых, хто жыве па беларускім часе. Таму всё. Срачкі ў падліве. Так. Всё. З днём дня. Вы сёння са мной на спатканцы. Я спадзяюся, вы не супраць. Я, канешне,
Я ўвогуле не лічу, што гэта святнае свята, таму што яно часам робіць вельмі сумна. Вось. Але як што, можаце лічыць, што мы з вамі на спатканцы. Таму са святам. З вами ўсё ў парадку? Я чула гучны шум. Нечаканую каморку зазірае Моніка. Моніка! Глядзі, што здарылася з-за таго, што ты прыбрала мангу на верхнюю паліцу. Ты спрабуеш забіць чальцоў клубу, ці што? Дзякуй вялікі. Дзякуй. Я вось яшчэ, добра, я пахвалюся яшчэ. Мне так прыемна, калі заўважаюць тое, што я старалася. Тут яшчэ спаднічка ёсць, панчохі ёсць, але гэта эксклюзіўныя матэрыялы для тых, хто раней прыйшоў на стрым. І я крышачку саромеюся ўсё адно паказваць, гэта занадта шмат. Вітанкі. Блін! Прабач. Ды яшчэ адно. Здаецца, наш новенькі кончаны вычварэнец. Спадзяюся, цяпер ты шчаслівая. Я не... Ты мяне у цыцкі бела кулаком сваім. Жанчына, блядь, хто тут вычварэнка ўвогуле? Так ці інакш я не магу растлумачыць гэтую сітуацыю Моніцы. Я нічога такога не рабіў, клянуся. Ведаю, не хвалюйся. Ціха кажа мне Моніка, здаецца, прынесла. О, не! Моя! Я гляджу ўніз. Нацукі стаіць на каленях, трымае адну з кніг, раскіданых па падлозе. Адна са старонак памялася, і Нацукі адчайна спрабуе яе разгладзіць. Напэўна, кніга ўпала якраз на гэтую старонку. Нацукі і так, і гэтак спрабуе яе разгладзіць, але яе нічога не атрымліваецца. Так, дакладна. Раптам яна кідае гэты занятак, закрывае кнігу і кідае яе на падлогу. Замест таго, каб абурацца, яна панура апускае галаву. Нацукі, ты... Не! Яе голас зрываецца. Па твары цякуць слёзы. Я дапамогу табе выправіць, добра? У гэтым ёсць і мая віна, так што... Усё яшчэ гледзячы пад ногі, Нацукі пампуе... Так, хто карыстаўся промптам? Жарт для дзядоў. Пампуе галавой. Пампуе. Ага. Пампуе. Арыгана. Па-першае, спойлеры. Па-другое, я іду да гэтага. Я вось метанакіравана ўжо 5-ю гадзіну. Мажліва, ўжо 6-ю. Іду. Не. Гэта не так важна. Проста ў мяне сёння не самы добры дзень. Нацукі зноў заліваецца слёзамі. Слязьмі. Я зусім не хацела зрываць на табе злосць. Я сапраўды не хацела. Усё добра. Можа, ты хочаш пагутарыць пра гэта? Нацукі ківае галавой. О, а так можна было? Проста кожны дзень так цяжка. Я ўсяго толькі хачу прыйсці ў клуб і... Нацукі зноў змаўкае. Я не магу ціснуць на яе, таму мне застаецца толькі рабіць тое, што я ўмею. Добра. Я дапамагу табе тут прыбрацца. І перанесу ўсю твою мангу для цябе. Я падымаю другі том ванільных дзяўчатак. Гэта мы адкладзем. Ён дапаможа трохі палепшыць табе настрой, так?
Мы можам яго пачаць пасля таго, як я скончу тут з уборкай. Нацукі глядзіць на мяне вільготнымі ад слёз вачыма. Яе вусны дрыжаць. Ты такі добры для мяне. Так, яна нам цыцкі памяла. Мы ўсе дапамагаем, а яна нам цыцкі памяла. О, ось так. Цыцкі мне памяла. Чуць гэта ад Нацукі вельмі дзіўна. Такога я не чакаў. Ну, ты ж мой сябр, разумееш? Нацукі апускае галаву і зноў схліпвае. Не ведаю, што з ёй сёння адбылося, але адзінае, што я магу для яе зрабіць, быць уважлівым. Наступныя пару хвілін стаіць поўная цішыня, а я збіраю з падлогі раскіданыя кнігі. Я правяраю, што склаў іх у правільным парадку. Праз некаторы час Нацукі пачынае мне дапамагаць. Неўзабаве пасля гэтага мы заканчваем, і я стаўлю скрыню на паліцыю, якую паказваю Нацукі. Пасля гэтага я стаю на лаўку і хутка перастаўляю усе кнігі, што засталіся на верхняй паліцы. Выдатна! Вось неяк так. Я заскокваю з лаўкі. Нацукі адводзіць погляд. Дзякуй. Вітанкі, дзяўчаткі. Хі-хі. Дзяўчаткі. Блін. Я, канешне, тут ужо прыдумала, як агучваць дзяўчатак, але, блін, як было б добра, калі б мне дапамагалі агучваць. Але, напэўна, я зусім ахуела і хачу зашмат. Ах, мары. Ну, ГГ, можа, і мужик, але справа ў тым, што я-то не. На жаль. Мне дасылаюць сэрцыкі, і всё, бомбардзіроўка. Мяне паказваюць па вялікім тэлевізары. Мама, я ў тэлевізары. Всё. Аска, фурык, прр. Всё. Няма за што. Нацукі трымаў у руках том, які адклаў раней. Выдатна, я гатовы. Добра. Нават калі не гатовы, я прымушу. Што, блядь? Ты павінен трымаць сваё слова. Я пра тое, каб палепшыць мне настрой. Ты ахуела, канешне. Калі ты настойваеш, сэнсе. Мы сядаем там же, дзе ў мінулы раз, і я адкрываю другі том. Настрой Нацукі хутка палепшыўся, і яна са смехам паказвае пацешныя сцэны. Яна на здзіўленне уважлівая і заўважае мноства невідавочных жартаў і фонавых элементаў. У выніку мяне ўражвае тое, як у гэтай мандзе ўсё арганічна пераплятаецца. Думаю, Нацукі ўсё ж добры густ. Праз некаторы час, як заўсёды, Моніка прапануе пачытаць адно аднаму вершы. Не засуджваеце дзяўчыну за хуй. Я згодна. Добра, Тодар, ну ты не распавядай ужо ўсім. Ну, ўсё ж такі я саромеюся. Мала што падумаюць, ось... Мяркую, гэта застаецца ў мяне. Ды што я распавесці магу? Шмат чаго можаш распавесці. І што, ты думаеш, у Беларусі у дзяўчыны не можа быць нічога пад спадніцай? Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, які ты наіўны. Ага, у гэты раз ты больш зацікаўлены. Ну, ведаеш, я трохі ўцягнуўся. Хе-хе-хе. Казала ж? Ну-ну. Спадзяюся, гэта ружо. Не, я проста вельмі радая цябе бачыць, Маркі. Гэта праўда. Я вяртаюся на сваё месца і прыбіраю кніжку ў сумку.
Так, ну давайте покажем свой верш уже Нацуки. Хоть она нас заебала, пиздец. Нацуки читае мой верш. Яна пераскоквае вачыма на мяне, затым зноў на верш. Да гэтага моманту яна хутчэй за ўсё перачытала яго ўжо не раз. Шо? Асабіста бачу, як багем у бары мужчынскую прыбіральню хадзіў. Было! Ну, разок. Але было! І што? І што? Хавайся, там дубальтоўка. Не, Марк, я ж кажу, я просто рада тебе бачыць. Там не дубальтоўка, шчыра. Ён настолькі дрэнны? Не дрэнны. Ён добры, вельмі добры, окей? Вось, я сказала. Ух, гэта не павінна было адбыцца. Чаму ты просто не можаш быць дрэнным у гэтым? Мае вершы павінны ўражваць цябе, а не наадварот. Ты спрабуеш уразіць мяне? Вядома, ты думаеш, я дазволю, каб табе мацней спадабаўся твор Юры, а не мой? Ды ну цябе. Ну... У такім выпадку, што не так, калі я паспрабую уразіць цябе? Я скажу табе, Твар Нацукі замірае, нібыта яна нешта усвядоміла. Ты спрабуеш уразіць мяне? Нацукі яшчэ раз энергічна прыбягае вачыма па маім вершы. Пасля верш выслізгвае з яе рук і падае на падлогу. Мне трэба ў туалет. Добра. Пачырванела Нацукі, хутка выходзіць з пакоя. Ну, блядь, жанчына, ну, слухай, ну... Не, ну, я разумею. Там базука, да? Базука. Хей, багема, ты нешта зрабіла з Нацукі? Я толькі што ўбачыла, як яна вылецела, нібы... Ты ж не зрабіў нічога жудаснага? Не. Я толькі сказаў ёй, ком падступіў мне да горла. Мне ніяк не растлумачыць Моніцы, што я спрабую уразіць Нацукі. Мотніка бачыць верш, які ляжыць на пад... І гэта говно, і гэта говно, і гэта говно. І Эрика мае рацыю! Брым-брым-брым-брым-брым-брым! Ну, побегла! Слухай, ну, я цалкам згодная, калі б я была ў літаратурным клубе. І хлопец, які мне падабаецца, напісаў бы мне верш. Я б, напэўна, таксама побегла. Погнали! Welcome to the club, buddy. Ну, так бы мовіць, чаму бы і некалі, так? Па-хуценькаму, ведаеце, на 5 хвіліначак туды-назад. Шмат час не трэба, калі верш добры. Моніка бачыць верш, які ляжыць на падлозе, і хутка падымае яго. Яна чытае яго з усмешкай на твары. Ясна. Ты напісаў гэта для Нацукі, так? Я хачу сказаць, не зусім. А хіба ёй не спадабаўся і твой нядаўні верш? Здзіўляю, як ты добра ведаеш яе густ. Ты ўпэўнены, што не чытаеш, багема? Чытар? Пра што ты? Няважна, проста жартую. Камусьці пашанцавала сёння ноччу? Што там за кліп? Пачакай. Ну і назва, канешне, вельмі інтрыгуючая. Спадзяюся, гэта ружо. Не, я просто вельмі рада цябе бачыць, Маркі. Ясно. Неважно. Хі-хі-хі-хі-хі. Дзякуй вялікі за тое, што робіш кліпы. Шчыра, дзякуй. Можа, зраблю з него тик-ток без кантэксту. Хі-хі. Неважна, просто жартуе. Я зусім не зразумеў жарту Монікі. У любым выпадку, як ты думаеш, што адчувае Нацукі да цябе? О, можаш не адказваць. Будзе пра што падумаць. Эй! Нацукі падыходзіць і выхоплівае верш з рук Монікі. Ніхто з нас не заўважыў, як яна ўвайшла ў клас. Ты чытала гэта, Моніка? Вядома, мне спадабалася.
Ведаеш, табе было б нядрэнна перастаць чытаць рэчы, якія не для цябе. У цябе дрэнная звычка так рабіць. Так, докі-докі, эківокі, вершы пішам, цяжка дышам, вершы чытаем, рэп прыдумляем, ад гора кахання сябе забіваем. Раунд! Але гэты верш напісаў Багема. Я. І мы жа павінны паказаць іх адзін аднаму, хіба не? Нацукі замірае. Відаць, яна забылася, што мой верш тэхнічна доступны для ўсіх. Файна, ну, я думаю, Багем ужо скончыў паказваць яго вам усім. Не той, каб хтосьці захоча гэта чытаць. А наогул я забяру яго сабе. Калі ты настойваеш, Конечно, Тодор, я беру тебя в свой Literature Club. Будешь нашим новым членом. Што? Чаму ты на мяне так глядзіш? Як? Няважна. Нацукі, я дам табе верш, але гэта неяк нечэсна ў стаўленні да Саёры. Яна ж яшчэ не прачытала. І Юры, дарэчы, таксама. І што? Ну, бадай, Багема мае рацыю, Нацукі. Нечэсна, калі ты не дасі ўсім прачытаць. Добра. Нацукі вяртае верш. Усё роўна ёй не спадабаецца. Увогуле, прачытай цяпер мой верш. І не, я не дазволю яго пакінуць сабе. Гэта мой адзіны асобнік. Добра. У тебе будзе проста адзін вялікі бонік зараз. Тры вялікія бонькі. Ды што вы ўсё спойлерыце? Можа і перойдзе, можа і не. Я першы раз гуляю гэтую гульню. Я не ведаю, я нічога не ведаю. Эймі любіць павукоў. Напэўна. Блін. Вось не хапае ў нескладовага яі ў мяне ў шрифтах, відаць. Знаешь, что я чула наконт Эми? Эми любит павуков. Мягких, волосатых, гадких павуков. Тому я з ёй не сябрую. У Эми милый пявучы голос. Я чула, як яна спявае мою любимую песню про каханне. Заўжды, як я чую прыпеў, маё сэрца б'ецца ў рытме песні. Але яна любіць павукоў, таму я з ёй не сябрую. Аднойчы я моцна параніла нагу. Эми дапамагла мне стаць і давяла да бінт-пункта. Мне не хацелася, каб яна мяне кранала. Яна любіць павукоў, так што рукі ў яе напэўна агідныя, таму я з ёй не сябрую. У Эми шмат сяброў. Кожны раз, як я яе бачу, яна з кімсьці размаўляе. Напэўна, яна размаўляе пра павукоў. Што калі яе сябры таксама любяць павукоў, таму я з ёй не сябрую. Мне без розніцы, што ў яе ёсць іншае хобі. Мне без розніцы, што яна трымае гэта пры сабе. Мне без розніцы, што гэта нікому не шкодзіць. Гэта гідка, яна гідкая. Свету было б лепш без аматараў павукоў. Дзякуй вялікі за кліп. Уладзь, вітанкі, ачмурэнны трэк. Мы вось паслухалі на стрыме нядаўна. Вельмі файна атрымалася. Вы чулі новы трэк Уладзя? Хто тут яшчэ не чуў новы трэк Уладзя? Ён атрымаўся цудоўна. Верш класны. Я думаю, што Эрыка зараз сядзіць там і ёй не падабаецца гэты верш, таму што Эрыка любіць павукоў. Я не люблю павукоў, але верш файны.
Я збіраюся расказаць гэта ўсім. Дзякуй вялікі за біцце, кулаць. Дзякуй. Мацюкаецца ў галасіну. Эрыка, усё добра, ніхто не крыўдзіць тваіх павучкоў. А дзе, а куды, а як націснуць далей? Нядрэнна, так? Ну, яе, звычайна, больш простая форма, таму я здзіўленая. Дзякуй вялікі. Сама малявала. Гэты трошкі даўжэйшы за учорашні. Той быў надта кароткі. Я проста разагравалася. Спадзяюся, ты не падумаеш, што гэта быў мой максімум. Не, вядома, не. Ва ўсялякім выпадку ў гэтым вершы вельмі просты сэнс. Сумняваюся, што трэба тлумачыць. Часам ты можаш растлумачыць складаныя пытанні простымі аналогіямі. І гэта дапамагае людзям зразумець, якія яны дурныя. Вось жа кожны так згадзіўся, што герой гэтага верша невуцкі прыдурак. Ты ведаеш такіх людзей? Вядома, нібы гэта тое, як усе думаюць пра мае... Няважна! Пра што хаця? Я напісала так, каб лёгка было параўноўваць з сабою. Ва ўсіх бываюць дзіўныя хобі ці таемныя слабасці. Гэта яна так пра мангу? Галоўнае не памер верша. Так, я так і казала. Калі вось яна казала пра тое, што яе за кароткі верш, я казала, што галоўнае памер, не памер. Мастацкія сродкі, якімі ты карыстаешся ў вершы. Сродкі мастацкай выразнасці. Галоўнае не маштаб, не колькасць словаў, не гэты памер. Часам ты баішся, што, калі людзі дазнаюцца гэтага, яны высмеюць цябе. Але праз гэта людзі выглядаюць па-дурному. Каго хвалюеш, той, каму падабаецца, пакуль гэта нікому не шкодзіць. Я лічу, людзям трэба навучыцца паважаць чужы густ, нават калі ён дзіўны. Згодная. Ну, твоя праўда. Прынамсі, я так могу пра сябе сказаць. І я ўпэўнена, што шмат яшчэ хто таксама зможа. Ведаеш, я радая, што ты можаш ацаніць такі твор. У сэнсе, я ведаю, што я казала пра гэта ўчора. Але я была, мне спадабалася паказваць табе свае творы, таму... Лічу, што табе пашанцавала, добра? Ага. Што ж, дзякуй за шчырасць. У сэнсе, я заўсёды шчырая. Блін, пачакаем да заўтра, добра? Добра, пачакаем. Ок. Так, давайте... О, я больш Монікі не магу паказаць верш. У мяне было на пачатку, я магла паказаць спачатку верш Монікі і ці Нацукі, ці Сайоры, ці Юры. Цяпер у мяне няма опцыі паказаць Монікі. Ну, давайте Сайоры. Ой, Маркі, дзякуй вялікі за расцяжачку. Давай я расцягнусь тады. А то я засидзелася. Давайте захаваюся яшчэ. Neuron Activation? Табе што, спаднічку паказаць, ці што? Запытваю яшчэ, запытваю, і шо? Я подумаю.
Мабуть, дзяўчаты хацелі паглядзець на спадніжку. Дзяўчаты ў чаце, вы хочаце паглядзець на спадніжку? Кричать так, добра, добра, дзяўчаты. Усё для вас. Гэта дакладна дзяўчаты кажуць. Хаця я... І, мажліва, гэта цалкам мажліва. А, слово Ліды... Для Ліды я магу асобна паказаць. Все, дзяўчаткі. Дзяўчаткі задаволеныя, я спадзяюся. Нахіліцца, крычыць Эрыка. Эрыка, даражэнькая. На жаль, калі я нахілюся ў гэтай спаднічцы, мяне забаняць на твічы. Таму нахіляцца я не буду. Там гэтая спаднічка, як ты паспела, напэўна, заўважыць, яна надта караценькая. Я ў ёй не магу нахіляцца. Гэта абсалютна выключана. Вось наступным разам буду казаць хлопцам на стрымах пакажы шорты. Всё. Всё, дзяўчаткі. Прабач, Эрыка. На жаль, я не хачу, каб мяне забанілі на твічы. Таму не будзе контенту. Я табе магу пасля гэта і табе, і Лідзе персанальна паказаць. На твічы не магу. Все, давайте сгоняем до Сайоры, потому что минулым разом яна была апошняя, няхай будзе справядліва. О, божухна! Вийшло так добре, Баєма! Мені подобається, особливо у порівнянні з вчорашнім. О, ти часом занадто ширая, Сайори. Ні, я не хлушу. Я хочу повісити його собі на стіну. Можна? Сайори, ти серйозно перебольшуєш. Я зусім не добрий письменник. Нахилиться просила Ліда, я тільки повторила, бо Тодар не почув. Ось, все, переводиш стрелки. Ліда. Дякую, Ерка. Дякую. Мне шчыра дуже прыемна, тому што я вельмі старалася, сапраўды, каб зрабіць лук на гэты стрым, збірала яго. Вось я яшчэ, дайце яшчэ раз пакажу, я яшчэ нафарбавалася. Кажа Ліда, што вобратка вартая донатаў. Ну мне ўжо сёння маркі крышачку накідаў сабак, таму... Не, ну калі вы хочаце яшчэ мяне закідаць донатамі, то, канешне, я не буду супраць. Закідвайце, калі ласка. Вось, карацей. Мне тут сэрцайка.
І ось тут так само. Дякую велике за кліп. Будеш переглядати тепер? Дякую, дякую велике. Дякую велике Марки за те, що принес Ерику в котину сім'ю. Дякую, дякую, дякую. Ліда каже, що я насумувала, бо їй прийшов не той телефон, але їй стало легше, коли ти показала свій ас. Я нічого там не показала. Їй прийшов не той телефон. А вернуть можна? Блін, як кривдно. Все. Ерика, ти тепер так само у котиной сім'ї. Я не веду, Марк там, напевно, вже сидить. Без грошей. Божух, на дякую велике. Просто розбестив мене жорстко. А там праз нейкі маркетплейс, калі праз маркетплейс, то, напевно, прасцей зворот оформіць. Просто там, ну, гэта даволі проста робіцца, там, пасля у пачкамат можна закінуць і ўсё. Хто ў адных майтках сидіць? Маркі? Я б на гэта паглядзела. А! Яшчэ і Ліду ў котка сям'ю прынёс. Всё, Ліда, табе прыйдзецца сядзець у чаце. Табе Маркі ўзяў Хэп-трейн. Дзякую вялікі, дзякую вялікі. Дзякую вялікі Маркі. Божухна, рэальна разбэсціў мяне, капздец. Чым я гэта заслужыла? Шок. Капец, жесть. На эмпіку? Ну там мусіць быць нешта гэта нармальна працаваць гэта ўсё. Сістэма звароту, рэкламацыі. Дзякуй вялікі. Так неёмка і прыемна. Дзякуй. Ліда кажа, што вельмі ўдзячная Маркі, цісне яму руку і цалуе ягоныя думкі. Ох, Ліда, ты... Давай я табе пакажу, як... Гэта... Цікава, ці ў Маркі ўвогуле гэта... Засталося нешта на ягоным канале. Так. Хто? Так, вельмі шмат кліпаў. Здаецца, вам падабаецца. Так, ой, прабачце. Здаецца, вам падабаецца сёння. Божухна! Маркі, дзякуй вялікі. Яшчэ адно кацянятка прынёс у каціную сям'ю. Так, прыстрэліў. Жесть. Так, блин, у цябе няма контенту ніякага не засталося. Дзе кліпы? Добра. Я не думаю, что можно накидать сабок больше за фолловеров. Мне занадто шмат фолловеров, не проверяй тут. Так, я бачу, что дарма
У мяне засталося, да рэчы. У мяне застаўся контент. Я зараз просто покажу кавалачак... Кавалачак стрыма каляднага, дзе ты быў. Бач, ты не бясследна знік. Зараз. Я все покажу, все покажу. Так, где там? Где? Где там коллабы, плейлисты? Коллабы. Ось. Зараз. Архивные. Так. Ты не мог зникнуть, бо тебя не існує. Ну. Боже, Гнатодар, дякуй. Дякуй великі. Дякуй великі за бітсики. Вось марки. Ну ладно. Ладно, давайте... А что? О, бачыш? Вось бачыш гэтага... Нічого страшного. Гэтага аніме хлопчыка. Гэта марки. Короче, я Гобзик на Твичі стрімлю, а ще на Ютубі стрімлю, і там канал Вверх по-білоруському. Всім вітаночки. А, Тодор, дякуй великі. Оставьте по 2 секунды, как поспеть. Боже! О, дякую великі за новий уровень хайп-трейна. Божечки. Ну, соотносно Шаграэль, Спиніться, хлопчики. на Твічу, почав Не-не-ёмко. саму. Як так? Так само на Твиче и стримы так само на YouTube. Так, это Руди. Давайте повіншуємо. Стільки ж радості, як і... Это Інвіль. О, О, да. О, Тодор. Что ты там пил, Тодор? Улад, дякую великий за битик. Тодор, что ты там пил? Усі п'ють водичку. А, водичку, добре. Добре. Ці гэта была водичка, Тодор. Наступний молоточок. Погнали далее, все. І тепер марки. О, марки. Вітаю всім чатик. Меня зовут Марки, і я починаючий стример, докладніше ютубер, і рад завітати на етерчик до Боєми. Вітаю. Вельми была рада тебе запросить. Итак, яшчэ один дисклеймер, не глядзячы на тое, што... Ты чула, які голас у Маркі? Гэта же просто раз'ёб. Раз'ёб. Блін, трэба яшчэ ісці зараз на... у TikTok. Момант з гарбатай. Гэта ж пиздец. Пиздец. Маркі сладкі песак. Ён не песак. Ён воўк. Не просто песок. Перегляд хомвид. Где гарбата? Архивы, архивные архивы, просто капздец. Так, это напэўна. Не тут. А дзе? А вось. Так, это сюды. Все вам покажу. Архивные видосы. А дзе гук? Я не зразумела, дзе гук?
Блін, а коли я його загружу? Мені з TikTok просто гук прибрав з якоїсь холери, чи що? Ну-ка. Все покажемо. Гарбати. Як вона сказала, можеш повторити таку ж інтонацію гарбати, як вона сказала в голос чуліки? І ще раз сказала. Я слухаю, давай, скажи ще. Начни залетаться. Ровний голос. Ну, ласочка, ну, у мене ломка почалась. Гарбати. Нормально. Не, ну я ж не почулася, то справді шиковно хочеться. Давайте все скажем горбата по черзе. А, давайте конкурс на саме еротичне вимовлення. Хай Інгрід покаже, як вона вміє. Давай, почнемо з Інгрід. Я еротично не вмію, я вмію тільки О боже, як вона каже. Мы так и не сказали горбатый, да? Угу. Хто почне? Я уже говорю, конечно. Скажи ще раз, дороженькі. А, все. Ради треба було. Только за пеньонзи. Богемка, ти там початку пропонував кожному сказати слово гарбата. Ось, Крилатка, примуш кожного сказати слово гарбата. Я тебе прошу, ти можеш. Ну давай. Гомзик, кажи слово горбат. Горбата? У меня ж не такие микрофоны. Нормально. Нормально, Шкаэль. Гарбата. О, май. Давай ты другий раз. Ой, не Саня. Горбата. О, вау. Оу. Так. Инвиль. Гарбата? Ні, мені не отримується. А вы видите, что это сканирование на импостера? Ось зараз. Ну, так, Тодзи, твоя черга, когда горбата. Горбата. О, май, у нас все нравится. Клас. Лепуся. Горбата. О, Шановна. молоточек. Почекай, гэта не супроть мяне мусіць працаваць, гэта наадварот. Ты сам запросил усіх. Марки не сказал горбату, Кого? Ельга, горбату кажи. Горбата. О, май. На японский мотив некий. Молоточек, давай. Не сказаць, а мне... Горбата. Ну так, крыху с такой звар'ятелинкой. Ну, што ёсць, то ёсць. Ігор кажа гарбата. Готовая? Гарбата. Треба буде зробити нарезку у тіктоку, як всі кажуть гарбату. Сама гарбата нарезка. Кіно «Гарбатая гора» вже нові сенси нейкі набуває. Вось, блін. Який файний TikTok був, як файно було. Ну вось, карацей. Вось тепер ви ведаєте лор просто. І почули, як Марки каже гарбата. Це було сексі, так. Це було так сексі. Уф. Гарбата нарезку, блін. А чому на TikTok? Треба його не ведаю, ніяк. Уже стільки людей оттуль не стримить. Жесть. Алды, вось, для тих, хто не ведаў, у нас вось такая была тусовачка. Аднойчы на перастанне мяне сароміць. Нічога не ведаю, Маркі. Было все цудоўна. Я б з задавальненнем паўтарыла. Добре. Ох, успаміны. Ліда кажа, што яна мокрая ад гэтых гарбатаў. Нарабілі чаго, капздец. Чаго нарабілі? Трэба, ведаеце, па праўдзе, вось на наступным разам, калі людзей буду збіраць, трэба будзе, так бы мовіць, сіквел замуціць. А то што гэта мы? Мы можам яшчэ трахнуць стараной. Можам яшчэ. Маркі дакладна можа. І Тодар можа. Я ўпэўненая.
Вось яшчэ паслухаем, як Эрыка кажа гарбату, таму што я тады яе не запрасіла на гэту калабарацыю. Вось, яна тады зусім толькі пачынала. Вось, і па шчырасці, там жа былі нават не ўсе, хто стрыміў на гэтай калабе. І Эрыка, даруй мне дагэтуль няёмка, што я цябе не запрасіла. Вось, проста у мяне ўжо была вось гэтая колькасць вакенцаў у аверлэі, які я зрабіла, і праз гэта я не стала запрашаць яшчэ нікога больш. Акрамя тых, хто ўжо пагадзіўся, таму што я ўжо паспела ўсё зрабіць. Вось. Добра. Працягваем далей. Паўспаміналі былыя часы і вяртаемся да сучаснасці, дзе я крынжую адна, без калабы. Але з цудоўным чатцікам. Я нават не разумею, што чыніў. Но, напэўна, у гэтым і рэч, таму што я паняцця не маю, што мне падабаецца. Господи. Упэўнены, меркаванне Юры будзе хоць трошкі больш канструктыўнае. Ці нават нацкі. Мы ўжо з нацкі пагаварылі, там не было канструктыву. Ты ўпэўненая, што табе гэта падабаецца не толькі таму, што яго напісаў я? А? Ну, часткова гэта так. Думаю, я разумею цябе куды лепш, чым астатнія. Таму, калі я яго чытаю, гэта не проста верш. Гэта верш, які напісаў Багема. Ён мусіць працаваць, я ніколі не спрабавала. Тады, слухай, ну, сапраўды можна разам пагуляць. Я напішу табе у Дыскордзе. Можа, дамовімся на нейкі дзень. І таму ён здаецца ультраасаблівым. Мы можам гэта па чарзе. Я быццам адчуваю твои пачуцці ў ім. Сайоры прыціснула лісток да сваіх грудзей. Зноў, блядь, пра грудзі. Сайоры, ты такая дзіўная. Ну, у мяне няма пэўных крытэрыяў, каб вызначыць, добры верш ці не. Таму я слухаю сваё сэрца. А калі я пачынаю думаць пра тое сёе, значыць, гэта добры верш. І не думаю, што гэта так працуе, але зноў жа, важна ўмець перадаць свае пачуцці. Гэта яна казала. Так, напэўна. Ёсць падвязка з Дыскордам і Верлеем, можна будзе мадэльку падвязаць на это. Ачмурэнная ідэя. Ратацыя хлопцах, ох, блін. Просто жесть. Пайшла хлопцам мяняць сібы пальчаткі. Гэтая Багема. Зараз тут дзяўчатамі гуляецца. Пасля будзе з хлопцамі. Вось яно 14 лютага, што з людзьмі робіць. Калі шчыра, нават не ведаю, які стыль табе падабаецца. Дзякуй, спатрэбіцца. Ну, я нават не ведаю. Я магу, што калабіцца, можна ж і тым, так, як я рабіла раней, у мяне оверлей ёсць для калабаў, кшталту. Усё зроблена дагэтуль, я магу як што паказаць пасля, як гэта ў мяне працуе. Ага! Можа быць. Разберемся. Я таксама. Эх, тады чаму табе не паспрабаваць хоць падумаць пра гэта? О, хочаш напісаць штосьці для мяне? Так міла. Так, сапраўды. Але ты ўвесь час думаеш толькі пра іншых. Табе варта хоць часам паклапаціцца пра сябе. Яна клапоціцца пра сябе. Яна хоча жэрці, яна нас хацела наябаць на пажраць. Яна спіздзіла чужую жрачку. О, добра. Гучыць файна. У нейкі момант табе проста будзе балюча. Ага? Ну, я не зусім зразумела, што ты хацеў сказаць, але я запомню гэта. Боже. У вас іншая паказа. Давайте я альтабнуся. Теперь вось так. А цяпер мусіць правільна быць.
У мяне гульня не дуже стабільна працуе. Вось я ж пераключаюся між сцэнамі, альтабаюся, і вось гэта ўжо не першы раз такое было. Дзякуй вялікі Эрка за то, што звярнула ўвагу. Ну добра, праехалі. Добра, давай паглядзім. Здаецца, мне падабаюцца радасныя вершы. Пачакай, сумныя вершы таксама нічога так. Ад часу можна і таго, і іншае. Дзякуй вялікі, Ліда. Павінна ж быць слова для такіх выпадкаў. Якое слово пасуе? Горка-салодкія. Так, мне падабаюцца сумныя і вясёлыя рэчы. Сумнае і вясёлае? Нават уявіць не магу, каб табе падабалася нешта сумнае. Ну, радасныя мне падабаюцца больш. Але часам у мяне бывае маленькая хмарка ў галаве. І сумны верш мне дапамагае абняць гэту хмарку. І з'яўляецца класная шчаслівая вясёлка. Блін, я памятаю гэты момант на вашым стрыме. Эрка, і... Эх, яшчэ шмат да цікавага. Саёра, гэта на здзіўленне паэтычна. А? Праўда? Ох, куль доўгунца. Магчыма, у мяне стала лепш атрымлівацца выказваць свае эмоцыі. Дзякуй, баема. Я запішу гэта. Цяпер можаш прачытаць мой, добра? Бутэлечкі. Я здымаю свой скальп. Girl. What the fuck? Ніхуя сабе у цябе пачатак. Вось гэта у цябе бітэрсвіт, блядь. Добра, добра. Мастацтва, яно такое бывае. Я сама часам пішу даркавую хуйню. Бутэлечкі. Я здымаю свой скальп бы накрыўку з банкі пячэння. Там я таемна захоўваю свае мроі. Маленькія шарыкі сонца труцца адзін аб аднаго, як у кошыку кацяняты. Я залажу ўнутр указальнымі вялікімі пальцамі і дастаю адзін шарык. Ён цёплай колкі. Але нельга губляць ні хвіліны. Я сую яго ў бутэлечку, каб трымаць у бяспецы. У бутэлечку стаўлю на паліцу да ўсіх астатніх. Шчаслівыя думкі, шчаслівыя думкі, шчаслівыя думкі, цэлы шэраг, і ўсё ў бутэльках. Гэты збор мне робіць шмат сяброў. З бутэлькай праблемы, сыходзяць далой. Бываю сяброў маіх сумны настрой. Паможа бутэлька прагнаць смутку рой. Ноч за ноччу, болей мрой. Сябр за сябрам, больш бутэлечак. Глыбей і глыбей я соваю пальцы. Быццам даследую цёмную пячору, знаходзячы сакрэты па закутках. Усё рыю, скрабу і скрабу. З бутэлек корка ўздыму увесь пыл. Прыдатныя яны яшчэ, як на адзін капыл. Шчэ на паліцах месца досць. Праз вокны дзвераў мутнай глядзець мой сябр-госць. Нарэшце усё гатова. Я пускаю сяброў. Яны ўваходзяць вельмі спешна. Яны што? Так хочуць мае бутэлечкі? Я ліхаманкага дастаю іх з паліцы адну за адной. Падаю кожнаму з сяброў. Усё да адной бутэлечкі. Але штораз, як я адну ўпускаю, яны падаюць і разбіваюцца ля маіх ног. Шчаслівыя думкі, шчаслівыя думкі, шчаслівыя думкі, а з кепкамі валяцца па падлозе. Яны прызначаліся для маіх сяброў. Сяброў, што ўжо не усміхаюцца. Яны крычаць, нешта просяць, спрачаюцца, але я чую толькі рэха, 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 рэха ўнутры маёй галавы. Добра. Не, ну верш неблагі, але крыпе. Kind of. Чорт возьми. Саёра, гэта сапраўды ты напісала? Вядома ж я! Хіба я ўчора не казала, што напішу найлепшы верш на свеце? Так, але у сэнсе не чакаў чагосьці падобнага ад цябе. Моніка мяне шмат чаму навучыла.
І недавно я сутыкнулася са сваімі пачуццямі. Разумею. Але гэта трохі жутка. Жутка? Не, не ў гэтым сэнсе. Мабыць, гэта таму, што я прывык бачыць сябе вясёлай. Ну, ўсё роўна. Я надта замарочваюся. Увогуле, верш атрымаўся выдатна, таму можаш ганарыцца. Ой, дзякуй. Здаецца, я хацела выказаць усё менавіта так. Гэта нават дапамагло мне лепш зразумець уласнае пачуцце. Пісаць вершы чароўна. Здаецца, ты цалкам захапляешся працэсам, так? Спадзяюся, што ты і далей будзеш гэтым займацца. Але пісьменніцтва найлепшае. Буду прыцягваць гэтым займацца да самай сваёй смерці. Ага, не лезь у пекла раней бацькі. У Сайоры заўсёды была звычка горача захапляцца нечым, перш чым закінуць гэта праз тыдзень. Цікава, ці гэта той выпадак? Але запал у яе вачах не дае мне засумаваць. Блін, слухайце, я напэўна пайду зраблю сабе гарбатку, шосьці... Дарэчы, украінскі чацік з Украіны. З днём Святога Валентина вас таксама. Дзякуй за вадзічку. Перапыначак. Вось вам дубця. Гарбата. Так, всё, я пайшла. За вами пасочыць котчыкам. Вы таксама сачыце, каб яна нічога не казала, за што забаняць на твічы, а то яна можа. Что, богема не тая? Это вам яна сказала? Капец.
Ці гэта моя фінальная форма, вы лічыце? Можліва. Але, на жаль, вось я. Усё яшчэ не ў сваёй фінальнай форме. Вітанкі не былі. Вітанкі. Яшчэ не акалбасілася, не? Так, дайте мне хвилиночку. Эту кружечку попью водички и порассасываем постилку для горла. Якая пауза? Боньк. Так, здається, лепш стало. Вярдаємося до справи. Але запалу яе в очах не дае мне засумаваць. Все, показываем Юры верш. Ты все яшчэ крыўдуеш на мяне? Што? За тое, як я паставілася да Нацукі учора. Таму што, чытаючы верш, цяпер я бачу, чаму ты злуешся на мяне. Таму што ты аддаеш перавагу ейным творам. Гэта не так. Мы аддаем перавагу ейным кексікам з кацянятамі. Значыць, калі я не паважаю яе, я не паважаю цябе? Так? Не. Юры, ты, напэўна, не зусім правільна гэта зразумела. Як я магла быць такой дурной? Я ніколі не магу стрымацца. Кожны раз, першым штосьці сказаць, я гэта абдумываю, выстаўляючы сябе нязграбнай, неупэўненай, непрыемнай. Але калі я кажу, не задумваючыся, ўсё, што атрымаў унутры сябе, выплюхваюцца вонкі, праз гэта людзі ненавідзяць мяне. Калі ласка, не прымушай сябе быць у маёй кампаніі. Я ведаю, што Моніка гэтага хоча, але гэта несправядліва ўстаўлена не да цябе, калі ты можаш бавіцца разам з Нацукі і Сайоры. Юры! Так, гэта пераклад ад Анібел. Там, у чаціку. Не, чатик там, напэўна. Там. У чаціку ёсць пасылачка замацаваная. Так. Калі ласка, мне будзе лягчэй, калі ты не будзеш пра гэта турбавацца. Акрамя таго, у мяне ёсць кнігі. Гэта ўсё, што мне трэба. А надо мной? Ну, на экране, да. Там, на небе.
Там на небе размова толькі пра чацік. І пра боньку. Юра сумно усміхнулася і поклала голову на стол. Я засмучана. Я її не ненавиджу, але яна мяне не слухае. Я ўздыхнуў пра сябе. Усё, што я мог зрабіць, гэта прызнаць, што так яно і ёсць. Калі яна хоча, каб яе пакінулі ў спакою, тады ў мяне няма выбару, акрамя як выканаць гэтую просьбу. Так, дайце я захаваюся. Ну што, дзецюкі, усе скончылі з чытаннем вершаў. Я хацела з вамі ўсімі пагаварыць пра тое сёе. Не маглі б вы сабрацца перада мной? Гэта наконт фестывалю? Гэта наконт фестывалю? Ну, накшталт таго. Ох, нам сапраўды трэба ў ім удзельнічаць. Я сумняюся, што ўсяго за некалькі дзён мы зможам падрыхтаваць нешта цікавае. Замест уцягнення новых членаў мы хутчэй за ўсё проста саромемся. Навошта вам новыя члены, калі ёсць мой? Ха-ха! Мяне гэта таксама непакоіць. Падрыхтоўка апошнюю хвіліну не маё. Ды не хвалюйцеся вы так. Мы ўсё зробім проста, добра? Нам спатрэбіцца ўсяго толькі некалькі невялікіх дэкарацый. Сайора нам малявала плакаты, а я зрабіла дызайн лістовак, якія мы будзем раздаваць падчас фестывалю. Добра, гэта ўсё файна, але... Я такі не зразумела, што менавіта мы арганізуем. Ой, прабач, я была ўпэўнена, што ты ўжо ведаеш. Мы арганізуем выступ. Выступ? Моніка... Ага, мы будзем выступаць са сваімі вершамі. Кожны з нас абярэ верш, які будзе чытаць на фестывалі. Але цікавінка ў тым, што мы дазволім прачытаць верш любому ахвотнаму. Сайора якраз піша інфармацыйныя плакаты, каб ва ўсіх быў час падрыхтавацца. Ге-ге! Сайора падымае, паказвае нам плакаты, які толькі што размалявала. Моніка, ты здзекуешся? Я спадзяюся, вы яшчэ не пачалі расклеіваць іх? А? Ну так, пачалі ўжо. Ты думаеш, гэта дрэнная ідэя? Ну не тое, каб... Задумка не дрэнная, але я на гэта не падпісвалася, ведаеш? Я ні за што не буду выступаць перад натоўпам людзей. Я згодная з Нацукі. Я ніколі ў жыцці не змагла зрабіць падобнае. Уявіўшы гэта, Юра люта мэтляе галавой. Дзяўчаткі? Пакінь Сайоры. Я разумею іх рэакцыю. Не забывай, што акрамя гэтых 2 дзён Юры з Нацукі ніколі ні з кім не дзяліліся сваімі вершамі. Я прашу занадта, бо ім прыйдзецца чытаць свае вершы ўслых перад вялікай аўдыторыяй. Я чамусьці згубіла гэты момант. Даруйце мне. Аднак, я ўсё яшчэ лічу, што мы павінны выкласціся на поўную. На нас ляжыць адказнасць за лёс літаратурнага клуба. Калі мы возьмем ініцыятыву і добра выступім, то і іншых натхнім на чытанне вершаў. А чым больш людзей будзе выступаць, тым лепш у нас атрымаецца данесці да іх, наколькі займальнай можа быць літаратура. Так, бо яна раскрывае вашыя пачуцці. Гэта нібы зазірнуць глыбока ўнутр сябе, адкрыць новыя гарызонты ды павесяліцца. Ага, менавіта. Бо якраз з гэтай нагоды мы і сабраліся ў гэтым клубе. Хіба вы бы не хацелі падзяліцца гэтым з іншымі? Натхніць іх на пошук тых жа пачуццяў, што прывялі вас сюды. Я ведаю, што гэта так. Я хацела проста кексікі. Я ведаю, што мы ўсе хацелі б гэтага. І калі ўсё, што для гэтага патрабуецца, гэта прастаяць перад невялікай аўдыторыяй пару хвілін і прачытаць верш, я і не сумняваюся, што ў вас усё атрымаецца. Нацукі і Юра маўчаць. Сайора выглядаю схваляванай. Здаецца, у мяне не застаецца выбару. Я згодная. Я не думаю, што ты просіш занадта. Як па мне, Сайора з Монікай вельмі стараюцца прыцягнуць у клуб новых членаў. Невялікае выступленне найменшае, што мы можам для іх зрабіць. Ну, можа і так, але... Здаецца, у Нацукі не засталося аргументаў. Добра. Напэўна, мне проста трэба прайсці праз гэта.
Выдатна! Фух. Дякую, Нацукі. А ты, Юры? Юры прыгнешана абводзіць позіркам замерлую чаканне твары навокал. Ну і, канешне, ціск. Ох, мяркую, у мяне і выбару няма. Я дакладна была б у літаратурным клубе ў школе, калі б у беларускіх школах былі клубы па інтарэсах. Я не сумневаюся, Эрыка. Я, напэўна, таксама была б. Але у маёй школе не было літаратурнага клуба. Была я, якая хадзіла ў бібліятэку. Значыць, выступаем і ўсё. Юры, ты найлепшая. Гэты клуб калі-небудзь дакладней стане маёй магілай. Божахна, у цябе ўсё выдатна атрымоўваецца, Юры. У такім выпадку перайдзем да клоунага. Я хачу, каб вы все абралі па вершыку. Мы будзем трэніравацца чытаць іх адзін перад адным. Ні за што! Моніка, гэта надта раптоўна. Калі ты не можаш прачытаць верш перад сябрамі, як ты збіраешся чытаць іх перад незнаёмымі? Не хвалюйся. Я буду першай, каб вы адчувалі сябе камфортней. Можна я буду наступнай? Ха-ха, ну вядома. Першае правіла літаратурнага клуба: ніхто не мусіць ведаць пра літаратурны клуб. Я спадзяюся, ты змагла вярнуць сабе заплечнік. Але прыярытэты ты расставіла, канешне. Адмыслова. Так, паглядзім. Моніка гартае сшытак да верша, які прыгатавала для выступу. Пасля чаго ўстае за кафедру. Верш называецца «Як мы лётаем». Верш называецца «Як мы лётаем». Моніка пачынае чытаць. Клас напаўняецца яе чыстым, упэўненым голасам. Больш таго, ейная інтанацыя бездакорная. Яна ведае, як дакладна перадаць эмоцыю кожнага сказа, і ў ейных словах адчуваецца жыццё. У яе ўжо шмат досведу такіх выступаў, ці гэта прыродны талент. Я аглядваюся вакол. Усе неадрыўна глядзяць на Моніку. Саёра выглядае зачараванай. У Юры напружаны выраз твару, які я ніяк не магу зразумець. Урэшце Моніка канчае чытаць. Мы ў чатырох пляскаем у далоні. Моніка пераводзіць дыханне і усміхаецца. Ты так цудоўна выступіла, Моніка! Ха-ха, вялікі дзякуй. Я проста вельмі хацела паказаць добры прыклад. Ты гатова працягнуць Саёры? Я пайду наступнай. Уа? Юры нечакана загарэлася? Юры сціскае ў руках лісток і падымаецца. Апусціўшы галаву, яна паважанымі крокамі збіраецца за кафедру. Верш называецца. Юра ўсхвалявана на нас глядзіць. Ты зможаш, Юры? Гэта Саёра. Ты зможаш, Юры? Ён называецца «Паслявобраз барвовага вока». Калі Юра пачынае чытаць, яе голас дрыжыць. А літаральна толькі што яна рашуча адмаўлялася гэта рабіць. Чаго яна раптам пастанавіла пераадолець сябе? Пасля першай пары радкоў яе голас мяняецца. Я аднойчы пабяжала па яго назад, бо мама запыталася, дзе ён в бібліятэцы, заўсёды пуста, некаму было скрасці. Гэта плюс бібліятэкаў. Выязджай, там нікога няма. Менавіта Нацыянальная бібліятэка Беларусі лепшы каворкінг ever. Там нікога няма. Звычайна. Толькі калі не сезон курсавых дыпломаў, тады там ёсць людзі, вядома. Можа, зараз уже і няма. Калі я там была, то бывала. Але ведала месца, дзе можна схавацца ад усіх. Гэта амаль тое ж самае, калі Юры паглынаюць кнігі. Дрыжачыя словы пераўтвараюцца ў дасканалыя словы энергічнай і смелай жанчыны. Яе верш мае нечаканыя змены рыфмаў і рытмаў, якія яна цудоўна падкрэслівае інтанацыі. Мы назіраем бліск бойкага полымя, што Юры хавала ад усіх. Раптам верш заканчваецца. Мы застылі ашаломленыя. Юры вяртаецца ў рэальнасць і здзіўлена глядзіць вакол, нібы прачнуўшыся ад наслання. Прыйшла моя чарга ратаваць сітуацыю. Я першым пачынаю пляскаць. Астатнія тут жа далучаюцца да мяне, і мы выказваем Юры справядліва заслужанае прызнанне. Мяу!
Мяу. Мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. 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 Мяу, мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. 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 Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Брр, брр, брр. Мяу. Мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу. Мяу, мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу. Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу, мяу. Мяу. Мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу. Мяу, мяу. Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу. Мяу. Мяу, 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 мяу. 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 Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу. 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 Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу. Мяу. Мя, мя, мя. Мя, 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 мя. Мя, мя, мя. Мя, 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 мя. Мя. Мя, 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 мя. Мя, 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 мяу. Мя, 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 мя. Мя, мя, мя. Мя. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу. Мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу.
Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. Добрая праца, Сайоры. Нават Багема мяне пахваліў. Напэўна, гэта добры знак. Што гэта наогул значыць? Атрымалася вельмі прыгожа, Сайоры. Атмасфера верша табе якраз падыходзіць. Але можа стацца, што для іншых вершаў такі спосаб падачы не падыдзе. А, я не зусім разумею. Інакш кажучы, я бачыла некаторыя твае вершы, дзе такі мяккі падыход не будзе працаваць так жа добра. Магчыма, ім спатрэбіцца большы напор. Гэта залежыць ад таго, што ты чытаеш. О, я разумею, што ты хочаш сказаць. Я, практыкавала такія рэчы. Я проста пакуль саромеўся перад усімі. Тады ў наступны раз я папрашу цябе выбраць верш, які кіне табе больш сур'ёзны выклік. Не забывайся, да фестывалю у нас засталося зусім мала часу. Добра! Часаліся лапкі прымусіць мяўкаць, но вельмі файна атрымалася. Вось я па ролях памяўкала, і спадзяюся, вам спадабалася. Дзякуй вялікі за вельмі мэтавае выкарыстанне лапак. Так, хто наступны? А, Нацукі? Не прымушайце мяне выступаць раней, чым выступіць Багема. З вамі ўсё адно не параўнацца. Перш няхай лепш Багема знізіць зададзеную вамі планку, перш чым пайду я. Блядь, ну ты, конечно, паскуда, вось ты так про мяне думаешь. А я до тебе тут заляцаюсь всю телекексику. Нацукі! Все нормально. Мне трэба просто прайсці праз гэта. Праўда, у мяне не той, каб вялікі збор вершаў, так што я зачытаю тое, што падрыхтаваў на сёння. Я падымаюся і іду за кафедру. Усе нібы ўпіліся поглядамі, і праз гэта мне жудасна неёмка. Я зачытаю свой верш. Зачытваю. Паколькі ўпэўненасці ва ўласным стылі ў мяне няма, мне цяжка зачыць за правільнай інтанацыяй. Нягледзячы на гэта, скончыўшы, я атрымаў сваю порцыю апладысментаў. Выбачайце, мне да вас яшчэ як дазор. Хай цябе гэта не моцна турбуе. Добрая праца? Што там? Гэта тое, як я мяўкаю? На мой погляд, рэч хутчэй не ў тваіх здольнасцяў, а ў адсутнасці ўпэўненасці ў стылі. Але з часам гэта пройдзе. Магчыма, і так. Вось і слаўна. Засталася толькі ты, Нацукі. Так, ужо іду. Нацукі неахвотна ўстае з крэсла, не спяшаючыся ідзе да кафедры. Верш называецца... Што вы ўсе на мяне так зырыце? Ты ж выступаеш. Карацей, верш называецца «Скок-скок». Нацукі робіць глыбокі ўдых. Калі яна ж пачынае чытаць, яе незадаволенасць крыху знікае. Яна чытае без асаблівага энтузіязму, але ў самім вершы адчуваюцца рыфма і рытм. Гэта асаблівы стыль Нацукі. Ён на здзіўленне добра працуе, калі верш чытаюць услых. О, дзякуй вялікі, ауч патэйта, дабранач табе. Так, Анібель. Дабранач з днём закаханых. Всё. Дабранач. Салодкіх сненняў. Словы быццам скачуць уверх-уніз, надаючы вершу жыццё. Нацукі заканчвае, і мы пляскаем. Яна панура плюхаецца на сваё крэсла. Было не так страшна, правда ж? Табе лёгка гаварыць. Лепш не прымушай мяне праходзіць праз гэта зноў. Ну затое ты цяпер адчуваеш сябе больш упэўнена, каб зачытаць верш перад большай аўдыторыяй. І
Я хочу сказаць, што якраз перад незнаёмымі людзьмі, калі гэта будзе куды прасцей. Перад іншымі людзьмі я магу быць любой маске. Але калі гаворка ідзе аб маіх сябрах, мне становіцца няёмка. Як нечакана, Нацукі. А вось са мной ўсё якраз наадварот. Што ж, я кажу так, як ёсць, таму... Ну, у такім выпадку наконт фестывалю тамі можна не турбавацца. Падводзячы вынік, я хочу падзякаваць усім за наше сённяшняе дасягненне. Гэта можа быць няпроста, але я спадзяюся, што вы цяпер усе зразумееце, як гэта выступаць перад публікай. Абавязкова выберыце верш для фестывалю і папрацуйце над выразнасцю. Добра? Я займуся буклетамі, так што паведаміце мне загадзя, з чым будзеце выступаць. От чорт. Трэба было б мне знайсці іншы верш для такога мерапрыемства. Всё нормально. Табе не абавязкова браць уласны верш. Я ўжо прыемна здзіўленая, што ты ўкладаеш столькі сіл у наш клуб. Па-сапраўднаму шчаслівая. Ага, так, ніякіх праблем. Ладно, ребята, думаю, на сёння мы можам закругляцца. Я ведаю, што фестываль вось-вось наступіць, але давайте паспрабуем і на заўтра таксама напішам вершы. Пакуль усё атрымліваецца так выдатна, што хацелася працягнуць. А што да мерапрыемства, заўтра мы яго сплануем, і ў нас будуць выхадныя, каб падрыхтавацца. Панядзелак будзе грандыёзны дзень. Не магу дачакацца. Я змагу. Добра. Я ўстаю. Я ніколі не магу праявіць столькі ж энтузіязму, колькі ўсё Сайоры з Монікай, але я хоць паспрабую выступіць годна. Калі гэта дзеля клуба, дзеля таго, каб уразіць Моніку, тады я прыкладу ўсе сілы. Ты гатова ісці, Сайоры? Ага. Я думала, мы хочам уразіць не Моніку, але добра, Моніку таксама можна ўразіць. Паглядзіце на гэтых дваіх, заўсёды дадому ходзяць разам. Гэта так міла, ты не думаеш? Блін, дзяўчаты, толькі не рабіце з камара коня. Але ўсё роўна, гэта, напэўна, прыемна. Ну, і як мне на гэта адказаць? Все ў парадку, багема. Табе нічога не трэба казаць. Добра, пойдзем ужо. Я зноў іду дадому з Сайоры. Хоць прайшло ўсяго некалькі дзён, шмат змянілася ў маім жыцці. Аднак сёння па дарозе дадому Сайоры вядзе сябе значна цішэй, чым звычайна. Слухай, Сайоры. Прабач, я задумалася. Аха, не дзіўна. Я тут думала пра тое сёе. Мне падабаецца, калі мы... То бок... Сайора спрабуе падабраць словы. Карацей, уяві, што аднойчы Нацукі папросіць цябе пайсці з ёй дадому разам. А? Што ты ёй адкажаш? Што гэта за пытанне такое? Ты мяне зараз паставіла ў тупік. Ну, я пойду з Сайоры, хулі. У нас традыцыі. Сайоры, ты правда лічыш, што я прамяняў быць цябе на Нацукі? Але яна такая мілая, і з ёй весела гутарыць. Блін. Я і так яе ў клубе бачу кожны дзень. Да таго ж я ведаю, як ты любіш хадзіць дадому разам. Я б ніколі не пазбавіў цябе гэтага. Магема, ты такі дурны. Часам ты так шмат пра мяне хвалюешся. Нацукі, безумоўна, гэтага заслугоўвае, так што, калі яна захоча... Сайора, я ўжо зрабіў свой выбар. Праўда, я часам зусім не разумею, што ў цябе ў галаве. Прабач. І наогул, які сэнс гаварыць пра тое, што ніколі не адбудзецца. На гэтым размова заканчваецца. Дзіўна бачыць, што Сайоры гэта так моцна турбуе. Я проста хочу паважаць яе інтарэсы і рабіць усё, каб яна была шчаслівая. Акрамя таго, да фестывалю яшчэ некалькі дзён. Хто ведае, што адбудзецца за гэты час. О! Спадніца? Ой. Ну, спадница, допустим. Так, ледянец.
Ні, цукор. Свято. Блискуче. Світлячок. Купол неба. Хихикать. Ружовый. Бурбалки. Успомин. Зяючи. Облоки. Щоки. Зефир. Мотик. Цукерки. Танец. Асалода. Чароўны. Коўдра. Моя спадніца, вядома. Ой, ну трэба ж. Пачынаем адразу. Зноў я апошняя. Окей. Ты зноў практыкавалася граць на піяніна? Так. Ты, мусіць быць, вельмі рашучая. Адкрыла новы клуб і ўсё яшчэ знаходзіш час для піяніна. Я не называла гэта рашучасцю. Хутчэй запал. Знову, гэта гульня, гэта не я. Гэта гульня. Не забывайце, што калі б не было тут вас, не было б я ніякага клуба. Я проста не ў сябе ад шчасця, што вы все пагадзіліся дапамагчы мне з выступам на фестывалі. Хутчэй бы ён наступіў. Усё будзе проста супер. А яшчэ учора ты абуралася праз гэта, хіба не? Ну так. Я маю на ўвазе не наш удзел у фестывалі. Я кажу пра дзень, калі можна нічога не рабіць, гуляць і есці багата ўсяго салодкага. Вельмі нагадвае Сайоры. Моніка, яны ж звычайна гатуюць смажаных кальмараў. Кальмараў? І праз гэта ты чакаеш фестываль? Цікавая прычына. Ой, ну і добра. Хочаш сказаць, што табе не падабаюцца кальмары? Мне вось менавіта ад цябе ад гэтага і не чакала. Я не казала, што яны мне не падабаюцца. І наогул, што значыць менавіта ад цябе? А тое і значыць, што яны у цябе ў імені. Што? Моніка! У маім імені няма нічога падобнага. І ўвогуле гэты жарт згубіўся падчас перакладу на беларускую мову. Анібел! Навошта згубілі мой жарт? Усё роўна. Давайся сканцэнтруемся на падрыхтоўцы да мерапрыемства, добра? Добра, добра.
твоя реакція ўсё роўна не такая пацешная, як у Юры ці Сайоры. Даруй. А дзе уласна кажучы Сайоры? О, вось ты дзе! Сайора сядзіць за парту ў вуглу пакою, таропіўшыся ў пустэчу. Я падышоў да яе. Прывітанне, Сайоры. Я махаю рукой перад ейным тварам. Ты зноў лётаеш у аблоках. Даруй. Не звяртай на мяне ўвагі. Так, панеслася гараченькая па ходзе. Ведаеце, я ўразлівая, я ўжо на гэтых... Я ўжо гэта крышачку сціснулася, так бы мовіць, дзе трэба. У цябе ўсё добра? Вядома? А што можа быць не так? Просто ты ведзеш сябе крыху дзіўна. Прабач, калі надумаў. Божах, ты надта шмат пра мяне турбуешся. Я ў парадку, бачыш? Сайора шырока мне усміхаецца. Не дазваляй мне адцягваць цябе, забаўляйся з астатнімі. Ну, добра. Як скажаш. Перш чым развярнуцца і пайсці да астатніх, я кідаю на Сайору схваляваны погляд. Аднак іх размова ўжо скончылася, і ўсе вярнуліся да сваіх заняткаў. Можа, варта спытаць Моніку аб нездоровых паводзінах Сайоры? Раз яны рыхтаваліся да фестывалю, пэўна, правялі нямала часу разам. Я не ўпэўнена падыходжу да Монікі, якая разбірае на стале нейкія паперы. Багема, як маешся? Слухай, гэта можа прагучаць крыху дзіўна, але... Ці не заўважала ты апошні час... гэта я. Ці не заўважала ты апошні час у паводзінах Сайоры нешта незвычайнае? Нешта незвычайнае? У якім сэнсе? Можа быць, я выдумляю, але мне яна сёння здаецца трохі змрочнай. Вось як. І не магу сказаць, што заўважала за ёй нешта такое. Моніка глядзіць у кут, дзе Сайора абыякава водзіць гумкай уверх-ніз па парце. Можа, яе штосьці турбуе? Для мяне больш дзіўна, што гэта не я цябе пытаюсь, што гэта не я цябе пытаюся пра яе стан, Багема. Ты ж ведаеш яе куды лепш, чым я. Так, але яна амаль ніколі сябе так не паводзіла. Яна заўсёды дзеліцца са мной, калі яе нешта турбуе. Але калі я пра гэта спытаў, яна папросту дала мне адварот-паварот. Прабач, я разумею, што гэта не твая праблема. Я проста хацеў даведацца, раптам табе што-небудзь вядома, забудзь. Не, пачакай! Для мяне гэта не менш важна. Бо я таксама яе сяброўка. І я клапачуся пра членаў свайго клуба. Толькі пра членаў? Давай я сама пагавару з ёй. Ты упэўненая? Здаецца, яна хоча пабыць адна. Сапраўды? Можа, ёй проста цяжка быць адкрытай з аб'ектам сваёй цікавасці? Аб'ектам цікавасці? Што ты маеш на ўвазе? Я кажу пра тое, што яна можа думаць пра цябе, Багема. Пра мяне? Як ты ўвогуле прыйшла да такой высновы? Магчыма, я збалбатну лішняя, але... Ты ведаеш, што ў Сайоры ўсе размовы толькі пра цябе. У гэтай хцівай коткі толькі пошласці. Яна стала значна больш шчаслівай з тых часоў, як ты да нас далучыўся. Нібы яркае полымя ўспыхнула ў яе ўнутры. Што? Не можа быць. Сайоры заўсёды была такой. Яна ўвесь час выпраменьвала сонечнае святло. Яна заўсёды была такой, як раней, так і цяпер. Багема, ты такі пацешны. Ты ніколі не задумваўся, што яна такая вясёлая, толькі калі побач ты з ёй. Вось тут я дакладна сказала непатрэбнае. Прабач, з іншага боку, адкуль мне ведаць? Я не павінна рабіць паспешных высноў, так што проста забудзь усё, што сказала. Я паспрабую пагаварыць з ёй, таму не ламай пакуль над гэтым галаву. Добра. Моніка смазначна усміхаецца. Ведаю, што яна прасіла не думаць пра гэта, але я ўжо разумею, што мне ніяк не выкінуць яе словы з галавы. Моніка ўстае і ідзе да Сайоры. Вітанкі, Раліф, вітанкі. Ты, паходзе, на пачатак прыйшоў. Цікавага.
Яна сядае побач з ёй і на паўгаласу пачынае нешта казаць. Але казала так ціха, што я нічога не чую. Я ўздыхаю, саджуся за парту. Хоць Сайора і не сказала не хвалявацца за яе і весяліцца з астатнімі, гэта немагчыма, пакуль яна сядзіць там цямнейшая за хмару. Наколькі ж моцная яна мне дарагая, калі мяне настолькі прыгнятае гэта. Цяпер у мяне адчуванне, быццам я вяду сябе дзіўна. Гэта амаль пачатак, можна сказаць. Ужо адбываецца ўсякае. Але мне нічога не застаецца, акрамя як чакаць Моніку. Эй! Я падымаю галаву, побач стаіць Нацукі. Ты так і збіраешся сидзець, тупо пільнуючы перад сабою сцяну? У нас не такія доўгія сустрэчы, так што... Прабач. Я не хацеў бы, каб ты хвалявалася. З чаго бы мне з цябе хвалявацца? Я просто... Нацукі кідае позірк у бок. У яе ў руцэ том мангі. Просто... Я тут над адной рэчу галаву ламаю, але мы можам пачаць. Я не прымушу цябе чакаць яшчэ даўжэй. Боже! Выдатна, цяпер я адчуваю сябе скацінай. Калі цябе нешта трывожыць, просто скажы мне пакінуць цябе ў спакоі, і я так і зраблю. То бок, калі ты не захочаш пра гэта гаварыць, або яшчэ штось... Канец сказу яна прамаўляе так ціха, што я лічу. Я гэта не так прачытала. Ды не, я хутчэй за ўсё проста перабольшваю. Я проста думаю пра Сайору, вось і ўсё. Я чамусьці абасралася. Всё, у нас яшчэ адна строчка коду. Пу-пу-пу. Exception. Мне здаецца, у мяне ёсць здагадкі, што зараз адбываецца. Мне здаецца, што Сайоры крышачку выдаляюць. Ты думаў пра яе? Так, яна сёння выглядае нейкай панурай. Але яна мне ў гэтым прызнавацца не хоча. Таму я не магу перастаць думаць пра тое, што з ёй здарылася. Нацухі ўздыхае. Так, па-першае, папрацуй над тым, як выказваць свае думкі. Па-другое, ты ж яе найлепшы сябар, так? Ну так. Правільна. Тады ты павінны больш ёй давяраць. Калі б яна мела патрэбу ў табе, ты бы стаў першым, да каго б яна звярнулася, хіба не? Ну, магчыма, што так. Я хачу сказаць, што ў кожнага чалавека бываюць пахмурныя дні. Ты нікуды ад іх не дзенешся. Хутчэй за ўсё, яна проста не хоча, каб ты хваляваўся за яе, таму нічога сур'ёзнага і не здарылася. Так, яна мне прыкладна тое самае сказала. Можа, мне варта да яе прыслухацца? Так. Калі яна захоча, каб ты пра яе хваляваўся, гэта будзе відавочна. Ага. Мне варта было б з самага пачатку пра гэта падумаць. Нацукі церабіць кнігу, якую трымаю ў руках. Яна шмат для цябе значыць, так? Ты толькі не зразумення, правільна. Мы проста сябруем з дзяцінства. Гэта ж нармальна хвалявацца пра сваіх сяброў. Ты, напрыклад, таксама за мяне хвалюешся, так што... Нічога падобнага! Блін, калі ты ачомаўся, давайце ўжо пачынаць. Добра, добра. Такім чынам, сябры, праз некаторы час Моніка звяртаецца да нас. Я думаю, надышоў час падзяліцца сваімі вершамі. Я не паспяваю і апамяцца, як ужо ўсё вярнулася ў норму. Дзяўчаты ідуць даставаць свае вершы, я прытрымліваюся іх прыкладу. Нашы з Монікай позіркі сустракаюцца, і яна усміхаецца мне. Цікава, пра што яны з Сайорай гутарылі? Каму мне варта паказаць свой верш у першую чаргу? Давайте я покажу Сайоры. Можа, было трэба Монікі паказаць, таму што яна пакрыўдзілася, што яна не першая. Нядрэнна. Ну, годзе, я ж бачу, што не спадабалася. Ну, не турбуйся пра гэта. Ты ж напісаў гэта для кагосьці іншага.
Магчыма, для Нацукі. А? Я не пісаў гэта для кагосьці спецыяльна. Напэўна. Гэта не тое, што я мела на ўвазе. У гэтым няма нічога такога. Ты знаходзіш новых сяброў, як я і спадзявалася. Праз гэта адчуваю сябе вельмі шчаслівай. Ты ж таксама шчаслівы. У гэтым клубе. Ну, вядома, шчаслівы. Выдатненька. Гэта ўсё, што важна для мяне. Дзякуй, Багема. Сайоры, штосьці не так? А? Не, нічога. Я проста сёння крыху стамілася. Хе-хе-хе. Ну, добра. Калі штосьці спатрэбіцца, проста скажы. Добра. Не трэба так пра мяне турбавацца, добра? Можаш пакуль пацешыцца з кім-небудзь яшчэ. Калі ты настойваеш. Ура! Я сёння пайду дадому крыху раней. Сайоры? Скажаш Моніцы, што мне не душыцца, добра? Побачымся заўтра. Перш чым я паспеў што-небудзь сказаць, Сайора весела паскакала з класа, напяваючы сабе пад нос нейкую мелодыю. Каму мне варта паказаць свой верш далей? Ну, давайте Монікі пакажу. Вітаю, Багема. Ужо прыдумаў, з чым выступіш на фестывалі? Ну, клуб — гэта адна рэч, але выступіць на публіцы мне трэба яшчэ крыху падумаць. Добра, я не настойваю. Але што б ты не напісаў, упэўненая, выйдзе выдатна. І я з радасцю пагляджу на твоё выступленне. Ха-ха. У любым выпадку паглядзім на сённяшнія вершы. Ага. Моніка ўзяла аркуш, які атрымаў у руках. Усе яшчэ трымаемся стылю Нацукі, ясна. Табе падабаецца Нацукі, так? Калі... Галоўнае, каб Багема сама не рэдактыт. О, ну ж, Багема. Гэта жутка падазрона, разумееш? Ты праводзіш з ёй столькі часу ў клубе, прыкідваеш, што табе падабаецца манга, ейнае жарсце, захапленне. Ты ведаеш, якая Нацукі. Калі ёй не патураць, яна зненавідзіць мяне. А? Не, мне здаецца, ты ўсё не так зразумеў, Багема. Нацукі не ненавідзіць тых, хто не дае ёй чаго яна хоча. Так, яна самаўпэўненая, але не настолькі эгоістычная. Насамрэч, падобна на тое, што ты адзіны, хто ёй так патурае. Калі гэта так, я гэта ведаў, але падобна не хацеў прызнаваць. Таму мне трэба папрасіць цябе пра тое сёе. Будзь асцярожная. Добра? Нацукі вельмі непрадказальная. Яна часта не ведае, чаго хоча. Яна ўсё-такі самая малодшая тут. Яна можа нават не ведаць, як правільна справіцца з пачуццямі. Усё, што я хочу сказаць, калі здарыцца нешта дрэннае, гэта нашкодзіць усяму клубу. Ты ж не паступіш так са мною, правда? Гэта... Я не ведаю, як адказаць Моніцы. Калі я хвалююся пра яе клуб, неяк несумленна гаварыць пра гэта. Ну, ты разумны. Упэўнена, ты зробіш усё правільна. Моніка міла усміхнулася. Ну, добра. Цяпер я падзялюся сваім вершам з табою, добра? Добра. Лэдзі, што ведаю ўсё. Ёсць адно паданне аб лэдзі, якая бадзяецца па свеце. Лэдзі, што ведаю ўсё. Прыгожая лэдзі, якая знайшла ўсе адказы, усе сэнсы, усе мэты. Усё, што хоць калі спрабавалі знайсці. Вось я, пяро, згублена ў нябёсах ахвяра плыні вятроў. Дзень у дзень я шукаю амаль без надзеі. Ведаю ж, легенд не існуе. Але калі нічога іншага не выходзіць, калі ўсе астатнія мяне пакідаюць, легенда адзінае, што застаецца. Яна апошняя цьменная зорка, што міргае ў смутным небе. Але аднойчы вецер перастае дзьмуць. Я падаю, усё падаю, павольна, быццам пёрка, як сушанае пяро без эмоцый. Але нечая рука ловіць мяне паміж вялікімі указальным пальцамі. Рука прыгожая лэдзі. Я гляджу ёй у вочы і не бачу канца ў яе паглядзе. Лэдзі, што ведаю ўсё, ведае, што я думаю. Не паспела я нічога сказаць, як яна адказала пустым голасам. Я знайшла ўсе адказы, і ўсе з іх былі нічым.
Ніякага сэнсу няма, ніякай мэты няма. Усё, што шукаем мы, немагчыма. Я не твая легенда, твоей легенды не існуе. Подыхам сваім яна зноў кідае мяне ў паветра, ці я падхопліваю парыў ветру. Ведаеш, здаецца, што пошук адказаў на некаторыя пытанні надае жыццю сэнс. Я не філасофствую або нешта такое. Я проста разважала пра гэта, таму вырашыла напісаць. Зразумела. Я нават і не думаў пра гэта так. У пэўным сэнсе гэта амаль што парадаксальна, таму што будзь у нас адказы на ўсе пытанні, які быў бы сэнс ва ўсім гэтым. Ведаеш, я нешта заўважыў, падобна на тое, што амаль усе ў клубе пішуць больш пішуць пра сумныя рэчы, чым пра штосьці вясёлае. Цябе гэта здзіўляе? У сэнсе, калі б усё было добра, тады нам усім не было б пра што пісаць, хіба не? Людзі недвумерныя стварэнні. Ты павінен разумець гэта лепш за ўсіх. Што ты маеш на ўвазе, Моніка? Ты хацела сказаць, што людзі не аднамерныя стварэнні. Так, дакладна. У любым выпадку, вось табе пісьменніцкая парада дня ад Монікі. Ты можаш бянтэжыцца, падзяліцца сваім вершам з іншымі, таму што не ўпэўнены, што ён досыць добры. Ты можаш вельмі засмуціцца, калі атрымаеш млявую рэакцыю на тое, ува што ўклаў сваю душу. Але калі ты знойдзеш людзей, якіх гэта ўжо закапляе паэзія, гэта можа быць куды цікавей. Таму што замест таго, каб гаварыць аб тваіх талентах добра, нядрэнна альбо жудасна, яно больш сфокусуецца на тым, што ты ўклаў, або на тым, над чым яшчэ варта папрацаваць. Гэта стымулюе значна мацней і прымушае цябе хацець працаваць над сабой. Гэта як захоўваюць у сабе маленькі літаратурны клуб. Ты так не лічыш? Гэта моя парада на сёння. Дзякуй за ўвагу. Ну, давай пакажу Нацукі. Паглядзім. Ты сёння поўна імпэту? Вядома. Ты ведаеш, мне падабаецца, як ты пішаш. Я проста здзіўленая. Раней выглядала так, нібыта без складана гэта прызнаць. Ну, вядома. Проста мне трэба было трохі паставіць цябе на месца. Гэта не... У сэнсе не той, каб я саромелася або штосьці такое. Ці зайздросціла. Я праўда не зайздросціла. Зайздросціць таму, што ты аказаўся добрым пісьменнікам. Такая дурная нагода для зайздрасці. Нацукі, Што? ты не вельмі ўпэўнена ў сваіх навыках, так? Пра што ты? Мой стыль відавочна лепшы. Мне спатрэбіўся некаторы час, але, здаецца, нарэшце я зразумеў. Можа, Нацукі паводзіць сябе так ганарыста, таму што яна спрабуе схаваць сваю няёмкасць. Калі яна будзе паводзіць сябе так, быццам яна лепшая, магчыма, астатнія людзі будуць гэтак жа пра яе думаць. Пахема, калі ласка, скажы, што табе падабаюцца мае вершы. Нават калі ты іх цярпець не можаш. Проста скажы, што я лепшая за ўсіх. Мне проста вельмі трэба пачуць гэта ад кагосьці. Вітанкі. Я ведаю, гучыць па-дурному. Але ёсць прычына, чаму я раней ніколі не паказвала іншым свае вершы. Нацукі. Таму што ніхто іх не ўспрымае мяне сер'ёзна. Які сэнс паказваць свае вершы, калі людзі проста пачнуць смяяцца і скажуць: гэта так міла, прямо як ты, Нацукі. Часам я не хачу быць мілай. Але ніхто гэтага не разумее. Я выкладваюся на поўную, калі пішу. Стыль не мае значэння. Ёсць эмоцыі. Чаму ніхто не можа ўбачыць гэтага? Я проста хачу... Нацукі заціхае, магчыма, таму што яе вусны пачынае дрыжаць. Я гляджу ўніз, яе кулакі моцна сціснутыя. Гэй, Нацукі, асцярожна, ты жа парвеш свой верш. Я акуратна цягну верш рукой, пакуль яна аслабляе хватку. Вітанкі, вітаю ў каціным клубе, спадзяюся, табе тут спадабаецца і ты разумееш, пра што я кажу, тому што, шчыра кажучы, я не ўпэўненая, на якой мове ты размаўляеш. Hi, I'm sorry, I don't understand what...
I'm not even sure what language are you speaking. Are you writing me to? But hi. Welcome to the club. Гэта запытваюцца, на якой мове я размаўляю. Добра. Дзякуй, вялікі Ральф. Я кладу на стол і згладжваю скамечаны Нацукі аркуш. Не читай яго! Да таго, як я паспеў у яго ўзяць, Нацукі сцягвае верш са стола. Я абрала Нацукі, таму што яна зрабіла кексікі з кацянятамі. Я дзяўчына проста. Мне даюць кантэнт з кацянятамі, я абіраю чалавека, які мне дае кантэнт з кацянятамі. Окей. Я зразумела. Я зразумела, што гішпанскае. Добра. Так, я таксама так думаю. Так, я не ведаю, як правильно сказаць па-гішпанску прывітанне, але, напэўна, хола. Или ола. Боже, я не пісьменная зусім. Буэнос диас? Мне здаецца, уже буэнос ночес. Эрик. Я не буду. Там нічога добрага. І я не ведаю, што ты... Я ведаю, што ты зносіць не можаш мае вершы. Таму не трэба чытаць гэта, добра? Але я хочу яго прачытаць. Чаму? Таму што мне падабаюцца твои вершы. Правда, падабаюцца. Чаму б я стала суджаць цябе за твой стыль? Не той, каб мой стыль гэта нешта вар'яцкае. У сэнсе сапраўды, калі я чытаў адзін з тваіх вершаў упершыню, я не зусім зразумеў. Але я пазнаў цябе лепей. І Юры памыляюцца, лічачы, што твой стыль больш аматарскі ў параўнанні з ейным. А Саёры, яна заўсёды добразычлівая. Але часам яна так сканцэнтраваная на простым шчасці, што не разумее, чаго людзі сапраўды хочуць. Так, мабыць, я ніколі не думала аб тым, як гэта цяжка для цябе, і я прашу прабачэння, калі я частка праблемы. Цяпер я зразумеў. Ты не толькі мілая, ты значна больш, чым гэта. І... Нацукі, ты зноў гэта робіш. Нацукі зноў вельмі моцна сціскае свой верш. Яна глядзіць уніз, хаваючы ад мяне свае вочы. Я ніколі не разумеў таго, як гэта было складана для яе. Але ў выніку яна прымусіла сябе прыцягнуць рукі і пакласці верш на стол. Ты можаш прачытаць. Просто перагарні. Я не хочу, каб ты глядзеў на мой твар цяпер. Добра, не буду. Бо ты. Для мяне заўтрашні дзень будзе святлейшым, але сённяшні дзень цьмяны, і мне сумна. Ды я ўсё ж гляджу наперад, бо ты глядзіш на мяне. Калі хачу сказаць штось, я крычу, але сапраўдныя пачуцці не выходзяць. Ды зараз мае словы не такія пустыя, бо ты слухаеш мяне. Калі нешта вышэй, я достану дозор, але часам сябе адчуваю малой. Ты пастава мая робіцца крышку вышэйшай, бо ты сядзіш ля мяне. Я веру ў сябе всім сэрцам сваім, але разарвана яно, што рабіць? Ды вера моя стане крыху мацней, бо ты верыш мяне. Заўжды ружка з пачуццямі пачуцця у маіх робіць рагу. Я не добры пісьменнік, але магу, што магу. Мае вершы крыху болей шчырыя, бо ты думаеш пра мяне. Бо ты. Окей. Жесть, она нам написала верш. Просто... Чаму ты на мяне так глядзіш? Калі табе не падабаецца, проста скажы. Я не пакрыўжуся.
Рэч не ў тым, што мне не падабаецца. Я проста не чакаў прачытаць такое. Я, відавочна, не прывык чуць ад цябе такія добрыя словы. Не говори так, дурень. І як ти думаєш, який сенс у поезії? Виказувати тое, що ти не можеш просто сказати. Так, я зразумеў. Даруй, я часам губляю сэнс. У мяне заўсёды добрыя намеры. І я рада, што ты паказала яго мне. Мне спадабалася. Ну, Так, я ж профі, тому Нацукі мямліць зусім не здольна размаўляць упэўнена, як звычайна. просто запомни, што я таксама могу часам думаць пра нешта такое. Ведаеш, калі ты такі добры для мяне, гэта много для мяне значыць. А я рада. Адчуваючы, што Нацукі задаволеная, я пачынаю перадаваць назад яе верш. Але Нацукі аж штурхавае маю руку. Яе маленькія рукі здзівілі мяне сваёй цвёрдасцю. Не трэба. Чаму не? Не хачу я. Блін. Я зразумеў, што робіць Нацукі. Не ў стане быць сумленнай, яна спрабуе сунуць мне свой верш абыходным шляхам. Ну, калі так, я пакіну яго сабе. Замест таго, каб дражніць яе, я вырашыў падыграць. Добра. Калі б ты не пакінуў, я бы... Забудься. Проста я радая, што ты хочаш яго. Нацукі пайшла на попітную і спынілася на гэтым. І гледзячы на яе спробы скаваць, я бачу, як яна лёгенька усміхнулася. Пакуль што гэта ўсё, таму... Прыбяры яго, пакуль ніхто не пабачыў, добра? Добра. Зараз прыбяру. Гэтымі словамі я вяртаюся на сваё месца, дзе я магу схаваць верш Нацукі. Каму мне варта паказаць свой верш далей? Ну, Юры засталася. Напэўна, яна вельмі будзе незадаволеная гэтым. Юры не ў захапленні ад маёй прысутнасці. Бадай, калі яна перадумае, яна падыдзе да мяне. Але цяпер я мушу яе пакінуць. Окей. Такім чынам, сябры, усе падзяліліся адно з адным сваімі вершамі. Таму чаму б нам не пачаць? Пачакай секунду. Я памыляюся, ці ты толькі што неяк дзіўнавата выказалася? Штосьці сапраўды прагучала дзіўна. Так, ладно. Ты змяніла сваю фірмовую фразу пры звароце да членаў клуба. Фірмовую фразу? У мяне такой няма. Божухна! Чаму сёння пануе такая незразумелая атмасфера? Глядзіце, нават у Юры няма да яе імунітэту. Калі ўсё замірае, гэта сведчыць пра тое, што вось-вось адбудзецца нешта жудаснае. У тваіх кнігах можа быць. Слухайце, сёння адзінае адрозненне ў тым, што з намі няма Сайоры. Мабыць, ты маеш рацыю. Сайора заўсёды ведае, як падняць нам настрой, сапраўды. Такое пачуццё, што калі яе няма побач, соваецца нейкі натуральны баланс. Куды яна ўвогуле зваліла? Я думала, яна проста хадзіла сікаць. Нацукі, праяві трохі прыстойнасці. Ой, ды добра! Па праўдзе, яна сябе дрэнна адчувала і пайшла дадому крыху раней. Вось як. Спадзяюся, że ўсё добра. Сур'ёзна? То бок, з усіх магчымых дзён ты вырашыў не ісці з ёй дадому менавіта калі ёй дрэнна? Значыць, гэта ўсё, на што здольная ваша любошча-мілошча? Эй, годзе! Па-першае, перастаньце на выварат інтэрпрэтаваць мае сяброўскія адносіны з Сайоры. Па-другое, яна хіба пазбягала мяне сёння, я не хацеў навязвацца. Такі зацікаўлены выраз скрывіла менавіта Юры? Супакойцеся, дзяўчыны. Я ўжо пагутарыла з ёй, у яе ўсё добра. Што яна сказала? Нам жа пакуль трэба вызначыцца, што засталося падрыхтаваць да фестывалю, таму давайце вырашаць, хто чым зоймецца ў гэтыя выходныя. Я ўжо ведаю, чым займуся. Вядома, Нацукі будзе пекчы кексікі. Але нам спатрэбіцца многа і з рознай начынкай. Нацукі, ты сама зможаш з усім справіцца? Выклік прыняты! Што да мяне, я займуся друкаваннем і падрыхтоўкай улётак. Сайоры дапаможа з афармленнем. А Юры, ты можаш...
Ребята, да поможите придумать что-нибудь для Юры. Я бескорисная. Не, усё зусім не так. Ты увогуле з усіх нас самая таленавітая. Цяпер і Нацукі насупілася. Блін, я, здаецца, зразумеў. Я ніколі не цаніў Сайоры паводле вартасці, але ў такія моманты відавочна, што табе прыходзіцца нелёгка, калі яе няма побач. Можа і так. Але калі я сама не магу праявіць свае лідарскія якасці, то як я магу стаць лепш? Так што, Юры, у цябе вельмі прыгожы почерк. Трэба зрабіць некалькі шыльдаў і дэкарацый, каб стварыць патрэбную атмасферу. Патрэбную атмасферу? Розум, насамрэч, я б з радасцю гэтым занялася. Твар Юры раскамяняецца, калі яна фокусуе погляд на партіі, некалькі разоў сама сабе ківае. Я ўжо бачу, цябе перапоўніваюць ідэі. Вось і выдатна. Ты так вельмі нам дапаможаш, Юры. Цяпер застаўся толькі ты, багема. Той, хто направду бескарысны. Ха-ха, не кажы так. Насамрэч, і перад Нацукі, і перад Юры стаяць даволі складаныя задачы. Твая дапамога ім, напэўна, вельмі спатрэбіцца. Вядома, ты бы мог і мне дапамагчы. Я была бы вельмі удзячная. Значыць, Моніка намякае на тое, што я магу правесці выходны з адной з дзяўчат. І што цікава, яны скажуць на такую прапанову. Я мяркую, мне б не перашкодзіла дапамога. Нават калі ты не ўмееш гатаваць, ёсць куча бруднай працы, з якой ты, напэўна, справішся. Моніка ўсё адно не дасць мне выбару, ды ты наўрад ці захочаш штаны праседжваць. Мармыча Нацукі сабе пад нос падобнае апраўданне. Калі я правільна памятаю, Нацукі, ты неяк сказала, што хацела б усё гатаваць сама. Багема наўрад ці захоча быць побач, калі для цябе ён будзе пятым колам у возе. То бок, праца будзе куды больш эфектыўнай, калі ён дапаможа з дэкарацыямі. Пачакай, я ніколі такога не казала. Хіба можа быць складана зрабіць некалькі дэкарацый? Гэта гучыць як недарэчнае апраўданне, каб багема... Як ты можаш так гаварыць? Гэта надзвычай уедлівая праца. Хочаш сказаць, што гатаваць гэта расплюнуць? Дык вось што ты пра сабе! Дзяўчаты, ну досыць! Давайце ўсе крыху супакоімся. Урэшце рэшт, менавіта багема павінны вырашыць, каму з нас ён хоча дапамагчы. І, дарэчы, у яго яшчэ не было магчымасці правесці час са мною, знаеце. Так што я ўпэўнена, яму было б цікава. Ты толькі што сама сказала? Я таксама здзіўленая. Прабачце, я проста так, да слова. Божахна, мы можам гэта ўжо развязаць. Так, багема, ты же не супраць? У выніку выбіраць табе. Канечне. Згодная. У такім выпадку усе пільна глядзяць на мяне. Блядь, ведаеце, што... Чым займецца ў гэтай выходнай. Слухайце, ведаеце, я, напэўна, хачу пайсці да Сайоры, таму што яна неяк падазрона сышла. Напэўна, лепш з ёй патусіць, ведаеце. Да ну... Гэта значыць, калі пытанне ў тым, каму дапамагчы, я б выбраў Сайоры. У сэнсе, мы жывем побач і ўсё такое. О, дарэчы, паважаныя гледачы, хто жыве па польскім часе. Вось вам таксама, вас з днём перагорнутых дупак. Вось вам перагорнутая дупка. І вось яшчэ перагорнутая дупка. І вось не дупкі, але вось яшчэ іншая дупка. Всё, віншую. Божух, на майму голасу пізда. Напэўна, яшчэ паўгадзінкі ці гадзіну пастрымлю. Мажліва, толькі на гэты момант пачнецца мяса, але мне здаецца, што заўтра я ўвогуле не змагу размаўляць.
У сэнсе выжимаем помощь і все такое. Але Моніка сказала... Я просто не хочу обирать между вами, ок? Что Сайора уже допомагає ёй. Божухна, мы что, настолько для тебя гидные? Да не ж. Прабач, я не хотела ўсё так ускладнять. Просто думай про гэта як пра дапамогу клубу, добра? Так, ну Моніке дапамагае Сайоры, таму... Таму, добра, я выберу Нацуки. Потому что, хотя яна до нас не вельмі файна ставіцца, тады я дапамагу Юры. Блин. Але яна нас заігнорила сёння. Не хочу я ёй дапамагаць, яна нас просто заігнорила к хуям. Я беру Нацуки. Што ж, гатаванне гучыць даволі весела. Акрамя таго, вы сказалі, што тут шмат працы, так што другі чалавек не перашкодзіць. Не хвалюйся, гатаванне гэта цэлая забава. Табе сапраўды правда спадабаецца. Але толькі хвіліну таму ты казала, што... Гэта таму, што... Та якая розніца? Добра, тады... Юры, ты адна справішся? Вядома. Урэшце рэшт, я ўжо звыклася. Добра. Хоць Юры і наддраматызуе, ёй нельга не паспачуваць. Значыць, усё так? Гэта ўсё так? Ці нам трэба яшчэ штосьці абмеркаваць? Не, думаю, мы скончылі. Як настрой? Не магу дачакацца. Усё, акрамя выступу, пройдзе адшмурэнна. Яго можна наогул не лічыць. Баема, а ў цябе якія пачуцці? У мяне? Ну, мне, вядома, цікава паглядзець, як усё атрымаецца. Для мяне гэтага досыць. А што ты скажаш, Юры? Юры? Яна ўсё яшчэ хандрыць. Нацукі таксама пачынаюць дзьмуцца. Гэта ж... Я маю на ўвазе, што гэта не такая ўжо вялікая справа. Праблема можа быць не толькі ў гэтым. Мне здаецца, Юра адчувае, што яе недастаткова шануюць. Спачатку не прыдумалі, чым яе заняць, потым не прапанавалі дапамогу. Але гэта ж не значыць, што... Неспакойны погляд Нацукі скочыць між усімі намі. Слухай! Нацукі падыходзіць да Юры, кладзе ёй рукі на плечы. Юры, ты сапраўды самая таленавітая сярод нас. І з тваёй дапамогай фестываль выйдзе куды больш вясёлы і прывабны. Я хочу сказаць, што кексы, напэўна, таксама дапамогуць, але менавіта ты зробіш атмасферу свята асаблівай. А гэта вельмі важна, улічваючы тое, як людзі хвалююцца перад выступам. Так што, годзе дурыць і падымі сваю самаацэнку. Нацукі апускае плечы Юры і адварочваецца. Ты ж не сур'ёзна гэта сказала, так? Не зусім, але... Юры не адзіны, каго шакаваў учынак Нацукі. Мы з Монікай таксама страцілі даўр маўлення. Каб метавіта Нацукі выдала такую натхняльную прамову, аднак я пачынаю разумець. Нацукі старалася замітаваць Сайоры. Нават калі ў яе гэта не зусім атрымалася, я бачу, што яна спрабавала сказаць тое, што ў такі момент сказала Сайоры. У Сайоры заўсёды атрымліваецца выклікаць ва ўсіх усмешку і прымусіць адчуць упэўненасць у сабе. Прабачце, што паводзіла сябе так. Я зраблю ўсё, што ў маіх сілах. Мы арганізуем грандыёзнае мерапрыемства. Дакладна. Так. Я спадзяюся пабачыць, як усе стараюцца. І з гэтым на сёння здаецца ўсё. Думаю, можна ісці дадому. Добра, але тут яшчэ ненадоўга затрымаюся. Я не паспела амаль нічога прачытаць. Вядома, я ж не пярэчу. Усе пачынаюць збірацца. Моніка з Юрай нешта абмяркоўваючы выходзіць з клуба, я іду за імі. Гэй, куды гэта ты сабраўся? А? Нам ще яшчэ трэба скласці план на выхадныя. Ты б зараз прыйшоў дадому і зразумеў, што ў цябе няма са мной сувязі. О, і сапраўды. Не разумею, як гэта вылецела ў мяне з галавы. А, мяне з галавы. Значыць, добра, што я цябе спыніла. Я дам табе свой тэлефон, окей? І не падумай нічога дзіўнага. З чаго б? Нацукі прадыктавала нумар. Добра. Я зайду да цябе ў нядзелю. І прынясу ўсе неабходныя інгрэдыенты. Пачакай, ты прыйдзеш да мяне?
Ну так? А штось не так? Я меў на ўвазе, раз дапамагаю я, лагічней будзе мне пайсці да цябе. Ага, вядома. Усё адно, як я магу запрасіць у дом хлопца? Бацька мяне заб'е. Сур'ёзна? Нейкі ён надта строгі, на мой погляд. Згодна, але ты можаш уявіць сабе, на што гэта падобна. Калі бацька дома, я толкам нічога рабіць не магу. Карацей, мне проста трэба было выгаварыцца. Цяпер у нас ёсць нашыя тэлефоны. Гэта ўсё, што мне ад цябе было патрэбна. Я напішу табе, калі буду падыходзіць. Давай. Ага. Давай і ты даведаешся, чаму я так люблю гадаваць. Так што чакай ды спадзявайся. Хіба ты не сказала, што збіраешся загрузіць мяне бруднай працай? Я проста так выказалася. Я ж не магла перад усімі паказаць, што вельмі гэтага чакаю. Ты што, сур'ёзна? Ну, штосьці такое. Проста таму, што мне яшчэ ніколі не даводзілася гатаваць з кімсьці. Вось і ўся прычына, таму... Добра, я разумею. Прабач за такую бурную рэакцыю. Ну, я пайду, мабыць. Пабачымся ў нядзелю. Усё роўна. Не магу паверыць. Няўжо Юра прыйдзе да мяне дадому ў нядзелю? Хваляванне нарастае, нібы снежны ком. Я, вядома, ўжо трохі звыкся мець зносіны з ёй у клубе. Але хто ведае, што здарыцца, калі мы будзем разам у іншым месцы? Яна нават сказала мне, што з нецярпеннем гэтага чакае. Хіба я не павінен скарыстацца гэтым шансам і развіць нашы зносіны на новы ўзровень? Ці для гэтага яшчэ вельмі рана? Толькі час пакажа. Блін, гэта гульня больш працяглая, чым я думала. Але да таго моманту я не магу перастаць думаць пра гэта. Я сапраўды не магу чакаць. Вось і наступіла нядзеля. Я ўсё больш непакоюся праз хуткае прыбыццё Юры. Я працягваў... Юры? Да мяне мусіць прыйсці Нацукі? Я працягваў казаць сабе, што няма прычын для турботы, але гэта не зусім дапамагала. Юра відавочны інтраверт і цалкам закрыты чалавек. А? Стойце, штось... Чаму? Без сумненняў, яна адкрыецца крыху больш, калі мы застанемся ўдваіх. Тым часам мы нават зрэдку адменьваліся паведамленнямі. Спачатку яна была вельмі асцярожна, але досыць скора пачала гутарыць смелей. Але калі не думаць пра Юры, я нічога не чула Сайоры з таго часу, як яна сышла з клуба ўчора. У іх заняткую суботу. Не толькі мы перапісваліся ўвесь час, ці штось такое, але ў глыбіні я хваляваўся за яе. Ёсць розніца паміж тым, што сказала Сайора, і тым, што сказала Моніка. Ці сапраўды гэта нармальна не думаць пра пачуцці Сайоры, калі я магу быць патрэбны ёй? Я вырашыў наведацца Сайоры, перш чым прыйдзе Юр. Чаму Юры? Замест таго, каб пытацца, я проста скажу ёй, я заходжу, як мы рабілі гэта раней. Дабраўшыся да хаты Сайоры, пагрукаў дзверы, перш чым увайсці. Зноў жа, мы так часта гулялі разам, што прывыклі проста ўваходзіць у дамы кожнага, быццам бы мы былі сям'ёй. У доме цішыня. Сайоры няма на першым паверсе, так што я вырашыў, што яна вышэй у сваім пакоі. Гэта незвычайна для яе не бегчы і не вітаць мяне. Я не накіраваўся да спальні, дзе я нарэшце знайшоў яе. Сайоры? Вітаю, баем! Я спыніўся ў яе пакоі. Сайора нацягнута усміхаецца, але лёгка заўважыць, што з ёй нешта не так. Паміж намі павісла няёмкая паўза. Ты даўно не прыходзіў вось так, праўда? Напэўна, так. Прайшло столькі часу. Не так ужо і шмат змянілася, так? У пакоі Сайоры беспарадак, як і заўсёды. Я нават пазнаю тых жа плюшавых звяроў і насценныя дэкарацыі, якія ў яе былі гадамі. Калі б ты прыходзіў часцей, тут не было б такога беспарадку. Гэта таму, што рэшце-рэшт я прыбраўся за цябе. Чаму ты раптам зайшоў да мяне? Хіба ты не павінен сёння сустрэцца з Юры? Ты, з Нацукі мусіла сустрэцца. Так, але... Пачакай, адкуль ты ведаеш? Сайора ўжо змяніла тэму. Моніка мне сказала. Для яе натуральна трымаць мяне ў курсе падзей пра падрыхтоўку для фестывалю, хіба не?
А, і праўда. Але што наконт цябе? Хіба ты не збіралася дапамагаць Моніцы сёння? Вядома, але я дапамагаю ёй онлайн. Мы не планавалі сустракацца ці нешта такое. А, значыць, буду толькі я і Юры. Так, Паміж намі павісла яшчэ адна неёмкая паўза. Саюра ўтайропілася ў адну кропку. Усё ў яе дзеяннях было такім нехарактэрным. Я нарэшце перайшоў да сутнасці. Я проста хацеў даведацца, як ты. Пасля таго, як ты сышла ў пятніцу. Калі нешта здарылася, ты не можаш схаваць гэта ад мяне. Я надта добра ведаю цябе. То бок, Саюра усміхаецца, ківаючы галавой. Гэта нядобра, Багема. Што? чаму ўсё не можа быць так, як раней? Гэта ўсё мая віна. Калі б я не стала такой слабой і не выказала свае пачуцці, калі б я не зрабіла гэтую дурную памылку, тады б ты зусім не турбаваўся пра мяне. Ты б не прыйшоў сюды, ты б нават не думаў пра мяне. Але гэта проста маё пакаранне, так? Я атрымліваю пакаранне за свой эгоізм. Я думаю, менавіта таму свет вырашыў, што ты павінен быў прыйсці да мяне сёння. Ён проста хоча памучыць мяне. Хе-хе. Саюры! Я захапіў Саюры за плечы. Што ты такое кажаш? Што ты нагул чуеш, што ты зараз кажаш? Я ведаю, што з табой нешта здарылася. Няма ніякага іншага тлумачэння таму, як ты сябе вядзеш. Таму расказвай. Пакуль я не даведаюся, я не магу думаць ні пра што іншае. Саюра усміхнулася пустой усмешкай. Ты сапраўды загнаў мяне ў пастку, Багема. Але гэта не так. Са мной нічога не здарылася. Я заўсёды была такой. Проста ты бачыш гэта ўпершыню. Бачу што? Пра што ты наогул, Саюры? Хе-хе. Ты збіраешся прымусіць мяне сказаць гэта так, Багема. Мабыць, у гэты раз у мяне няма выбару. Справа ў тым, што усе сваё жыццё я маю вельмі цяжкую дэпрэсію. Ты ведаў? Думаеш, чаму я спазняюся ў школу кожны дзень? Таму што я амаль кожны дзень не магу знайсці нагоду ўстаць з ложка. Які сэнс рабіць штосьці, калі я цалкам усведамляю, наколькі я бескарысная? Навошта ісці ў школу? Навошта есці? Навошта шукаць сяброў? Навошта прымушаць іншых людзей марнаваць сваю энергію і клопат на мяне? Вось як гэта. І вось чаму я хачу зрабіць усіх шчаслівымі, без усялякай турботы пра мяне. У мяне няма словаў. Жыццёвым. Я не магу нават зразумець, як адказаць. Як гэта магчыма, што Саюра хавала ад мяне ўвесь гэты час, што я яе ведаю? Няўжо яна так моцна хацела, каб я проста не думаў пра яе? Чаму, Саюры? Чаму ты ніколі не расказвала мне пра гэта? Мне амаль здаецца, быццам я быў здраджаны, як твой сябра. Таму што, калі б я ведаў, я б зрабіў усё, каб падтрымаць цябе. Нават калі я магу зрабіць зусім трохі. Я б яшчэ больш спрабаваў зрабіць кожны дзень трохі лепшым для цябе. Вось чаму я твой сябар. Усё, што трэба было зрабіць, гэта сказаць мне. Ты зусім не разумееш, Багема. Думаеш, чаму я не расказала табе? Таму што тады ты траціў бы сілы на клопат пра мяне замест таго, каб займацца важнымі рэчамі. Я не хачу, каб ты пра мяне клапаціўся. Гэта дзіўнае, сумна-радаснае пачуццё, калі людзі спрабуюць клапаціцца пра мяне. Часам гэта прыемна. Але яшчэ гэта нібы біта, якая ударыла мяне па галаве. Вось чаму я так хацела, каб ты пасябраваў з усімі. Дапамагаць усім быць шчаслівымі разам – гэта самы добры занятак для мяне. Але потым я выявіла яшчэ штосьці. Бачыць, як ты знаходзіш сяброў і збліжаешся з усімі ў клубе, такое пачуццё, нібы дзеда прабівае маё сэрца. І вось чаму я вырашыла, што свет проста хоча мучыць мяне. Кожны шлях вядзе толькі да болю. Сапраўды, я не разумею. Зусім не разумею тваіх пачуццяў, Саюры. Але мне не трэба разумець. Што мне не давялося зрабіць, каб спыніць твой боль, я зраблю гэта. Не, Багема, не трэба нічога. Зусім нічога. Адзінае, што магло дапамагчы, калі б усё стала, як было раней. Але я была эгоісткай. Я нарэшце паказала табе, які я жудасны чалавек.
Слезы заструменились по твары Сайоры. Я примусила тебя уступить в литературный клуб, потому что я была эгоисткой. І мяне пакарала маё сэрца, якое так дзіўна баліць. І цяпер ты прыйшоў сюды, і я зрабіла балючай табе. Пакутніца зямлі беларускай, так. Я просто слабая і эгоістычная. І гэта ўсё, што я ёсць. І таму я збіраюся прыняць гэтае пакаранне. Таму што я заслужыла яго. Не задумваючыся, я схапіў Сайоры за плечы. Гэтым разам я моцна абняў яе. Ах, богема. Сайора. Так дзіўна таким голосом казаць богема. Мне не важно, что ты адчуваеш ты сябе эгоісткай. Я правда шчаслівы, што ты ўгаварыла мяне ўступіць у клуб. Нават магчымасць бачыць цябе кожны дзень робіць гэта ўсе дні каштоўнымі. Калі я пасябрую з усімі з астатнімі, то гэта проста бонус. Але, калі ласка, не недооцэньвай тое, наколькі я шаную цябе. Інакш і быць не можа. Богема. Сайора не абдымай мяне ў адказ. Нягледзячы на тое, што я схапіў яе, рукі Сайоры застаюцца вісець па баках. Яна пачынае плакаць у майго вуха. Не рабі гэтага. Для мяне. Калі ласка, не рабі гэтага. Богема. Я... Сайора ледзь удавалася гаварыць між ускліпамі. Я не ведаю, ці правільна я раблю. Але ўсё, чаго я хачу, гэта каб яна ведала, што я хвалююся за яе. Калі ты называеш сябе эгоісткай, то ты павінна дазволіць мне таксама быць эгоістам. Усё роўна як, але я дазнаюся, што трэба змяніць. Я праганю гэтае пачуцце. І калі ёсць нешта, што мне трэба зрабіць, то лепш скажы мне. Я раззлуюся, калі ты гэтага не зробіш. Я не ведаю. Я не ведаю. Я не ведаю. Сайора нарэшце мякка абняла мяне ў адказ. Я нічога не ведаю. Мяне вельмі пужае. Я не разумею нічога з сваіх пачуццяў, богема. Адзіныя моманты, калі я нешта адчуваю, гэта калі я адчуваю боль. Але твае тымкі такія цёплыя. І гэта таксама вельмі пужае. Сайора адпускае мяне. Калі яна гэта робіць, я таксама адпускаю яе. Фестываль заўтра. Будзе весела, правда? Хочаш, я праведу ўвесь гэты фестываль з табою? Гэта тое, чаго я хачу. Сапраўды. Мабыць, было б нядрэнна. Так. Сайора выцірае свае вочы. Калі б я мог правесці ўвесь дзень тут, я б так і зрабіў. З усіх дзён, менавіта сёння ў мяне ёсць іншыя планы. Можа, мне трэба адмяніць? Не трэба. Калі ласка, не трэба. Калі ты зробіш гэта, тады я праўда не дарую табе. Але Юра ўжо хутка павінна прыйсці да мяне дадому. Чаму, блядь, Юры? Не хочаш зайсці, дапамагчы? Было б весела. Да майго здзіўлення Сайора пахістала галавой. Прабач, я не ведаю, ці пойдзе гэта на карысць сёння. Ты разумееш, так? Мне складана зразумець цалкам. Але я буду спрабаваць з усіх сіл. Усё добра. Не хвалюйся пра гэта надта моцна. Заўтра ўбачымся. Добра? Добра. Я буду чакаць. Я развітаўся з Сайорай і пакінуў яе. Па дарозе дадому я яшчэ адчуваў сябе неспакойна. Але мне надта нескладана думаць пра гэта. Юра хутка прыйдзе, блядь. Думаю, Сайора права. Я не павінен занадта турбавацца, і заўтра мы дакладна выдатна правядзем час. Я павінен проста засяродзіцца на тым, што чакае наперадзе. Калі я падышоў да свайго дома, я ўбачыў тое, што на мяне не прымусіла мяне запанікаваць. Юры? Слава Богу. Ты трохі ранавата. Даруй, што мяне не было дома. Ты доўга мяне чакала? Не, я толькі падышла. Але я пачала хвалявацца, калі ніхто не адказаў на дзвярны званок. Ты могла проста напісаць мне. Калі б я не ведаў, я б паспешыўся дадому дзеля твайго спакою, што мне бацькоў няма. Я мяркую гэта так. Я не падумала пра гэта чамусьці. Цвярозы розум падказвае гэты варыянт, але я вырашыў не звяртаць на гэта ўвагі. Ну, тады заходзь. Я бачу, ты прынесла з сабою шмат рэчаў. Дакладна.
Не глядзячы на тое, што да мяне прыйшла Юры замесная крыцей, ну, у сэнсе, можа так і трэба, у сэнсе, гэта гульня зараз муціць мыткі свае, вось, але я не супраць, таму што майму голасу ўжо пізда, і Юры размаўляе у мяне спакойным ціхім голасам, што дапаможа мне крыху, напэўна, адпачыць. Я таксама ніхуя не разумею, але, напэўна, у гэтым сэнс, Эрыка. Нас не... Гэта... Незукі, блядь, какие-то... Я ўжо забылася, які. Нацукі, блядь. Незукі, гэта з Demon Slayer. Дык у гэтым сэнс, да. Так, всё, не спойлерыце, нічога я не ведаю. Ніхто нічога не ведаў. У нас чат неафітаў. Дарэчы, танкі. Ты змог знайсці ўсё, што я прасіла набыць? Так, усё неабходна. Сам fucking how. Ну, я спадзяюся, што правільна ўсё зразумеў. Упэўнена, ўсё будзе добра. Я прывёў Юру ў свой пакой. Перш за ўсё, яна з цікаўнасцю азіраецца, што прымушае мяне непакоіцца. Так чыста. Ты, блядь, не пішы нічога ў чаце! Дзякуй, канешне, за спойлер. Не пішы нічога ў чаце, я вельмі прашу. Так, дарэчы, у мяне там унізе, блин, насамрэч мне няёмка, тому што гэта я бачу нік, я разумею, што гэты чалавек не дужа часта з'яўляецца ў чаце, вітанкі, мне вельмі прыемна, што ты штосьці пішаш у чаце, але у мяне правілы, калі я гульню праходжу першы раз, ну, спойлерыць нельга, за гэта часова сцішваюць. І, добра, зараз, мне здаецца, усе мои мадэратары ўжо спунькаюць, вось, таму гэта першае папярэджванне, не рабі так больш, на А. Мы нічога не ведаем, вось, рабі як Ралев, будь гэта больш спрытным, ці спрытнай, карацей, калі не спойлеры, калі ласка. Я прыбраўся тут перад тым, як ты прыйшла, таму гэта вельмі міла з твайго боку. Мне было б вельмі няёмка, калі б у маім пакоі быў срач, пакуль ты тут. Ну, я люблю прыбірацца. Я б з радасцю дапамагла табе. Гэта было б яшчэ больш няёмка. Пачакай, не заглядвай туды! Я схапіў Юры за запясце, калі яна збіралася адкрыць шуфляду ў маім стылі. Хто ўвогуле лезе ў чужую шуфляду ў чужой хаце? Юры! А там шуфлядка адкрываецца, а там... Слухай, добра, калі плётка, а не хуй. Прабач. Слухай, я разумею, не той, каб спойлеры гульні ўжо 100 год, але я... Так. Але я ў яе не гуляла. Я ведаю, у чым асноўны замес, але... Я не ведаю падрабязнасці, таму што я ніколі не гуляла ў гэту гульню, я не глядзела пра всякія праходжанні. То бок я ведаю асноўныя моманты, але я не ведаю падрабязнасцяў, таму без падрабязнасцяў. Атож. Прабач, я чамусьці не падумала. Блядь, ну да, трэба галавой думаць, Юра. Я просто забылася. Усё добра, ніхуя не добра, блядь, убяры свае рукі ад майго страпона. Я адпусціў запясце Юры. Яна паклала абедзве рукі на калені, быццам запэўніваючы, што сочыць за імі. Ну, ці не трэба нам пачаць? Так. У мяне запланавана некалькі рэчаў, з якімі ты можаш мне дапамагчы. Дэкарацыі, астатнія паляпшальнікі атмасферы. Паляпшальнікі атмасферы? Ну, ведаеш... Асвятленне, араматычныя свечкі. Ого, я не думаў, што ты запланавала такія дробязі. Вядома, я хачу дапамагчы нашым гасцям адправіцца ў далёкае месца. Хаця многія зазірнуць да нас проста з цікаўнасці. І дзеля кексаў, я мяркую.
Ну, я дзеля кексу туды і прыйшла. Але я поўная рашучасці ў разе, што прымусіць іх жадаць большага. Гэта выдатна. Лёгка забыцца, што часам чысці надта захапляюся. Захапляюся? Думаю, гэта добрае слово для апісання. Гэта нешта дрэннае? Не, вядома, не. Насамрэч, гэта тое, што мне падабаецца ў табе. Праўда? Мне ад гэтага становіцца спакайней. І трохі радасней. Так, не трэба так хвалявацца. Ты можаш трохі расслабіцца. Расслабіцца? Я прынесла тое сёння для расслаблення. Я збіралася выкарыстоўваць гэта падчас паэтычнага мерапрыемства. Так, напрыклад, паглядзім. Рыецца ў сваёй сумцы, што там такое прынесла. Яна дастае некалькі свечаў і нейкі драўляны цыліндр. Я спадзяюся, што там пуга. І свечкі мы будзем не проста ставіць на палічкі. Так, добра, гэта дзеці. Так, менавіта. Ох, да, будзем дэмана выклікаць. Я зрабіла некалькі пакупак, пакуль ішла сюды, таму гэта апынулася ў маім заплечніку. Я планавала пакрыць вокны чорнай паперай і выкарыстаць свечкі, каб асвятляць пакой. Я думаю, гэта было б цудоўна, ці не так? Гэта было б... Так, гэта было б класна. А што гэта за драўляная штука? О, гэта? Гэта распыляльнік для эфірных алеяў. Наколькі ты знаёмы з ароматэрапіяй? Зусім не знаёмы. Сапраўды? Гэта адзін з маіх улюбёных спосабаў стварыць станоўчую атмасферу. У залежнасці ад выбраных геляў і траў, алеяў і траў, ты можаш змяніць настрой з самага паветра. Ты можаш нават адчуць, як ён праходзіць скрозь твоё цела. Расслабленне, станоўчая энергія, романтыка, разважанне. Гэта амаль што магія. Юра ўзяла цыліндр і націснула на кнопку на яго дне. Праз імгненне тонкая бруя пара пачала падымацца праз маленькую адтуліну на ягонай верхавіне. Ого, пахне вельмі прыемна. І для якога яно настрою? Гэта язмінавы эфірны алей. Пахне кветкамі, крыху аддаючы салодкасцю. Ці не так? Так, гэта добры спосаб апісаць гэты водар. Я брала язмін для фестывалю не толькі таму, што ён расслабляе. Язмін паляпшае твае эмоцыі, дапамагае чуць, як яны струменяцца скрозь твоё цела. Да, воскам на сраку. Уявім, што гэта не дзеці, добра? Не, позна. Табе становіцца цяплей, твоё сэрца б'ецца мацней. Не думаю, што гэта будзе ідэальна для абмену нашымі вершамі. Здаецца, што падыдзе. Але, мабыць, многае пра гэта ведаеш, таму я даверуся твайму выбару. Юра мякка усміхаецца, відавочна задаволеная сабой. Я зноў взяла сваю сумку. Так я ж не дзіцё, я не дзіцё. Мне... Спыніцеся, мяне ж закэнцеляць пасля за гэтую хуйню. Яна зноў взяла сваю сумку, дастала з яе некалькі шпулек тонкіх стужак. Навошта яны? Ну, ты набыў паперу для арыгамі, як я прасіла? Так, яна вось тут. Для арыгамі мы гэтую паперу выкарыстоўваць не будзем. Што я хацела б зрабіць, дык гэта напісаць розныя словы на кожнай паперцы. Нам спатрэбіцца, прыкладна 100. Воу, 100? Як мы іх будзем выкарыстоўваць? Ну, я збіраюся парэзаць стужку на часткі і павесіць іх над дзвярыма ў класны пакой. Пасля мы прымацуем паперкі да стужкі, каб стварыць заслону.
Хіба гэта не цудоўна? Да таго ж, гэта кінецца ў вочы тым, хто будзе праходзіць міма. Можа і завабіць каго-небудзь унутр. Гэта вельмі творчы падыход. Я і не ведаў, што ты такая добрая ў гэтым, Юры. Гэта так? Ну, мяркую, што я станаўлюся злёгку захопленай, як ты і сказаў. Хі-хі. Юры хіхікае, і яе шчокі чырванеюць. Мне здаецца, ці цяпер, калі мы засталіся ўдваіх, яна больш расслабленая. А можа, гэта энтузіязм, які яна адчувае адмену тым, ад чаго яна атрымлівае асалоду. Вось маркер баема. Ты можаш напісаць любыя літары, якія хочаш. Я дапамагу табе, як толькі скончу рэзаць стужкі. А, добра. Седзячы, так, бля, я разумею, дзень закаханых, вось дзень перагорнутых дупах, вы ўсе тут нахорніліся. Спакойна, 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 спакойна. Дыхаем. Квадратика. Что, стало яшчэ горш? Згодная. Пиздец. Едем далей. Седзячы на падлозе разам мы пачалі працаваць. Я акуратна вывозіў розныя літары да кожнай паперцы, усімі сіламі паспрабуючы выправіць свой почерк. Юры разблытала ніткі чырвоных стужак на ўсю іх даўжыню. Пасля яна зазірнула сваю сумку і яшчэ раз дастала ножу. Нож дзіўна прыгожы. На срэбным дзяржанні быў выгравіраны цікавы ўзор. Само лязо акуратна фарбавана ў сінім. Гэта незвычайны нож. Ён выглядае вельмі вытанчана. Ну, збянтэжаная Юра адвярнулася. Што такое? Ты падумаеш, што гэта дзіўна? Юра, што б гэта не было, у мяне няма прычыны суджаць. Кожнаму сваё, ведаеш? Калі ты абяцаеш, што не будзеш палохацца. Так, абяцаю. Добра. Рэч у тым, што я трохі люблю ножы. Проста яны такія прыгожыя. Я нічога не магу з гэтым зрабіць. Я не ведаю, чаму. Спалучэнне майстэрскай працы і пачуцця небяспекі, напэўна. Ох, што я такое кажу. Калі ласка, не падумай, што я дзіўная праз гэта. Ты смеешся з мяне? Не, я не смеюся з цябе. Проста пацешна, якой нейровай ты становішся, калі чымсьці дзелішся. Гэта, ну, цікавае захапленне. Але я думаю, што гэта падыходзіць табе. Падыходзіць мне? Так, гэта даволі займальна. Да таго ж, гэта ножык выглядае вельмі спраўна, і не магу з гэтым паспрачацца. Ён такі, правда? О, найфплеерка. Спачатку вэксплей, пасля найфплей. Уф, якая жанчына, якая жанчына. Ух. Ну, такая досведчаная. Ух. Нам было б чым з ёй заняцца. Цікава, можа, ім яе вярвочкі з сабой, якія ёсць. У мяне вось ёсць таксама кое-чаго. Юра зноў робіць расслаблены выраз твару. Хочаш падтрымаць? Вядома, я б паглядзеў на яго бліжэй. Стрымайце свае думкі! Добра, я не стрымала. Юра асцярожна перадала мне нож ручкай да мяне. Я ўзяў яго і пакруціў у сваіх руках. Ён цяжкі, надзвычай цвёрды. Дзе увогуле можна дастаць такі нож? Я зацікавіўся і дакрануўся указальным пальцам для ножа. Воу! Баема! Навошта ты гэта зрабіў? Я не чакаў, што ён такі востры. Я ледзь дакрануўся да яго. Гэта мая віна. Я мусіла папярэдзіць цябе. Гэты нож вельмі востры. Ён можа рэзаць скуру, нібы гэта папера. Не. Невялікая кропля крыві пацякла ўніз па майму пальцу. Юра ўзяла мяне за руку і агледзела рану зблізу. Яна глядзіць на мяне і прыкметна ёрзае. Калі ты грэбуеш, я пайду і змыю гэта. Без папярэджання Юра бярэ мой палец у рот і аблізвае рану.
Не, ну слухайте, ну. Ну, криповенько, криху, да. Я адчуваю, як яе язык абгортваецца вакол майго пальца. Здрыгануўшыся, інстынктыўна выцягнуў свой палец. Ох, калі ласка, даруй мне. АСМР? Ну добре, давайте я поспробую АСМР. Уже довольно поздно, да. Я не думала. Юры опустила голову. Головой яе твар горы... Блин, не буду. Няхай будзе як было. Я уже стамілася як нешта придумляць. Опустила голову, яе твар гарэў чырвоным. Юры, гэта самая ганебная рэч, што я калі-небудзь рабіла. Як я могла зрабіць нешта такое? Даруй. Гэта сапраўды было злёгку дзіўна і збіла мяне з тропу, але я думаю, яна проста спрабавала дапамагчы мне, так? Юра, я думаю, ты прымеш гэта занадта блізка да сэрца. Не думаў, добра. Яна не падымае галавы. Што Клена не адыдзе ад гэтага да канца дня? Добра, ведаеш што? Гэта ідэя можа быць дурная, але я ўсё адно гэта зраблю. Спрабавала дапамагчы зняць напружанне, а ў выніку толькі зрабіла больш напружання. Я ўзяў Юры за руку і лізнуў яе за указальны палец у адказ? Окей. Богема! Ты правда толькі што зрабіў гэта? Вось цяпер мы разлічыліся. Блядь. Юра просто глядзіць на мяне, быццам я зрабіў нешта няправільна. Блядь, ты першая пачала, алло. Я ведаў, што гэта была дрэнная ідэя. Выключай, пиздец, выключай. Жонка, мы нічога не робім дрэннага. Калі б не салодкі водар язмінавага алею, атмасфера была б неверагодна цяжкай. Ты такі дзіўны, Богема. Юры нясмела захіхікала. Юры называе мяне дзіўным. Блядь, ну да. Няма чаго адказаць на гэта. Дзе ты трымаеш бінты? Па праўдзе, я не думаю, што мне патрэбны. Гэта быў маленькі парэз. Глядзі, кроў ужо не ідзе. Я бачу. Якое палягчэнне. Напружанне хутка спала. Кожны з нас працягнуў рабіць свае рэчы. Я глядзеў, як Юра праходзіла ножом праз стужачку, нібы праз паветра. Тым часам я працягнуў займацца паперкамі. Вы бачыце, што там напісана? Эрка. Не, ну я, конечно, разумею, Эрка. Ой, як я разумею. Але...
Мне здаецца, гэта... Ты перахорнілася. Не асуджаю. 0 асуджэння. Тодар, прыми меры. Мы расклалі стужачкі пасля таго, як скончылі прымацоўваць іх да паперкі. А вы што, блядь, падумалі? Вы што, блядь, падумалі? Скончылі прымацоўваць іх да паперкі. Выглядае нават лепш, чым я чакаў. Гэта будзе эфектна выглядаць у якасці заслона. Выдатна выглядае. Гэта была добрая ідэя, Юра. Дзякуй. Шчыра кажучы, я проста знайшла ў інтэрнэце. Ты гатовы перайсці да наступнай задачы? Так, давай. Што ты прыдумала? Я б хацела зрабіць баннер. Вось таму я папрасіла цябе купіць фарбы. Ах, і праўда. Адной з рэчаў, якія Юра папрасіла мяне купіць, быў набор акварэлі. Акварэлямі? Гэта дзіўны выбар. Нам спатрэбіцца прыкладна 6 шклянак вады. Ты б не мог прынесці іх, Вядома, без праблем. 6 шклянак вады. Ты действовал наверняка! Бля, прабач. Хвіліну. Мне ўжо гэта у мяне... Я ўжо пакрыху губляю розум. Якая гэта гадзіна стрыма? 6, 7, 8. Я ўжо гэта ебабо крышачку. Дайце. Амаль 8 гадзін. Таму прабачце мне за мой гумар, я ўжо ёбнулася крышачку. Нават не крышачку. Вялікі дзякуй. Ох, і зусім трохі вады будзе дастаткова. Калі ты нальеш шмат вады ў склянкі, то фарба атрымаецца надта разведзенай. Як вы гэта... Смерці мою хочаш, Тодар? Толькі гуаш, толькі хардкор. Так! Так! Як можна акварэлью ввогуле рабіць плакаты? І што яны збіраюцца рабіць з гэтымі склянкамі, блядь, вады? Што яна нясе? Бля, Тодар, я не поб'ю твой рэкорд. Не сёння. Літасці, прашу. Я тут сяжу, займаюся, блядь, агучкай. Не трэба. Я і так баюся, што заўтра я не змагу размаўляць. Што пізда мне. Таму не трэба дакладна будзе адпачыць ад стрымоў. Ну, вось... А ці мы не рабілі? А, гэта ты вось пра той стрым. Слухай, 24 гадзіны калап, гэта вось, напэўна, варта вам альбо да мяне прыехаць, каб мы па сменах тут хуярылі. Альбо я да вас, каб прыехала, і мы... Вось, я гатовая. Гэта гучыць весела. Кажу я ўжо зрываючымся голасам. Да. І пасля такого хоча, каб я стрім, мне ж у сябе бонькнуць. А гэта тут пры чым? Прыслухаўшыся да парады Юры, я вырашыў выкарыстоўваць маленькія пластикавыя шкляночкі. Я паставіў іх на паднос, каб злавіць любыя кроплі фарбы, якія могуць зваліцца, і панёс яго ў свой пакой. Юры? Што? Я знайшоў, бачу, як Юры хутка разгортвае рукава, нацягваючы яго назад на руку. Нічога. Твой твар трохі чырвоны. Тут надта горача? Не, нічога такога. Все добра, таму... Давай змешваць фарбу. Юры забываецца на мяне, самастойна распаковывае фарбы. Дык вось. Я думала, што мы зробім нешта што-небудзь простае, але прыгожае. Я хацела намаляваць градыент на ўвесь баннер. Пачынаючы з колеру світання, потым дня, сутоння і ночы. Калі ён высахне, я напішу натхняльную цытату на ўсю яго дажыню. Мы можам вывесіць яго на сцяне за подыумам у пярэдняй частцы кабінета. Ах, файна! Што ты збіраешся напісаць? Ну, будзе цікавей, калі гэта будзе сюрпрызам для цябе. Юра усміхнулася. Калі ты так лічыш,
Пасля таго, як мы разгарнулі баннер, мы з Юрай селі на калені з розных бакоў, каб не перашкаджаць адно аднаму. Юрай адзначыла пэндзлем некалькі кропак рознага колеру па ўсім баннеры, каб яны служылі нам падказкай, калі мы будзем маляваць. Это крыху нагадвае мне пачатковую школу. Маляваць на баннеры акварэлю вельмі падобна на урокі мастацтва, якія у нас тады былі. Фон для баннера акварэлю мае сэнс. Прабач, калі гэта падаецца табе дзіцячай працай. Я не зусім гэта меў на ўвазе. Гэта даволі весела, ведаеш? Гэта весела. Я рада, што ты таксама так думаеш. Юра спынілася на секунду, задумаўшыся пра нешта. Для мяне... Мне не трэба ісці кудысьці рабіць вар'яцкія рэчы, каб павесяліцца. Насамрэч, звычайна, я гэтага і не хачу. Мне проста падабаецца, калі я магу правесці час з іншым чалавекам. Нават калі гэта нешта звычайнае, як чытанне, нават не важна, калі мы мала размаўляем. Проста знаходжанне з кімсьці побач робіць усё трошкі лепш. Я думаю, гэта ўсё, што мне трэба, каб быць шчаслівай. Сапраўды? Нават калі мы з Юрай даволі розныя, я магу зразумець, чаму яна так сябе паводзіць. Я адчуваю тое ж адносна чаго-небудзь накшталт аніме і гульняў, калі проста абмен уражаннямі шчаслівіць мяне. Я думаю, я адчуваю тое ж самае. Юрий пяшчотна усміхаецца. Я ведала, што ты зразумееш. Юра пацягнулася праз баннер, каб взяць чысты пэндзель. Але я паварушыўся ў той жа момант, і праз гэтага мы сутыкнуліся галовамі. Гэта ў вас павісла, прабачце. Зараз будзе. Бдымц. Ай! Прабач! Юра адскочыла назад, а я ашаломлены падняў рукі. Ты не ударылася? Не, са мной усё добра. Гэта проста напалохала мяне, і ўсё. Прабач, я павінна была папрасіць цябе падаць яе. Гэта не трэба... Табе не трэба прасіць прабачэння. Ах, твой твар! На твары шыйры Юры было некалькі кропель фарбы. Нешта на маім твары? Так, я выпадкова праліў фарбу на цябе. Прабач, гэта цалкам мая віна. Я зараз жа прынесу ручнік. Я выбег і ўзяў маленькі ручнік, а потым змачыў яго ў цёплай вадзе. Я вярнуўся ў свой пакой і стаў перад ёй на калені. Вось. Я выцер твар і шыю Юры ручніком. Штосьці не так? Цёплая. Я проста не чакала. Прабач. Я не хацеў выкарыстоўваць халодную ваду. Скончыўшы, я пачаў прыбіраць руку. Але Юры раптам взяла мяне за кісць. Пачакай. Згодная, Тодар, згодная! Яшчэ трохі. Гэта так прыемна. Я пакінуў руку на шыі Юры. Яна паглядзела мне ў вочы. Гэтае захопленае аблічча дакладна такое ж, калі яна чытае свае кнігі. Быццам бы яна здранцвела, агорнутая ўласнымі думкамі. Яна пяшчотна дыхае скрозь злёгку прыадкрытыя вусны. Што адбываецца? Так, адбываецца тое, што там напісана. Гэта з-за водару язмінавага алею ў мяне кружыцца галава. Ласкавыя пальцы Юры, якія абхапілі маё запясце, паколвалі маю руку. І раптам яе твар аказаўся нашмат бліжэй да майго, чым гэта было імгненне назад. Юры павольна адышла. Прабач. Я адчувала, быццам у мяне кружыцца галава. Я не хацела раптам забыцца. Усё добра. Толькі ўніз не глядзі, калі ласка. Настрой сышоў так жа хутка, як і прыйшоў. Юра зноў взяла свой пэндзлік.
Але яна рухалася неяк нязграбна, быццам яна не магла засяродзіцца. Я маўчаў, вымушаны ігнараваць тое, што зараз адбылося. Я нерашуча ўзяў свой пэндзаль і прыцягнуў, прытрымліваючыся прыкладу Юры. Гэтага павінна быць дастаткова. Боже, яшчэ кліпчык, дзякуй. Я скончыў запаўняць начное неба белымі кропкамі, падобнымі на зоркі. Калі збоку паглядзець на баннер, то відаць, што ён даволі прыгожым. Думаю, атрымалася лепш, чым я чакала. Я вельмі радая гэтаму выніку. Ага, я таксама. Цяпер ты збіраешся дадаць надпіс? Не цяпер. Спачатку ён мусіць высахнуць. І праўда, але хіба гэта не зойме шмат часу? Так, нейкі мемны стрым атрымаўся. Відаць, файны вынік. Я, канешне, хутчэй за ўсё, страціла розум, з'ехала з глузду, к хуям. Страчу голас, але стрым па ходзе набывае статус легендарнага, што мяне дуже радуе. Магчыма, будзе лепш пакінуць яго тут, а потым раніцай ты яго прынясеш. Я магу зрабіць надпіс у класным пакоі перад пачаткам фестывалю. Ты не супраць? Не, мяне ўсё задавальняе, ну ёпта. Галоўнае ўніз не глядзі. Выдатна. У такім выпадку, я думаю, што тут яшчэ... Не думаю, што тут ёсць яшчэ нешта яшчэ, што мы маглі б зрабіць. Ты ўпэўненая? Фуф. Хутчэй так нібы цешышся, што з гэтым скончана. Я памылілася, калі думала, што хоць трошкі падабаецца працэс. Не, гэта зусім не так. Я проста рада, што мы здолелі ўсё скончыць. Разумею. Я таксама. Я крыху хвалявалася пра час. Мне хутка трэба будзе гатаваць абед. Тады ў нас зусім не засталося часу. Я таемна спадзяваўся, што ў нас застанецца трохі часу пасля таго, як мы скончым працу. Чакай, калі ён паспеў схадзіць да Саёры, яшчэ гэта, і гэта толькі абед. Ну, Юра задумалася. Я думаю, што гэта было б занадта безадказна для мяне заставацца тут даўжэй. Прабач. Я таксама спадзявалася, што у нас будзе больш часу. Гэта ж хутчэй за ўсё мая віна. Прабач за тое, што я так павольна працую. Не, гэта зусім не твая віна. І галоўнае, што мы ўсё скончылі. Так? Так. Таму я не павінна быць расчараванай ці на кшталт таго. Збіраючы ўсе свае рэчы, Юра выглядае трохі сумнай. Я разумею, чаму. Мабыць, ёй рэдка выпадае магчымасць правесці час з сябрамі ў нязмушанай абстаноўцы. Але гэта не значыць, што такое адбываецца ў апошні раз. Як толькі Юра сабрала свае рэчы, я праводзіў яе. Дзякуй табе, што прыняў мяне сёння. Няма праблем, я шчаслівы, што змог дапамагчы. Проста скажы, калі табе яшчэ трэба што-небудзь прынесці заўтра. Добра. Ну, тады... Юра заёрзала. Я думаю, убачымся заўтра? Пачакай! Я сказаў гэта не падумаўшы. Наконт сённяшняга. Не страшна, што у нас не было столькі часу, колькі мы хацелі б. Таму што мы можам сустрэцца зноў. Усё, што захочаш, мы можам прыйсці сюды зноў, або можам схадзіць куды-небудзь. Я забыўся, што ты не вельмі любіш гуляць. Пакуль я спатыкаюся аб свае словы, Юра нясмела усміхнулася. У любым выпадку, ты ведаеш, што я спрабую сказаць, таму... Ты вельмі чулы, паема. Юра любіць крок да мяне, затым ненадоўга сціскае маю руку. Гэта тое, што мне падабаецца ў табе. Ну, як мне адказваць на гэта? Але ў мяне нават не было магчымасці, таму што Юры раптам адступіла. Саёры? Вітаю, паема. Саёры! Мы не...
Хе-хе. Все добре, Богема. Я зазирнула просто, каб повітатися. Приємно бачить тебе. Пробач, але я вже збиралася сиходить. А правда? Як шкода. Пробач. Але ми усі зустрінемося на фестивалі завтра. Тому все нормально, так? Відомо. Усмішка Сайори зазяла. Так, тому зустрінемося завтра. Збентежена Юра поспішалася додому. Сайори махала їй на розвітання. Сайори, я думаю, що ти не хотіла приходити сьогодні. Ну, я спробувала застатися у своєму покої, але моє уявлення гуляє со мною злий жарт. Тому я повинна була прийти сюди і убачити своїми очима. Убачить що? А по чому ти кажеш? Ну, ведаєш, як ти бавиш час з Юри, і як ти зблизився з ёй. Гэта робіць мяне такой шчаслівай. Тое, што ты завёў такіх добрых сяброў. Гэта ўсё, што важна для мяне. Слёзы пачалі цячы з вачэй Сайоры. Гэта ўсё, што важна для мяне. Чаму я сябе так адчуваю? Поплавіла. Я павінна быць шчаслівая за цябе. Чаму я адчуваю, быццам сэрца разрываецца на часткі? Так баліць. Всё так баліць. Всё было б нашмат лепш, калі б я магла проста знікнуць. Сайора, не кажы так. Гэта праўда, Богема. Калі б мяне не было тут, ты б не траціў мою сваю сімпатыю на мяне. Блядь, я уже готова обосраться к хуям. Я не буду спать, походу. У мяне вельмі уразлівая, чулівая псіхіка, таму... Калі пачнецца нейкая крыпата, мне пізда. Просто мне пізда. Я буду закрываць сабе вось так экран. Табе не прыйшлося мірыцца з тым, што я эгоістка. Моніка мае рацыю. Мне трэба было проста. Моніка? Моніка што? Сайоры? Тое, што я сказала раней, было праўдай. Я не дазволю гэтаму працягвацца. Клапаціцца пра цябе гэта не цяжар, як ты спрабуеш гэта ўявіць. Гэта тое, што робіць мяне шчаслівым. Гэта тое, што я б не прамяняў ні на што іншае. Нават калі гэта зойме ўсё жыццё. Я буду побач з табой, пакуль ты не перастанеш адчуваць гэты боль. Але... Сайора адводзіць погляд. Я паклаў руку на яе плечо, каб супакоіць яе. Я баюся, Богема. Я вельмі баюся. Чаго ты баішся, Сайоры? Я баюся, што я падабаюся табе менш, чым ты мне. Сайоры? Гэта так, праўда. Я была слабой і прывязалася да цябе надта моцна. Я зрабіла гэта з сабою. Богема. Ты мне так падабаешся, што я хачу памерці. Вось што я адчуваю. І... Хопіць, Сайоры. Я не хачу, каб табе і далей было балюча. Я правёў рукой уніз па перадплеччу Сайоры і ўзяў яе за руку. Памятаеш, як я сказаў, што заўсёды ведаю, як лепш для цябе? Ты ўсё яшчэ верыш мне? Сайора моўчкі кіўнула. Нават калі ты не разумееш свае пачуцці, я ведаю, што табе цяпер трэба больш за ўсё астатняе. І гэта тое, што збіраюся даць табе. Сайоры. Так. Мы яе кахаем, ці яна будзе нашым самым дарагім сябрам? Пу-пу-пу, блядь. Пу-пу-пу. 2. Што думаем, чат? Ды я хв. Тут, блядь, адбываецца некая хуйня. Я спачатку была за паненушку, якая робіць кексікі. Пасля тут ужо кінкі жанчына, цяпер Сайоры. Ну, Сайоры... Блін, ну шчыра? Ну, Сайоры класная. Яна, мне здаецца, лепшая з усіх. Я ўжо не хачу яе рамансіць. Сайоры класная. Так, палікул, краці, всё.
Палікула к хуям. Палікула. Палікула. Все. Ми романсим усіх. Погнали. Скончиться, як у відьмари. Хоча за все. Я тебе кохаю. Так, берем Сайори і Юри у Палікули бесячу. Я сама навчуся кексики робити. Я, до речі, роблю вельми смачні бананові кексики. Тому нахуй мені. Нахуй мені ось гэта все. Гэта моє сапраўднае пачуцце. Так, я ніяк не змогу спадабацца табе больш, чым ты мне. Я павінен быў разумець гэта раней. Але час праведзены з усімі ў клубе, новыя сябры, і гэты час разам з табой штодзень. Гэта дапамагло мне ўсвядоміць, што ты праўда самы важны чалавек для мяне. Вось чаму я прыму любы твой цяжар. Пакуль мы будзем такія кожны дзень, побач з табой, тады я буду ведаць, што мы абодве будзем шчаслівыя. Паема. Мульцемур. Слухай, ну гэта вельмі паліаморна, разумееш, змешваць. О, раптам Сайоры моцна абняла мяне. Тут яна ўвогуле ёй 0 гадоў, блядь, пиздец. Баема, гэта праўда нармальна? Так, я абдымаў Сайоры. Табе больш ніколі не давядзецца адпускаць мяне. Я кахаю цябе, Баема. Блядь. Это не то, что Калисти хотела сказать. Я заўсёды хочу быть с тобой. Я так само хочу быть со мной. Я чуў, што абдымкі Сайоры трохі паслаблі. Што гэта? Сайоры? Цяпер я павінна быць шчаслівай. Я заўсёды думала, што для мяне гэта будзе самы шчаслівы момант. Але чаму? Нават цяпер. Чаму хмаркі не сыходзяць? Яны зусім не хочуць сыходзіць, Баема. Гэта нармальна, Сайоры. Можа спатрэбіцца трохі часу, каб усё зноў стала лепш. Але не важна, колькі часу гэта зойме. Я буду побач і пройду кожны крок гэтага шляху. Гэта ўсё, што цяпер важна. Ты добра. Я веру табе. Сайоры і я павольна адпусцілі адзін аднаго. Значыць, напэўна, гэта робіць заўтрашні фэст нашым першым спатканнем, Хе-хе-хе-хе. Просто ты кажаш. Я не хачу думаць пра такія рэчы, ведаеш? Я хачу, каб усё было такім, як заўсёды. Нават калі мы сапраўды пара. Я не ведаю, ці змагу справіцца з чымсьці такім. Гэта ўсё для мяне незнаёма, і гэта пужае. Што маркі не сыходзяць? Чаму ён мусіць сыходзіць? Я хочу быць са мной. Я хочу быць са мной. Я так хочу быць са мной. І я буду са мной. Я разумею. Будзем рухацца, як табе будзе трэба. Эй, Баема. Сайора зноў паглядзела на мяне, сумна усміхаючыся. Нават калі мне будзе вельмі-вельмі сумна. Гэта найлепшае рашэнне для мяне. Так? Я не зусім зразумею, што Сайора мела на ўвазе. Ты кажаш, што гэта робіць цябе сумнай, Сайоры. Я не ведаю. Я не разумею, што я адчуваю. І гэта было падобна на кучу шыпоў, калі ты сказаў, што любіш мяне. Але таму я хачу верыць сябе, табе. Ты ведаеш, што лепш для мяне. Так. Я ведаю. Гэта маё абяцанне. Я сказаў гэта, але насамрэч я ніколі не адчуваў большай нявызначанасці. Я ведаю, што кахаю яе, а яна кахае мяне. Але мне так складана зразумець пачуцці Сайоры.
Хоць я і магу суцешыць яе, я працягваю думаць, ці павінен я зрабіць нешта яшчэ, ці нешта зусім іншае. Я ведаю, што гэтыя думкі працягнуць рваць мяне, пакуль усё не стане так, як і раней. Гэта ж тое, што Сайора мае на ўвазе, кажучы, што хоча, каб усё было па-ранейшаму. Не ведаю. Але я ведаю, што гатовы цалкам аддаць сябе гэтай мэты. Сайора самы важны чалавек для мяне. Я зраблю ўсё, што заўгодна дзеля нашай шчаслівай будучыні. 8, да пиздец. Ну, мы оттягивалися, конечно, пиздели шмат. Але ох. Пиздец. Як я стамілася. Пиздец. Ну... Сёння быў упэўнены, што менавіта сёння мы з Сайорай пойдзем у школу разам. Але яна не бярэ трубку. Я хацеў зайсці разбудзіць яе, але падумаў, што гэта будзе ўжо занадта. Прах маркі. Ух, навошта нам разганяць маркі? Калі можна іх прыняць. Маркі. Я хацеў... Што, а зараз пачнецца, блядь. Між тым падрыхтоўка да мерапрыемства павінна близится до завершения. Значится так. Значится, ведаете что? У меня еще есть водичка. Где мои леки от паничных атаков? А вось яны, Все, я подрыхтовалась. Погнали. Між тым падрыхтоўка да мерапрыемства павінна близиться до завершения. Баннер, які мы намалявалі, энергос у мяне закончыўся. Рэчы. И теперь докладно. Баннер, які мы намалявалі з Юры, высах, і я асцярожна павярнуў яго, каб забраць з сабой. Яна даслала мне паведамленне, у якім ветліва прасіла нічога не забыцца. Ад панічак. Ну, а не для. Пацешна, але думаю, у адносінах да мерапрыемства я адчуваў тое ж самае, што і Нацукі. А вось, мы ўспомнілі, блядь, пра яе. Знайшоў кнопку выключэння монітора. Все. Я больш чакаю таго, калі яно скончыцца і змогу правесці час разам з Сайорай і Юры. Але ведаючы Моніку, упэўнена, што і сам фэст выйдзе выдатным. Вагема! Ты сёння першы. Дзякуй, што прыйшоў так рана. Дзіўна, я думаю, што тут ужо будзе хоць Юры. Моніка раскладвае па партах маленькія буклецікі. Напэўна, гэта тыя, што яна рыхтавала з вершамі, якія мы будзем чытаць. Урэшце рэшт, я проста знайшоў у інтэрнэце нейкі верш, які, як мне падалося, спадабаецца Моніцы. Яго я і буду чытаць. Дзіўна, што ты прыйшоў без Сайоры. Яна зноў праспала. Дурылка. Здавалася б, у такія важныя дні магла б і пастарацца. І тут я ўспамінаю пра тое, што Сайора сказала мне учора. Мне становіцца сорамна, бо для яе гэта ўсё не так проста. Я сказаў гэта толькі таму, што звыкся я так думаць. Але, можа, ўсё ж такі трэба было пайсці разбудзіць яе. Табе трэба лепей даглядаць яе, Вагема. У сэнсе, пасля той вашай размовы учора, ты як бы пакінуў яе дома ў падвешаным стане гэтай раніцай, ведаеш? Ой, бля, у яе іншы голас. Ведаеш? Размовы? Моніка, ты пра яе ўжо ведаеш? Вядома. Я ж прэзідэнт клуба. Але я збянтэжана запінаюся. Сайора, праўда, так хутка расказала ёй пра гэта, што мы цяпер пара? Я пакуль не збіраўся нікаму пра гэта распавядаць. Блін, ты не ведаеш усю гісторыю, так што не хвалюйся. Магчыма, я ведаю куды больш, чым ты думаеш. Моніка прыязная, як і заўсёды, але яе словы чамусьці па спіне прабеглі мурашкі. Блядь, у мяне таксама прабеглі. Дарэчы, музыкі няма, вы ўважылі? Калі зараз будзе нейкая хуйня, якая выскачыць на мяне, я ж абасуся. Я рэальна абасуся. Я ж не гуляю ў хорары. Мне... Калі штосьці будзе вылятаць на мяне,
Я абсолютно, я не падрыхтаваная да гэтага. Псіхалагічна, блядь, у мяне 0 туторыяла, 0 падрыхтоўкі да такой хуйні. Таму... Эй, хочаш паглядзець нашы буклеты? Яны выйшлі проста цудоўнымі. Вядома. Я бяру адзін буклет. О, яны сапраўды добрыя. Мне ўжо страшна, блядь. Нешта такое дакладна дапаможа людзям сур'ёзней ставіцца да нашага клубу. Я ўжо, вось калі б зараз можна было паглядзець, які ў мяне пульс, мяне разладаваўся мой бранзалет. Я ўжо... Так, я таксама так падумала. Я гартаю старонкі. Верш кожнага ўдзельніка надрукаваны на асобнай старонцы, што надае буклетам амаль прафесійны выгляд. Я пабачыў вершы Нацукі і Юры, якія начыталі на рэпетыцыі. Што гэта? Я адкрыў верш Сайоры. Гэта не тое, што я начытала на рэпетыцыі. Я бачу яго ўпершыню. Вылазь з моёй галавы, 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 блядь. Вылазь з маёй галавы, вылазь з маёй галавы, пакуль я не зрабіла тое, што для цябе ж будзе лепш. Вылазь з маёй галавы, пакуль я не даслухала ўсё, што яна хоча мне сказаць. Вылазь з маёй галавы, пакуль я не паказала, як моцна цябе кахаю. Вылазь з маёй галавы, пакуль я не скончыла пісаць гэты верш. Але верш ніколі канчаткова не скончыцца. Ён проста перастае рухацца. Что такое? Пасля такое, як я прачытаў, яго прачытаў, мне становіцца жудасна. Багема? Нешта не так? Не, нічога. Гэты верш зусім не падобны на ўсе астатнія, што напісала Сайоры. Больш за тое. Я перадумаў. І ўсё ж пайду па Сайоры. Ну добра. Пастарайся не затрымлівацца, добра? Я хутка выходжу з класа. Не бядуй так, кажа мне ўслед Моніка. Я паскараю крок. Пра што я толькі думаў? Я павінен хоць трохі старацца дзеля Сайоры. Пачакаць яе ці абудзіць не такая ўжо вялікая справа. Нават такая дробязь, як пайсці ў школу разам, зрабіла б яе шчаслівей. Больш за тое. Учора я сказаў ёй, што ўсё застанецца так, як і раней. Гэта ўсё, што ёй было трэба, і я хацеў ёй гэта даць. Я дабіраюся да дома Сайоры і стукаюся ў дзверы. Я не чакаў, што яна адкажа, бо яе тэлефон таксама маўчаў. Як і учора я адкрываю дзверы, уваходжу сам. Сайоры? Яна сапраўды добра спіць. Я ўздыхаю. Не верыцца, што я праўда гэта раблю. Я буджу яе ў яйным доме. Але ж хлопец мусіць рабіць для сваёй дзяўчыны нешта такое, хіба не? У любым выпадку, мне проста здаецца, што так і трэба. Я стукаю ў дзверы пакоя Сайоры. Сайоры? Прачынайся, Соня. Адказу няма. Не хачу вось так залазіць у яе пакой. Хіба гэта не ўварванне ў асабістае жыццё? Блядь, я нервуюся, пиздец. Я... Мне трэба будзе... Мне будзе дрэнна. Мажліва, гэта была дрэнная ідэя. Але ў мяне не засталося іншага выбару. Я павольна адкрываю дзверы. Сайо! У мяне нулявы рэзіст да крыпаты, дарэчы.
мне будзе сніцца ўсё, што зараз адбудзецца зараз і далей бліжэйшыя гадоў 15. Якога чорта? Якога чорта? Гэта нейкі кашмар? Так, так і ёсць. Гэта не напраўду. Гэтага проста не можа быць. Сайора не зрабіла б гэтага. Яшчэ некалькі дзён таму ўсё было ў поўным парадку. Я не магу паверыць сваім вачам. Мяне цягне на Ваніта. Яшчэ учора я сказаў Сайоры, што буду з ёй. Я сказаў ёй, што ведаю, як лепш усё, што ўсё будзе добра. Ды чаму? Як яна магла гэта зрабіць? Чаму я настолькі бескарысна? Што я зрабіў не так? Прызнанне? Я не мусіў ёй прызнавацца. Гэта было зусім не тое, што было патрэбна Сайоры. Яна нават расказала мне, як ёй цяжка, што калі хтосьці турбуецца пра яе. Значыць, калі я прызнаўся, што яна стала адчуваць сябе яшчэ горш. Чаму я быў такі эгоістычны? Гэта мая віна. У галаве рояцца думкі пра тое, што я мог бы зрабіць, каб прадухіліць гэта. Калі б я проста праводзіў з ёй больш часу, хадзіў бы разам з ёй школу і заставаўся яе сябрам, як і раней, тады я бы мог гэта прадухіліць. Я ведаю, што мог бы. К чорту літаратурны клуб, к чорту фестываль. Я толькі што страціў свайго найлепшага сябра. Кагосьці, з кім я вырас. Яе больш няма і не будзе. Што б я не зрабіў, яе не вярнуць. Гэта не нейкая гульня, дзе я магу пачаць усё спачатку і паспрабаваць зрабіць нешта іншае. У мяне быў усяго толькі адзін шанец, і я быў недастаткова ўважлівы. І мне не пазбавіцца гэтай віны да самай смерці. У маім жыцці не было нічога важнейшага за яе. І ўсё ж я не змог зрабіць тое, што яна чакала ад мяне. І цяпер я ніколі не вярну яе. Ніколі. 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 Нормально, гульню прайшлі, ўсё, ведаеце, можна я пайду? Можна я пайду? Блядь, я не пайду, я бачу, я не магу пайсці. Вы бачыце, вы таксама гэта бачыце. Паходзе, мне нельга пайсці. Блядь. Я ўжо казала, што ў мяне нулявы рэзіст да крыпаты, а гэта значыцца, што нават вось гэтая хуйня мяне яна ўжо дзісцёрбіць пиздец. Што мне ўжо страшна, мне супер непрыемна. У мяне ўсё ўспацела. Я адчуваю, што я ўся ўспацела. Ну, давайте натиснем на эту кнопочку. Боже, мне пиздец. Насустрач мне бяжыць адна надакучлівая дзяўчына, і яна з усіх сіл маша рукамі, быццам зусім не разумее, што так прыцягвае надта шмат лішняй увагі. Яе завуць... Яна моя суседка і школьная сяброўка. Яна такі чалавек, з якім бы наўрад ці стаў сябраваць, але ўжо неяк так здарылася, што вы ведаеце адно аднаго неведама колькі. Мы заўсёды хадзілі ў школу разам, але калі перайшлі ў старэйшыя класы, яна стала спазняцца ўсё часцей, а мне надакучыла пастаянна яе чакаць. Калі яна так агрэсіўна пераследуе, часам хочацца проста ўцячы, аднак я толькі ўздыхаю, спыняюся, каб пачакаць. Блядь. Мне дрэнна.
абсалютна не дапамагае, ведаеце, сітуацыі. Ведаеце, напэўна, дрэнна гуляць у такую гульню, маючы мою галаву, мою псіхіку. Потому что я ўжо, ведаеце, я ўжо ў стане, дзе я хочу паплакаць, і каб мяне хтосьці паабдымаў. Таму што, я кажу, у мяне нулявы рэзіст да крыпаты, і я стрыміла 8 гадзін. Уф. Звычайны дзень падобны на любы іншы. Самая раніца, гэта самая дрэнная частка дня, ты пасярод парачак ці усялякіх кампаній сяброў, што ідуць у школу, і гэта ў той час, калі я заўсёды хаджу ў школу сам. Я ўвесь час кажу сабе, што цяпер самы час пачакаць, спаткацца з дзяўчатамі ці нешта такое, але зусім не хачу нават уступаць у ніякія клубы. Я цалкам задаволены сваім жыццём, праводзячы час за гульнямі анімэ. Вядома, ёсць клуб аматарам анімэ, але дзяўчат у ім усё роўна няма. Самы звычайны дзень у школе непрыкметна скончыўся. Сабраўшы рэчы, я сиджу, таропіўшыся ў сцяну, надзе адшукаць сабе хоць кроплі матывацыі. Блядь, мне страшна. Клубы. Няма ніводнага, які б мяне зацікавіў. Больш за тое, яны, напэўна, будуць штосьці патрабаваць ад мяне, а я не хачу з гэтым звязвацца. Думаю, мой адзіны выбраў пачаць з клуба аматараў анімэ. Багема? Моніка? Боже мой, я зусім не чакала цябе тут пабачыць. Прайшло шмат часу, так? Ну так. Моніка ветліва усміхаецца. Мы знаёмыя. У мінулым годзе мы вучыліся ў адным класе, але размаўлялі нячаста. Моніка, напэўна, самая папулярная дзяўчына класа. Разумная, прыгожая, спартыўная. Увогуле цалкам не мой узровень. Таму ад яе шчырай усмешкі мне нават робіцца трохі няёмка. Дык навошта ты сюды прыйшла? Проста я шукаю тое-сёе для клуба. Ведаеш, ці тут ёсць ватман? Або маркеры? Думаю, табе трэба зазірнуць у кладоўку. Ты ж у дыскусійным клубе, так? Наконт гэтага. Я пакінула дыскусійны клуб. Праўда? Чаму? Ну, шчыра кажучы, мяне круціць тут усіх гэтых палітычных інтрыг у буйных клубах. Такое пачуццё, што мы там толькі і рабілі, што спрачаліся пра бюджэт, рэкламу і падрыхтоўку да мерапрыемстваў. А я хацела займацца тым, што мне сапраўды падабаецца, і рабіць з гэтага нешта асаблівае. І ў які клуб ты пайшла? Па праўдзе, я цяпер засноўваю новы літаратурны клуб. Літаратурны? Гучыць неяк сумна. І колькі ўжо людзей у тваім клубе? Трохі сорамна, але нас пакуль толькі 3. Вельмі цяжка знайсці новых членаў для таго, што гучыць настолькі сумна. Ну, я гэта разумею. Але ведаеш, насамрэч гэта даволі цікава. У літаратурным клубе можна займацца чым хочаш, чытаць, пісаць апавяданні або вершы. Адна наша удзельніца нават захоўвае ў клубным пакоі сваю калекцыю мангі. Што, сур'ёзна? Пацешна, так? Яна ўвесь час кажа, што манга гэта таксама літаратура. Ну, збольшага яна мае рацыю. Ды і так, нават такі, гэта таксама удзельнік. Моніка сказала, яна? Слухай, Багема, ці можа быць, што ты дагэтуль шукаеш да якога клуба далучыцца? Думаю, так, але у такім выпадку ці можаш адказаць мне невялікую паслугу? Я не прашу цябе адразу далучыцца, але калі б ты хоць наведаў нас, я была бы проста шчаслівая. Калі ласка. У прынцыпе, у мяне няма прычын адмаўляцца. Ну, увогуле, хіба я здольна адмовіць такому чалавеку, як Моніка? Вядома, думаю, зайсці я магу. Цудоўна!
Ну, ёсць, блядь, прычыны, пиздец, пиздец. Ты такі няшка богема, ведаеш? Скажаш яшчэ. Ну што, тады пойдзем? Канцелярскія прыналежнасці знайду іншы раз. Ты нашмат важней. Такім чынам, сённяшні дзень, калі я прадаў душу Моніцы і яе яскравую смешцы. Ніхуя сабе. Я разгублена іду за Монікай, школьнымі калідорамі і лесвіцамі. У гэтым крыле, выдзеленым для старэйшых класаў і клубаў, я бываю нячаста. Моніка поўнай энергіі адчыніла дзверы ў пакой. Я вярнулася і прывяла з сабой госця. Блядь. Гості? Сур'ёзна? Ты привела хлопца? Блядь, мне страшно на экран глядзець. Гэта сапсуе тут усю атмасферу. Не шкодніца, чайнацукі. Дарэчы, сардэчна запрашаем у клуб богема. У такой ситуации мне просто няма чаго сказаць. Блять, мне таксама. У гэтым клубе поўна вельмі прыгожых дзяўчат. Так, давай угадаю. Ты хлопец Монікі, так? Што? Не. Нацукі. Вядома, гэтую непрыязную дзяўчыну, відавочна, гэтую непрыязную дзяўчыну завуць Нацукі. Яна мне незнаёмая. Яе маленькая фігурка нібы кажа пра тое, што яна толькі паступіла ў старэйшую школу. Ну, гэта Нацукі, заўсёды поўнай энергіі. Это я набздзела, блядь, за 8 гадзін. Так, я думаю, што так гэта і працуе. Каго я выберу, таго распідарасіць Моніка. І каб застацца са мной сам-насам. А гэта Юрый, віцэ-прэзідэнт клуба. Прыемна пазнаёміцца. У параўнанні з астатнімі Юры выглядае куды больш стала і, здаецца, ёй цяжка знаходзіцца кампанія такіх людзей, як Нацукі. Ну, прыемна пазнаёміцца з вамі. Што я сказала не так? Я не ведаю, я не адсачыла. Уже ёбнулася ўсё. А, блядь, осуджаю. Эрыка, ты хочаш, каб мяне забанілі? Осуджаю. Гэта я просто цытавала чалавека ў каментарах. Не кліпайце, калі ласка. Да. Всё. Зашмат стрымлю і ўжо мяне саму расхуячыла. Блин, слухайте, ну я трымаюся з апошніх сіл, таму што я кажу, мне любая крыпата на мяне ўздзейнічае так, што я просто паміраю, таму мне здаецца, я буду трымацца да апошняга, але мне здаецца, што я вельмі шмат у гэтую гульню працягваць гуляць не змагу. Даруйце мне маю слабасць. Гэта ўвогуле першы хорарны стрым на гэтым канале. І я наўрад ці дам рады. Я вельмі слабая псіхічна. Не, ну давайте яшчэ крышачку пахуячым. Пакуль мяне не расхуярала до конца. А пасля я буду ўсю ноч плакаць. І заўтра весь дзень.
Увогуле, я зайшла ў адзін кабінет, а там быў багема. Мы разгаварыліся, і ён падумаў зазірнуць да нас у клуб. Хіба не добра? Стоп, Моніка! Хіба я не прасіла загадзя паведаць мяне, перш чым прывесці новенькага? І збіралася, ну, ты ведаеш. Прабач, я не забылася, просто выпадкова з ім сутыкнулася. Тады, можа, я завару чаю? Было б цудоўна. Багема, чаму табе не сесці? Дзяўчаты зрушваюць парты, каб зрабіць вялікі стол. Юра ідзе ў кут пакоя, адкрывае кладоўку. Тым часам Моніка і Нацукі ўсаджваюцца адна супраць адной. Мне трохі няўтульна, але я саджуся побач з Монікай. Я разумею, што ты не збіраўся сюды прыходзіць, але мы зробім так, каб ты адчуваў сябе як дома. Добра? Як прэзідэнт літаратурнага клуба я абавязана зрабіць яго вясёлым і займальным для ўсіх. Дзіўна, што ў клубе пакуль так мала людзей. Напэўна, цяжка ствараць новы клуб. Можна і так сказаць. Няшмат хто прагне ўкладваць сілу ў стварэнне чагосьці новага. Асабліва, калі гэта штосьці такое, як літаратура, што не адразу прыцягвае ўвагу. І табе даводзіцца многа працаваць, каб данесці да людзей, што яна можа быць вельмі вясёлым заняткам. Таму школьныя мерапрыемствы, такія як фестывалі, вельмі важныя для развіцця клуба. Я ўпэўнена, што да выпуску мы зможам зрабіць гэты клуб вялікім і папулярным. Так, Нацукі? Но... Мабыць. Нацукі неахвотна згаджаецца. Такія розныя дзяўчыны, але ва ўсіх адна мэта. Моніка, напэўна, прыклала немало намаганняў, каб знайсці іх. Юра вяртаецца да стала з чайным сервізам. Яна акуратна расстаўляе перад намі кубкі, а чайнік ставіць пасярэдзіне стала. У вас тут ёсць цэлы чайны сервіз? Не хвалюйся, мы атрымалі дазвол ад настаўнікаў. І ўвогуле, кубак гарачага чаю як нішто дапамагае атрымаць аслову да добрай кнігі. Згодны? Мабыць... Не бянтэжся так, Юры, просто спрабую цябе ўразіць. Я зусім не... Юра пакрыўджана адварочваецца. Я просто хацела сказаць, то бок... Я табе веру. Я табе веру. Хоць для мяне чытанне не з'яўляецца любімым заняткам, я ніколі не супраць папіць чайку. Я радая. Юры ледзь прыкметна усміхаецца, відавочна адчуўшы палёгку. Ну што, Багема, што ты звычайна чытаеш? Улічваючы тое, як я мала чытаў апошнія гады, я не магу адказаць на гэтае пытанне. Мангу? Мямлю я, нібы жартуючы. Нацукі раптам рэзка падымае галаву. Відавочна, яна хацела нешта сказаць, але і так і не адважылася. Мабыць, ты не склігал любоў. Ну, гэта можа змяніцца. Што я несу? Я сказаў гэта не падумаўшы і ўбачыў сумную усмешку Юры. А што наконт цябе, Юры? Трэба падумаць. Юры праводзіць пальцам па абадку кубка. Больш за ўсё я люблю раманы, у якіх апісваецца складаны фэнтэзійны свет. Майстэрства апісання і творчых размах у іх проста надзвычайныя. А гісторыі, якія адбываюцца ў паралельных сусветах, зацягваюць з галавой і дораць масу ўражанняў. Мне здаецца, яна раней гэта не казала. Відаць, з якім запалам Юры расказвае пра свае любімыя кнігі. Спачатку ў мяне склалася ўражанне пра яе, як пра сарамлівую сціплую дзяўчыну, але бачачы, як гараць яе вочы, я разумею, што ёй куды камфортней сярод кніг, чым сярод людзей. Але наогул мне шмат што падабаецца. Напрыклад, смактаць чужыя пальцы. Яшчэ мяне моцна захапляюць глыбокія псіхалагічныя гісторыі. Няўжо не дзіўна, як пісьменнік можа скарыстацца бракам твайго ўяўлення, каб выклікаць цэлую гаму эмоцый. Люблю пиздец. А яшчэ ў апошні час я чытала шмат кніг у жанры жахаў. Я аднойчы чытаў падобнае, блядь, я жыву зараз у падобным. У роспачы спрабую хапіцца хоць за нешта, каб падтрымаць размову. Інакш Юра з такім жа поспехам магла б размаўляць са сценкай. Сапраўды? Ніколі б не падумала, што табе такое падабаецца. Гэта зусім не падобна да цябе. Вось як. Але калі гісторыя прымушае задумацца ці выносіць мяне ў іншы свет, я не магу проста пакінуць яе на паліцы. Сюррэалістычны хорар часцяком мяняе твой погляд на свет, хоць гэтая перамена і доўжыцца толькі імгненне. Ненавіджу хорары. І чаму ж? І чаму ж? Ну, я проста...
Погляд Нацукі на долю секунды сустракаецца з маім. Забудься. Ага. Ну ты ж больш любіш пісаць перамілыя рэчы, так, Нацукі? Што? З чаго ты гэта ўзяла? Ты пакінула кавалак мятай паперы пасля апошняга сходу клуба. Падобна на тое, што ты працуеш над паэмай, якая называецца... Не кажы гэта ўслых. Аддай мне. Добра, добра. Нацукі, ты пішаш вершы? Ну, часам. А якое табе дело? По-мойму, гэта круто. Прачытаеш мне калі-небудзь? Вось гэта ўжо не. Нацукі адварочваецца. Яны табе не спадабаюцца. А, значит, ты яшчэ не ўпэўнена ў сябе пісьменніца. Я разумею, што адчувае Нацукі. Каб падзяліцца такога рода творам, трэба нешта большае, чым проста ўпэўненасць у сабе. Праўдзівая форма творчасці, штосьці, што прысвечанае самому сабе. У цябе павінна быць жаданне адкрыцца свайму чытачу, раскрыць перад ім свае слабасці і самыя патайныя куткі сэрца. У цябе ж таксама ёсць пісьменніцкі досвед, так, Юры? Можа, калі ты падзелішся з намі сваёй працай, то станеш прыкладам для Нацукі, і ёй будзе прасцей падзяліцца сваёй. Здаецца, у Юры тая ж праблема. На пару секунд у пакоі павісае цішыня. Ведаеце, мне ёсць ідэя! Нацукі і Юры пытальна глядаць на Моніку. Давайце кожны, калі прыйдзе дадому, зладзіць адзін верш. А на наступнай нашай сустрэчы зможам падзяліцца імі адно з адным. Так усе будуць у розных умовах. Я думала, што гэта добрая ідэя. Ну, напэўна так, Моніка. Нам трэба пачаць праводзіць мерапрыемствы, якіх мы зможам паўдзельнічаць усе разам. Ты ж вырашыла ўзяць на сябе адказнасць віцэ-прэзідэнт? Я ж вырашыла ўзяць на сябе адказнасць віцэ-прэзідэнта і павінна рабіць усё дзеля развіцця клуба. Да таго ж, калі ў нас з'явіўся новы член, мне здаецца, гэта правільны крок для нас усіх. Ты згодзін, Багем? Постой, ёсць адна невялікая праблема. Якая? Цяпер, калі мы вярнуліся да першапачатковай размовы пра маё ўступленне ў клуб, я намерваюся прама выдаць тое, што ўвесь гэты час не давал мне спакою. Увогуле, я яшчэ не вырашыў, ці ўступлю ў ваш клуб. Моніка ўгаварыла мне зайсці, але я яшчэ не прыняў рашэнне. Я ўсё яшчэ хачу паглядзець іншыя клубы, і... Я губляю ход думкі. Так? Мне з'явіўся член. Заўсёды быў. Канечне, Тотар, цябе ўвогуле нічога не будзе плавіць. Усе тры дзяўчыны глядзяць на мяне разгубленым поглядам. Але... Прабач, я думала... Дзяўчаты абменьваюцца поглядам з Монікай, а яна паварочваецца да мяне. Мабыць, я павінна сказаць табе праўду, Багема. Рэч у тым, што... Нам пакуль бракуе членаў, каб афіцыйна зарэгістраваць клуб. Неабходна 4. І мы вельмі-вельмі стараемся знайсці новых удзельнікаў. Калі ж мы так нічога не знойдзем да фэсту, я проста не магу запярэчыць гэтым дзяўчатам. Як я магу прыняць у вас важнае рашэнне, калі бачу іх рэакцыю? Я ніколі сябе не дараваў, калі падвёў у гэтай сітуацыі. Да таго ж, атмасфера ў клубе даволі расслабляльная. Да таго ж, калі б напісанне вершаў той кошт, які трэба заплаціць, каб кожны дзень праводзіць у кампанію 4 прыгажунь. 4? Так. Добра, я вырашыў. Я ўступлю ў літаратурны клуб. Дзяўчаты пачынаюць усміхацца. Божачкі, праўда? Багема, ты гэта сур'ёзна? Так. Гэта ж будзе весела, так? Ты сапраўды на секунду напалохаў мяне. Я хачу сказаць, што калі б ты проста сышоў пасля ўсяго гэтага, я была б супер злая. Багема, я так рада. Цяпер мы зможам афіцыйна зарэгістраваць клуб. Дзякуй табе вялікі, ты проста цудоўна. Я зраблю ўсё, каб ты мог добра бавіць час. Ідзе? Дзякуй, мабыць. Выдатна. Мяркую, сёння на гэтай выдатнай ноце мы можам афіцыйна завяршыць нашу сустрэчу. І не забывайце пра сённяшняе заданне. Напісаць верш на нашай наступнай сустрэчы, каб мы ўсе маглі адно з адным падзяліцца.
Моніка звертається до мяне. Багема, я з нетерпеннем чекаю твайго творчага самавыяўлення. Хі-хі. Ага. Ці я магу ўразіць зорку класа Моніку сваімі пасрэднымі пісьменніцкімі навыкамі? Я і так адчуваю, як у мяне нарастае неспакой. Дзяўчаты тым часам працягваюць балбатаць, а Юры прыбірае чайны сервіс. Я тады, напэўна, пайду. Бывай! Пабачымся заўтра. Я не магу дачакацца. І вось я пакідаю клуб і іду дадому. Усю дарогу мае думкі круцяцца вакол 3 дзяўчат: Нацукі, Юры і, зразумела, Монікі. Ці я буду шчаслівы, праводзячы кожны дзень пасля школы ў літаратурным клубе? Можа, у мяне нават будзе шанец зблізіцца з адной з іх. Добра. Мне проста трэба скарыстацца сітуацыяй, якая склалася, і я ўпэўнены, мне абавязкова усміхнецца поспех. Але спачатку варта напісаць верш. Это я згодная таксама. В пізду, в пізду. Вы адкрылі асаблівы верш. Хочаце яго прачытаць? Так. Што я люблю ў сваім тату? Я люблю, калі тата рана прыходзіць дамоў. Я люблю, калі тата гатуе мне вячэру. Я люблю, калі тата дае мне грошы. Я люблю, калі тата праводзіць са мной час. Я люблю тата, калі тата пытае мяне аб маіх сябрах. Я люблю, калі тата пытае мяне аб нечым. Я люблю, калі тата дае мне грошы на абед. Я люблю, калі тата прыходзіць дадому да заходу. Люблю, калі тата гатуе. Люблю, калі тата дае мне свабоду. Люблю, калі тата не кажа мне, як адзявацца. Люблю, калі тата не каментуе маіх сяброў. Люблю, калі тата не каментуе маіх захапленні. Люблю, калі тата не будзіць мяне, прыходзячы дамоў. Я люблю, калі тата пакідае ежу дому. Я люблю, калі тата размаўляе шэптам. Я люблю, калі тата не чапае мае рэчы. Люблю, калі тата выпадкова губляе манету ў канапе. Я люблю, калі тата надта стомлены, каб заўважыць мяне. Я люблю, калі тата надта стомлены для ўсяго. Я люблю, калі тата надта стомлены для ўсяго. Цікава, а што калі я напишу верш, які спадабаецца Саёры, але Саёры больш няма. Ну, напэўна. Couldn't find the file, can you hear me? Вітаю зноў, Багема! Я так рада, што ты ад нас не ўцёк. Ха-ха-ха-ха. Не турбуйся. Можа, гэта гучыць дзіўна, але атрымаю сваё слова. І вось я зноў у літаратурным клубе блядскім. Я прыйшоў апошнім, таму у клубе ўжо ва ўсю моц бурліць ябаная дзейнасць. Ёбаны хуй.
Дякую, что стримал обещание Вагима. Да ёб твою мать, у меня что, выбор есть? Спадзяюся, для тебе гэта невялікі цяжар. Я в ахуе. Бо так адразу окунуцца з галавой у літаратуру, калі ты да яшчэ не прызвычаюся. Да я... Як што, я-то обосралася? Вы там, можа, не обосраліся ніхуя, а я обосралася. А музычка-то так само, блядь, не дапамагае, нахуй. Ой, да кинь ты зімнянчыцца, блядь, нахуй. Моніка ўжо зацягнула цябе сюды. Я не ведаю, як ты ўвогуле прыйшоў сюды. Можа, ты ўвогуле сюды прыйшоў дурня валяць. У меня же, ведаеце, яшчэ, блядь, монітор вось такі здаравенны, уябала просто. О! А вы бачыце? Гэта голландскі вугал, курва. Ой, блядь. Але калі не будзеш успрымаць нас сур'ёзна, можаш адразу сыходзіць. А вось яна адна ў нармальным. Ой, блядь. Ой, блядь. Здаецца, нас такі затрымалася 10 між словамі Монікай і манга. Манга таксама літаратура! Знішчана адной рэплікай, Нацукі панура палюхаецца на сваё крэсла. Прабач, Баема. Твой комфорт — самая важная рэч для нас, добра? Юры кінула на Нацукі расчараваны погляд. Як бы там ні было, цяпер ты ў літаратурным... Блядь, я адчуваю надыход з крымака. Досвід у мяне абсолютно, ведаеце што? Монітор бліжэй, блядь, бліжэй да сцяны. Я адчуваю прыход з крымака. Мажліва, гэта ілжывая трывога, ок? Але я адчуваю. Цяпер ты ў літаратурным клубе, ёб твою маць. Таму, можа, ты хочаш узяць пачытаць нейкую кнігу? Я возьму меч. Да ну нахуй. Ведаеце? Ну... Адмовіцца ўсё роўна не магу. Як ты сказала, я удзельнік літаратурнага клуба. Таму, калі ты прапануеш, было б правільна заняцца чымсьці такім. Пачакай. Я не гэта мела на ўвазе.
Калі ты направду не хочаш, то забудься. Ще не так, Юры. Я хочу паспрабаваць стаць часткай гэтага клуба. Так что хай я и мало читаю, я буду рада взять в руки книгу, коли ты пропонуешь. Ты упевнена? Я просто хотела... Ну, я ж віце-президент. Значить, я повинна допомогти тобі знайти те, що тобі сподобається. Частка клуба, частка пиздеца, частка клуба, частка пиздеца, частка клуба, частка пиздеца, частка клуба, частка пиздеца. Юра, вытягивая со своей сумки книгу. Я не хотела, каб ты адчуваў себе пакінутым. Так што я брала кнігу, якая, на мой погляд, табе спадабаецца. Яна даволі кароткая, так што нават калі ты чытаеш нечаста, я думаю, што цябе захопіць. Мы маглі б, ну, ведаеш, абмеркаваць яе, калі захочаш. Гэта... Як гэтай дзяўчыне ўдаецца быць настолькі мілай? Яна нават падабрала кнігу, якая можа мне спадабацца, хаця я амаль не чытаю. Дзякуй, вялікі Юра, я абавязкова яе прачытаю. Я з энтузіазмам бяру кнігу. Не трэба спяшацца, чытай яе ў сваім тэмпе. Я яе не прачытаю, блядь. Я буду з нецярпеннем чакаць твайго меркавання. Я чакаю, што пасля таго, як усе рассядуцца, Моніка пойдзе згодна з планам мерапрыемстваў клуба. Але відавочна памыліўся. Юра з галавой пагрузілася ў чытанне. У яе такі засярожаны выраз твару, быццам яна ўвесь дзень гэтага чакала. Нацукі калупаецца ў кладоўцы. Мне вельмі хочацца пагаварыць з Юрай яшчэ. Але мне не хочацца адцягваць яе ад чытання. Я паглядзеў на вокладку яе кнігі. Здаецца, гэта тая ж самая кніга, якую яна дала мне. А яшчэ падобна на тое, што яна прачытала толькі пару першых старонак. Чорт. Мабыць, заўважыла, што я гляджу на яе. Яна зноў глядзіць на мяне, і нашы погляды на імгненне сустракаюцца. Але пасля гэтага яна яшчэ глыбей хаваецца ў кнігу. Прабач. Я просто задумаўся. Мармычу я, адчуваючы, што збянтэжыў яе. Усё добра. Калі б я была сканцэнтравана, то хутчэй за ўсё нічога б не заўважыла. Але я проста перачытваў урывак таму. Гэта ж тая самая кніга, што ты дала мне. Я проста хацела перачытаць ёй тое. Без аніякай прычыны. Просто цікава, адкуль у цябе дзве аднолькавыя кнігі? Калі я ўчора зайшла ў кніжны... Ой, я не гэта мела на ўвазе. У сэнсе... Просто так выйшла, што я купіла дзве. Зразумела. Відавочна, Юра штосьці не дагаворвае, але вырашыў не звяртаць на гэта ўвагі. Я абавязкова пачну яе чытаць. Мне прыемна гэта чуць. Толькі калі пачнеш, адарвацца будзе ўжо складана. Калі пачнеш адарвацца, будзе ўжо складана. Гэта вельмі займальная гісторыя з выдатнай атмасферай. Сапраўды? Дарэчы, а пра што яна? Юра закрывае кнігу і глядзіць на яе вокладку. Кніга называецца «Партрэт Маркова». На вокладцы намаляваны злавеснага выгляду знак у выглядзе вока.
Прасцей кажучы, яна пра рэлігійную секту, якая была пераўтворана ў лабараторыю па выпрабаваннях на людзях. І ў людзей, якія туды траплялі, ёсць рыса, якая ператворвае іх у машыны для забойства, прагна да крыві. Але ўсё становіцца яшчэ горш, і яны пачынаюць селектыўна размножваць людзей, адразаючы іх канечнасці, прымацоўваючы іх да... Гэта, напэўна, быў ўжо спойлер. У любым выпадку, мне вельмі падабаецца. То бок, кніга. Не частка пра канечнасці. Это трошки страшновато, так? Спачатку мне склалася ўражанне, што гэта выдатная гісторыя, але з ніадкуль пачалася нейкая чарнуха, якая стала поўнай нечаканасцю. Хіба табе такое не падабаецца, Ваема? Не зусім. Але можа зацікавіць і такое, таму не хвалюйся. Я не сумнеюсь у цябе, Эрыка. Вы з Юры бы пасябравалі. Спадзяюся. Яна ўвогуле падобная на цябе, ведаеш. Валасы колерам валасоў, вось таксама такая прыгожанькая. Кніжкі чытае, крыпату любіць. Так, я і забыўся, што ёй падабаюцца такія рэчы. Звонк не смелы, не людзімы, але ўнутры яна здаецца зусім іншая. Проста такія гісторыі, пасля іх ты глядзіш на жыццё зусім па-іншаму. Калі дрэнныя рэчы адбываюцца не з-за таго, што нехта хоча быць злым. Блять. Потому что свет поўны жудасных людзей, і мы ўсё роўна нікому не патрэбныя. А потым штосьці мяне панесла, так? Толькі не зноў. Прабач. Гэй, не трэба прасіць прабачэння. Мне па-ранейшаму цікава. Тады, я думаю, ўсё добра. Але я думаю, што ты павінен ведаць пра адну мою праблему. Калі я дазваляю чамусьці накшталт кніг цалкам запоўніць мае думкі, ўсё маё цела становіцца невероўным. Я перастаю звяртаць увагу на іншых людзей. Таму прабач, калі ў выніку скажу нешта дзіўнае. І калі ласка, спыні мяне, калі я пачну размаўляць занадта шмат. Гэта не варта так хвалявацца з гэтай прычыны. Гэта проста паказвае, што ты захопліваешся чытаннем. Найменшае, што я магу зрабіць, гэта выслухаць. Усё ж такі гэта літаратурны клуб. Гэта, мабыць, так. Дарэчы, ці не час ужо мне пачаць чытаць яе? Блядь! Вось ведаеце, у БДСМ практыках ёсць такая штука, як афтэркер, ці як гэта называецца, ведаеце, пасля таго, як у вас пасля БДСМ сесіі, калі вы там гэта, мне адваліўся мікроз. Мне складана падсунуць сабе мікрафон, таму што я сижу як мага далей, ад манітора і ад кампа і ад усяго. Карацей, мне здаецца, вось афтэркер гэта пасля таго, як у вас адбылося весь гэты экшон, то там мусяць на гэтым афтэркеры, па ідэі, камфорціць усё такое, рабіць табе прыемненька.
Ось. Мені, блядь, здається, мені уже мені отхуярили зараз. І мені вже треба авторкер, де мені будуть просто гладити по спинці і казати, що все добре. Блять, уже другая година ночи, ёб твою мать. Я планувала спинитися першою. Девять годин стрим іде. О, доброї раніці. Ну, цікаво, можливо, мені варто прислухатися до Марки і пойти спать, просто бачу, ведаєте, я така people-плізерка, не глядячи на те, що мені вже криповенько, я... Ты мне закинул, как бы я пошла спать. Дякую велике за то, что... Дякую велике за подарунковые сабы, за то, что принес еще 5 котенят, у котину семью, и ты принес Локи. Я віншую. Дякую. Я такая people-плизерка, просто я ведаю, что зараз починається саме жаришка. І я розумію, що вам, напевно, значно гэта самая цікавая для вас частка, і вам, напевно, це цікаво гэта глядзець. Хаця мне зараз гэта ўжо... В сэнсе, блин, просто ведаеце, гэта, напэўна, несправядліва ў дачыненні да вас. Вы ж прыйшлі хорар глядзець, а я толькі да хорара дайшла, вось, і я ўжо абасралася, і ўсё. Ці гэта справядліва? Ці так можна? Давайте мы поглядим разом. Это авторкер. Давайте мы поглядим разом тиктоки про котеняток. Может, давайте так? Давайте. О, а слот все. Сейвы. Сейвы все. Я сподіваюся, я вас не надто розчарувала своєю пужливістю. Так, у меня гульня. До речі, гульня, ти закриватися будеш? Я навіть тільки закрилася. Жесть. Уф. Давайте котеняток глядеть. Добре. Добре, зараз kittens
Фанни видеос. Уди. О, Cats Being Weird. Клас. Я готова гэта паглядзець. Okay. Yeah, that's a stance. É, não, eu quero ver você descer. Quem mandou você subir aí? Eu quero ver você descer. А. Sua feia. А. Дайте погляджу, що тут у мене. Він стільки нових емоток, дякую велике. Дякую, Марки. Qual é o nome? Давай по морді, давай. Me trying to close the dishwasher. Oh, geez. That's weird. How come it won't close all the way? Jay. 再第一杯奶茶哦。这个看到最好。啊，还有茶。Нормально кастомайзит. О, Нибблс. Это Нибблс. Добро. Why are you growling? Ах, котятки. О, я гучку вожика на гэты відос бачу. Her Majesty Willis demands dinner. Oh! I'm sorry. Espaço, espaço, mês, espaço, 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 2 horas, espaço, espaço. Sai daí, guria. Espaço. О, котенятка. О.
Yeah, you're rolling. You're gonna roll off the bed, dude. And we. О, хрипуньки. М.ทุกคนคะ Не злиться. Это я, коли хтось ці чує, а хтось ці свариться. Фу. Це м'ячик. You're gonna fall off. You're so dumb. This one? Тя. Next train at platform 1 is the 12:10 West Midlands Railway service to Stourbridge Town. Calling at Stourbridge Town only. This train is formed of one. Ну что, кажіть на праці. Що такое? Дискотека дика. Спочуваю людям. Gobierno de la provincia de Buenos Aires. Si todo día arranca buenas ideas. Michelin. ¿Qué haces ahí? ¿Tenés frío? Нельзя. Ах ты собака, нельзя. В сенсі собака, це кот. Плюша, нельзя. Він такий пригожий котик. Що, я пойду зараз спать. Все, бачите, відео скончиться, я пойду спать. Щиро. Чебуречек, чебур. Такий котик. Чебурчик. Котик, господи, чебур. Ой, такий пригожий котик. Нормально. Все. Все. Aftercare скончився. Сподіваюся, ви так само відчуваєте себе більш лагодно і приємно. Після усього, що нам довелося сьогодні пережити. Ой. Дякую. Дякую вам велике за гэты стрим, за то, что были со мной. Это был пиздец. Я не думаю, что я буду паўтараць гэта яшчэ калісьці. В сэнсе
Я не ўпэўненая, што я нават буду далей гуляць у гэтую гульню, толькі, напэўна, калі я буду не сама. Вось калі я буду не сама, а з кімсьці разам, вось тады, напэўна, можна. Вось, я штосьці гэта, я занадта сыкуха. Такое гуляць гэта занадта б'е мне па псіхіцы. Я занадта непадрыхтаваная. Вось. Дзякую вялікі за тое, што былі са мной, і дзякую вам вялікі за тое, што сустрэлі са мной і правялі са мной канец пятніцы 13 і правялі са мной вось пачатак Дня закаханых. Это было вельмі міла і файна. Не былю цябе, канечне, пакуль што яшчэ пятніца 13, але загадзя цябе віншую і з наступным днём. Трэба напаўнянне мяняць часцей, трэба у зоокраме бываць не госцем, ці як карацей. Мне здаецца, атрымалася няблага, не гледзячы на тое, што я сыканула пад канец. Было вельмі весела, праўда. Я з вялікім задавальненнем правяла гэты час з вамі. Вось, я думаю, мы з вамі сустрэнемся ў панядзелак ці ў аўторак, будзе залежаць ад таго, як хутка я адыду ад гэтай змены. Вось, дабранач вам, мае даражэнькія, салодзенькіх вам сненняў. Я спадзяюся, што вы сніць будзеце не крыпату усяляку, а коцікаў ці нечага прыемнага яшчэ, што вам захочацца. Всё, дабранач. Ці мяне, калі вам дужа хочацца, вось можаце сніць мяне у гэтай спаднічцы. Але гэта толькі калі дужа хочацца. Кацянятак у сненнях. Так, цудоўных, мілых кацянятак. Всё, дабранач. Come and run again. You want a dose of this right now? It's KD. I'm a down to spin a blaze. 40